Дзень добры, шаноўнае спадарства. Добры дзень. У эфіры Радыё Свабода. Мы распачынаем прамую трансляцыю са штогадовай коннай акцыі шэсця ў Курапаты з нагоды Дня памяці продкаў Дзяды. Цягам колькі гадзін мы пройдзем кіламетр шляху адсюль, ад парка Чалюскінца, аднаго знакавага месца для беларусаў да іншага, да Курапатаў. У гэты час мы паразмаўляем з арганізатарамі акцыі, з удзельнікамі. Пройдзем гэты журботны шлях, каб яшчэ раз узгадаць нашых продкаў, дзядоў і ўсіх, хто пацярпеў ад сталінскага рэжыму. Бо гэтая акцыя — гэта яшчэ і напамін пра сталінскія рэпрэсіі ў нас на Беларусі. Гэтую прамую трансляцыю сёння будуць весці для вас журналістка Галіна Бакончык і Алег Груздзіловіч. Калі ласка, запрашаем вас да прагляду нашай трансляцыі. Калі ласка, задавайце вашыя пытанні на сайт Радыё Свабода, якія мы перададзім удзельнікам шэсця, арганізатарам гэтай акцыі. І зараз я з задавальненнем перадаю мікрафон майму калегу Алегу Груздзіловічу. Калі ласка. Добры дзень. Дадам да таго, што сказала Галіна, што яшчэ можна далучыцца ў тым ліку да гэтай акцыі, таму што збор тут пачаўся з 11 гадзіны і рушыць калона мусіць у 11:30. Ну, звычайна, па традыцыі, яшчэ 5 хвілінаў, 10 арганізатары даюць на збор дадатковы. А маршрут, в прынцыпе, той самы традыцыйны, які быў шмат ужо гадоў. Мы рушым па праспекту Незалежнасці, паварочваем на Каліноўскага і потым вот гэтым шляхам да Лагойскага тракту і да кальцавой дарогі да Курапатаў. Таму тыя, хто могуць, хто хоча, яшчэ каму выпадае маршрут, могуць далучыцца, перахапіць нашу калону і далучыцца вось да тых, хто сабраўся тут і зараз пойдзе у Курапаты. Тым часам мы вот глядзім, што тут адбываецца, а адбываецца тут раней, много 11 гадзін, арганізатары акцыі сабраліся на Ну і тут шмат людзей стала, гэта ходзяць на я это сваіх родных. Ну і ходзяць моладзь з нашыўкамі змагароў за Беларусь, якія гатовыя пачынаць людзей забіваць разам з нашай. А ну, як такая да, тут. Маршрут людзей становіцца больш. Зараз надвор'е сёння спрыяе. Ну, што датычыць сілаў аховы, правапарадку, якія звычайна вось, ёсць складнікам, да, любых масавых акцый у Менску. Значит, акцыя дазволеная, і мы бачым, што асабліва міліцыянты не дакучаюць. Тут удзельнікам, можа, ёсць перапрануты, я асабіста яшчэ пакуль такіх і не бачыў. Вось. Але ёсць і супрацоўнікі ДАІ, якія з камерамі, звычайна, фіксуюць то, што адбываецца. Вось, замовіў, заявіў гэту акцыю, і вось ён прыйшоў, каб быць на чале калоны. Мы зараз да яго паспрабуем звярнуцца. У яго, конечно, ёсць шмат такіх арганізацыйных момантаў. Спадар Юрась, добры дзень. Добры, вам. добры, вітаю. Гэта Радыё Свабода, вас вітае Алег Груздзіловіч. Мы вядзем прамы рэпартаж адсюда. Хутка, літаральна праз колькі? 5 хвілін адразу засталося, мы рушым. Трошкі болей. Трошкі болей, звычайна, да, я казаў, што звычайна даюць Не. адзін. Ну, што вы скажаце наконт удзелу ў акцыі, наконт масавасці акцыі, наконт таго, чаго вы чакаеце ад гэтай акцыі? Я вельмі ўцешаны. Уцешаны, я прабег, паглядзеў, ведаеце, натхнёныя абліччы людзей, добры настрой, наша нацыянальная сімволіка. І, ведаеце, вот адчуванне такое, што, ну, толькі, напэўна, некая, ну, духоўны такі вот настрой, вельмі, вельмі файна. Я вельмі ўцешаны, што беларусы прыходзяць штогод, ідуць гэтым цяжкім шляхам, это там, пэўна, 11 кіламетраў, ідуць да Курапатаў, несуць крыжы, ставят там свечкі, кветкі. Это, ведаеце, вот сакральнасць гэтай акцыі, яна вельмі важная. Значит, нацыя жыве. Не гледзячы на все это запалохванне, дробныя штучки, там грошы будем брать, там это все, все роўна прыходзяць людзі. Дазвольце пытанне. Вот пра грошы. Наступная акцыя такога кшталту закончылася тым, што вас выклікалі ў суд, на вас павесілі вялікі штраф за тое, што вы там не заплацілі своечасова грошы, якія, як вы кажаце, што не мусілі плаціць. Што гэтым разам будзе? Ведаеце, ну, пэўна, яны разлічвалі, што вот такім чынам возьмуць так, прыдушаць. На іх лексіцы это называется задушэнне волі да супраціву. Ну, не, нічога не атрымаецца. Той штраф, я ведаю, вы так і не сплацілі. Штраф я сплаціў, але тое, што вот яны хацелі за акцыю взять, я даказаў, што незаконна. А наконт штрафа дакументы уже падрыхтаваны, ідуць в Камітэт па правах чалавека ААН. Абсолютно незаконно. Это в судах все раскрылася. Таму, знаете, я перамог, бо гэтым разам гарвыканкам нават не наважыўся это запісаць. Таму што, ну, разумелі, такое брутальнае парушэнне, яно цягне, дарэчы, ёсць прызнакі парушэння крымінальнага заканадаўства. А ведаеце, рэжым сёння такі, заўтра будзе дэмакратычная дзяржава, мы это не сумняваемся. Таму жыве Беларусь. Вы лічыце, это вы перамаглі, ці это, можа, вот это вот прыкмета сённяшняга часу, калі ўлады спрабуюць как гуляць у нейкую лібералізацыю, вось, і не на суткі садзяць удзельнікаў несанкцыянаваных акцыяў, а такі штрафуюць ці ўвогуле нічога не даюць ім. Што, на вашу думку? Не, на мою думку, галоўнае змагацца. Змагайся, пераможаш. Это наш абавязак. А за рэжым я не хочу адказваць. Хай рэжым думае пра сваё. Мы, беларусы, мусім змагацца і рабіць сваю справу. А што рэжым думае, спытайся ў іх. Вось на 4 месяцы санкцыі зараз адмененыя. Цягам гэтага перыяду, як вы думаеце, будзе нейкая лібералізацыя? Лібералізацыя, зноў такі, пытанне не да мяне. Не хочу я за іх думаць. Я хочу думаць за сябе і за беларусаў, Ну, добра. якія прыйшлі на эту акцыю. А рэжым, задайце ім пытанне. Добра, дзякую вам вялікі. Дзякую вам. Мы яшчэ звернемся да вас. Так, дзякую. Так. Хутка вы ўжо рушыце, так я разумею? Так. Гэтыя крыжы, значит, будуць усталяваныя там, у Курапатах. Можа, я зараз спытаю якраз, што будзе з гэтымі крыжамі. Маглі б вам спытаць, ось Радыё Свабода, мы тут цікавімся і зобразимо прамы рэпартаж, цікавімся гэтымі крыжамі. Які іх лёс? Што? Будуць усталяваныя ў Народным мемарыяле. Там таксама, так? Конечно. Але звычайна іх яшчэ абмазваюць вот нейкім бітумам Это ці ўсё чым. будзе ўжо апрацавана. Будзе апрацавана. Там у вас падрыхтавана ўжо ўсё. Як бачым, вось арганізатары акцыі падрыхтаваліся, як звычайна. Добра. Каб сапраўды вот кожную такую акцыю не проста прайсці па дарозе, не проста заявіць нейкія транспаранты, свае лозунгі, а яшчэ канкрэтны нейкі маленькі ўнёсак у самі Курапаты. Нагадаю, што Курапаты — гэта месца, дзе масава расстрэльвалі жыхароў Беларусі, на той час савецкіх людзей, і гэта адбывалася цягам некалькіх дзесяцігоддзяў нават. І толькі ў канцы 80-х гадоў намаганнямі гісторыкаў, палітыкаў, у тым ліку Зянона Пазняка, стала вядома, што вось на этом месцы ў Курапатах былі расстрэлы і пахавана гэтак шмат людзей. Дагэтуль улады Беларусі, фактычна прызнаўшы, што рэпрэсіі былі, але не прызналі тое, што в этом месцы гэтак шмат людзей пахавана. Дагэтуль не усталяваны помнік, хаця калісьці было рашэнне гарадскіх уладаў і цэнтральных уладаў, што помнік такі будзе усталяваны. Дагэтуль этого няма. Дагэтуль не названа ні адно прозвішча тых, хто там расстраляны, афіцыйна не названы. Вось, намаганнікамі гісторыкаў, людзей, якія цікавяцца гэтым, якім сэрца баліць за тое, што там адбывалася. Некаторыя прозвішчы там з'явіліся. То бок людзі проста ведаючы, што у іх загінулі людзі, загінулі сваякі, менавіта, магчыма, там, яны на нейкіх крыжах усталёўваюць надпісы, пішуць прозвішчы. Вот як недавно зусім з'явілася надпіс літаратара Міхася Зарэцкага на адным з крыжоў. Вось таго самага з той сотні літаратараў, навукоўцаў і дзеячоў, які былі расстраляны 29 кастрычніка ў менскай турме. Вось крыж з'явіўся ў Курапатах, ягонае прозвішча. Але, безумоўна, улады самі не прызнаюць таго, што вось Міхась Зарэцкі ці інші за былі там затрыманы і расстраляныя. Зараз тут мы бачым дружыну. Дружына, яны атрымліваюць такі інструктаж адносна таго, як праводзіць акцыю. Ну, людзей мы бачым пакрыху збіраецца. Але я не думаю, што будзе шмат, ну, пакуль прыкметаў такіх няма. Вось мы бачым тут ужо палітыку вядом. Мікалай Статкевіч прыйшоў на акцыю. Павел Севярынец, як таксама Міхаіл Машэўскі. Дзейнічае мерапрыемстве, праўда, папярэдне, што маршрут пройдзе, ну, звычайна такія рэчы адбываюцца. Мусіць самі сабе праблемы. Мікалай Статкевіч ужо дае інтэрв'ю. Мы можам далучыцца да яго. Так, не будзем перашкаджаць. Там зрабіла спробу зрабіцца беларускай. Гэта спроба была. Шмат людзей, хто прыходзіць сюды на гэту акцыю. Вот, раздаюць ленточки. Молодые люди, добрый день вам. Добрый день. Радио «Свобода» до вас подошла, Олег Груздзіловіч, мы вядзём наўпроставы рэпартаж. Ну, патлумачце, калі ласка, што вы зараз робіце? Ну, увогуле мы з партыі Беларускі народны фронт, з моладзі БНФ. Мы зараз раздаем стужкі тут усім прысутным, ну, каму хопіць. А мне дадзіце? Вам дам. Для таго, каб у людзей Можна сюды? Зялёнае святло святлафора, так што групамі прытрымліваўся правіл дарожнага руху. Она маленькая, мне не хапае, да? Караценькая, да. А назавіцеся, калі ласка, як вас завуць? Кацярына Рамашкевіч. Кацярына Машкевіч. Колькі вам гадоў? Рамашкевіч. Рамашкевіч. Мне 29. 29. Выглядаеце вы маладзей, таму я задаў такое пытанне. Я падумаў, што вы былі школьніца. Ну, вот. Хацелася б, каб у ўсіх тут прысутных была наша сімволіка нацыянальная. Вось. У кагосьці ёсць сцягі, і мне вельмі прыемна, што я бачу, што шмат сёння сышла здалёк, гэта вельмі прыгожа глядзіцца. Ну, тут зразумела, што людзі бяруць бел-чырвона-белую сімволіку з задавальненнем, так? Але, в прынцыпе, вось як вы скажаце, ці ёсць сапраўды тое, што зараз кажуць, нейкае адраджэнне сімволікі, нейкі павышаны інтарэс да яе? Ці вы назіраеце ў жыцці, вось сярод вашых Я знаёмых, думаю, сяброў? што ёсць. Я апошнія пару гадоў назіраю даволі шмат людзей, якія раней не цікавіліся. Вось нехта з маіх знаёмых, нехта, ну, проста я бачу, што людзі альбо чую, як людзі кажуць, што вось мы пачалі цікавіцца, мы даведаліся, што насамрэч тыя дзяржаўныя сімвалы, якія сёння ёсць, зусім не адпавядаюць тым гістарычным сімвалам, якія маюць такое важнае значэнне і якія столькі стагоддзяў былі нашымі сімваламі. Больш, канешне, гэта маладыя людзі, вельмі часта такое адбываецца, калі людзі сканчаюць школу, пераходзяць ва універсітэт, і вось, і О, мы б ужо пайшлі. Тады яны Дзякуй вам вялікі, прабачце. Дзякуй вам. Беларусь, Фейсбук праз прэзідэнта. Прабачце. Усе. Так, ну тут І КДБ, і так далей. розныя Я людзі прыходзяць на рэпрэсаваны акцыю. Груздзіловічам, калі ласка, усе пачуйце ў прамым этэры. Спадар Руслан, не Не эфіры, як пішаце вы, а этэры. Гучыце Радыё Свабода, амерыкосаўскую галівудскую паскудзіну. Спадар Руслан, не перашкаджайце. Так, ну, вось розныя людзі прыходзяць на акцыю. Не першую чалавека. Так, тым часам калона рушыла. Калона і калона ідзе даволі так хутка. Белорусскою рукою правды сила, свою новую открыем Беларуси мила. Свою новую открыем Беларуси мила. Как бы вось на гэту акцыю удзельнічаць. Прадстаўнікі іншых арганізацый. Гэта вельмі добра. Бо, звычайна, усё как бы складаецца к таму, што ўжо падзяліліся на нейкія акцыі, адны лічацца больш спрыяльныя, другія не. Маладыя людзі, вы, відаць, вось якраз тых, у каго сваяк быў расстраляны, да, гэта Платон Галавач. Нет, гэта не сваяк, папросту мы шануем памяць гэтага чалавека, бо насамрэч вельмі шмат людзей загінула падчас катавання ў савецкай Так, гэта паэт вядомы. Так, і таму мы згадваем яго і жадаем, каб усе памяталі пра тое, што адбывалася падчас Савецкага Саюзу ў нашай краіне. Вы непасрэдна вот вершы Платона Галавача чыталі? Я непасрэдна не, бо я вельмі мала чытаю, і мне ўвогуле шмат цікава. Але як чалавека, который пацярпеў за нашу краіну, гэта вядома. Я вот нядаўна бачыў у інтэрнэце выдатную такую падборку, калі знакамітыя беларускія сённяшнія літаратары чыталі вершы вось расстраляных паэтаў тады 29 кастрычніка, якія расстраляны былі у турме КДБ. Сярод іх быў і Платон Галавач. А што скажа ваша спутніца? Як вас завуць, прабачце? Александрына. Александрына, так, добра. Што вы скажаце, чаму вы ўзялі гэты партрэт? Таму што гэта, ну, вядомы беларускі паэт. Я чытала, дарэчы, яго верш. І каб ушанаваць яго памяць. Вось мы на гэтым партрэце бачым 1903-1937. То бок 34 гады было Платону Галавачу. Гэта, дарэчы, ужо і такі, ну, сімвалічны ўзрост, так? Чалавек, пэўна, ужо ў сваёй творчасці дасягнуў такой умоўнай велічыні, вышыні. Вось, і так вот на ўзлёце трагічна загінуў. Амаль узрост Хрыста. Так, да, нават ужо год перажыў, да. Добра, дзякуй вам вялікі, будзем вас не расказаць. Умоўна. За свабоду. Такім чакальцам, яно, звычайна, не такое шумнае. Увага! Пераходзім на зялёны свет. Улады. Але людзі пераменаў, больш такога рашучага змагання за дэмакратыю. Партыя КХП БНФ – гэта партыя, якая стаіць у вытоках. Я думаю, Зараз пытаецца. Такую міграцыю. Ну а тут у Беларусі засталося шмат яго прыхільнікаў, якія, ну, высока нясуць гэты бел-чырвона-белы сцяг, працягваюць яго змаганне разам з ім. І традыцыйна Курапаты яны збіраюцца не тады, яны збіраюцца, каб прайсці в гэтым шэсці і ў тым ліку прадэманстраваць сваю палітычную арганізацыю. Так, тут вот мы бачым, што супрацоўнікі ДАІ нам дапамагаюць. Галя, прывітанне яшчэ раз. Далей ваша чарга, калі ласка, да. Дзень добры яшчэ раз. Мы бачым калону. Полностью разорвалась и часто, ну, то есть Тады ў 88 годзе упершыню адбылося шэсце ў Курапаты, якое было брутальна разагнана БССРаўскімі ўладамі. І з таго часу гэта стала традыцыйна. Заканчивайте, пожалуйста, переход. Ожидайте следующего сигнала, пожалуйста. Кому подаровать молодежь? Кто не читал программное брожение? Ваша, я дарю вам эту книжку, нет? Каб людзі не ішлі. Дарование на Куропаты. Сейчас вы не выходите сегодня. Зайсці просто. Мы вернемся да гэтых гістарычных звестак, але зараз празмаўляем з удзельнікамі шэсця. Вот зараз тут стаіць побач са мной, ну, так сказать, прадстаўнік маладзейшага пакалення беларускіх палітыкаў Юрась Губарэвіч. І, калі ласка, Юрась, колькі словаў пра ваша адчуванне сённяшняй акцыі. Ну, па-першае, што она для вас азначае і як вы яе бачыце, вот, як вы ацэньваеце колькасць удзельнікаў, увогуле мэту, змест этой акцыі, наколькі яна актуальна, наколькі яна важна? Тут трэба адзначыць, што адбываецца поўная хваля па ўсёй Беларусі. Вось это ўжо трэці дзень, калі. Беларусы збіраюцца, узгадваюць сваіх продкаў, узгадваюць закатаваных сталінскім рэжымам. Пачалося з прыступкаў каля будынку КДБ. А учора былі імпрэзы у рэгіёнах Беларусі. Сам я асабіста прысутнічаў у Свіслачы, дзе больш за 100 чалавек з усёй заходняй Беларусі, з Менску сабраліся, прайшлі па магілах да Віктара Каліноўскага, брата Кастуся Каліноўскага, да іхняга радавога маёнтка, узгадалі тых герояў тых гадоў. А сёння традыцыйныя Дзяды, калі беларусы таксама збіраюцца разам, каб памянуць сваіх продкаў, асабліва тых, хто былі закатаваныя сталінскім рэжымам. Я лічу, што сёння дата вартая прысутнасці на ёй, тая колькасць людзей, якая ёсць, яна паказвае, што это людзі, якія памятаюць, якім не ўсё роўна. Юрый, я думаю, варта рухацца разам з калонай, але ўсё ж такі, так, я яшчэ раз хацела бы вот ваша меркаванне адносна таго, колькі гэта значна. Больш за 20 гадоў праходзяць гэтай акцыі, мяняецца колькасць удзельнікаў, мяняюцца, напэўна, асобы, і ўсё ж яна трывае, наколькі это патрэбна, як вам падаецца? Акцыя адбываецца кожны год, людзі прыходзяць, прыходзяць новыя людзі, новае пакаленне. Гэта перадаецца. Так, натуральна, за 20 год тыя, хто выходзілі на першыя Дзяды яшчэ пры Савецкім Саюзе, яны рызыкавалі значна больш. Это был такі пачатак нацыянальнага ўздыма. Я лічу, што у нас ёсць спадзяванні, што Беларусь не загіне, пакуль людзі будуць памятаць сваю гісторыю, сваё мінулае і прыходзіць на такія акцыі, як гэта. Дзякуй вялікі, Юрась, дзякуй вялікі. Я працягну думку, якую распачаў Юрась Губарэвіч, адносна таго, што як адбываліся Дзяды ў савецкія часы. Я ўжо пачала пра гэта гаварыць, так вот прадоўжу, што ў 1987 годзе, калі адбываліся першыя Дзяды каля Янкі Купалы, каля помніка Янкі Купалу, у сквер Янкі Купалы, тады гэта акцыя прайшла мірна, бо улады на той час, пэўна, не былі падрыхтаваныя да таго, што распачынаюцца нейкія змены, вельмі істотныя у грамадстве. Арганізатары на той момант, яны пераследавалі некалькі мэтаў. Яны, па-першае, спрабавалі адрадзіць даўнюю народную традыцыю Дзяды. Яна трывае незалежна ад сістэмаў, незалежна ад уладаў, яе падтрымлівае народ. Гэта можа яшчэ і дахрысціянская традыцыя Дзяды, памінаць сваіх продкаў, але і хрысціянская таксама, бо ёсць ва ўсіх канфесіях, хрысціянскіх канфесіях гэты дзень памяці. Сёння, заўтра адзначаюць каталікі дзень памяці, у суботу, Дзмітроўскую суботу, людзі праваслаўныя. Так вот, у 87 годзе моладзь, якая тады аб'ядноўвалася ў нефармальнай суполкі, яна спрабавала адрадзіць гэтыя Дзяды і адначасна іх як бы сацыялізаваць, што ли, а можа, нават і палітызаваць, бо гэта была яшчэ і акцыя супраць злачынства камунізму, супраць злачынства сталінізму, за ўшанаванне памяці не проста продкаў, але загіблых продкаў, палітвязняў. І калі ў 87 годзе гэта прайшло, як я ўжо сказала, была прымеркавана акцыя да 50-годдзя расстрэлу сотні прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі, то ўжо 88 сітуацыя была зусім іншая. Ну, пра гэта мы яшчэ пагаворым, мы вернемся да гэтага. А зараз я бы хацела даць слова адной з удзельніцаў гэтай акцыі, маладой прадстаўніцы беларускай інтэлігенцыі. Калі ласка, назавіцеся. Добрый день, Диана меня зовут. Так. Ну, я выйшла сёння на Дзяды, таму што гэта наш дзень памінання продкаў, у тым ліку і людзей, невінна забітых. Вот, у прыватнасці, я нясу партрэт Міхася Зарэцкага, гэта беларускі пісьменнік, рэпрэсаваны ў 37 годзе. Гэты партрэт я падрыхтаваў Малады фронт, за што ім дзякуй вялікі, таму што мы не павінны забывацца на гэтых людзей, каб у нашай сучаснай гісторыі такія жахлівыя рэчы не паўтараліся. Ці вы ўпершыню удзельнічаеце ў гэтай акцыі? Не, не ўпершыню, я удзельнічаю кожны год, вось, таму што, ну, гэта справа гонару. Як ставяцца да вашага ўдзелу вашы сябры, магчыма, вашы аднагодкі, калегі? Тут ёсць моладзь, але не так шмат. Што яны кажуць пра гэта? Ці ведаюць увогуле пра гэтыя падзеі, пра гэтых людзей, пра гэтыя даты? У мяне вельмі шмат сяброў, которые сапраўды ведаюць пра гэтыя падзеі, пра гэтыя даты, і таксама удзельнічаюць у шэсцях. Некаторыя не ведаюць, такое адчуванне, што не хочуць ведаць інфармацыю. Ну, в прынцыпе, такая сітуацыя характэрна для ўсяго нашага Ці ёсць спадзяванне на тое, што гэта памяць гістарычная, яна неяк будзе адраджацца? И отдали в полон, что забыли тебе, отреклись, отдали и отдали в полон. Не давайте Вы мяне прабачце. Хай пачуюць, як сэрца начамі, аб радзімай старонцы палі. Маці родная, маці краіна, не уцішыцца гэтак і вось. Ты прабач, ты прымі свайго сына, за цябе я умерці дам. Ты прабач, ты прымі свайго сына, за цябе я умерці дам. Тут і тут ти Пацікавімся ў гэтай моладзі. Не стрымаць. Старадаўняй літоўскай пагоні не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Зараз звернемся да маладых людзей. Калі ласка, назавіцеся. З кім вы тут, Паліна, удзельнічаеце на акцыі? Вы прыйшлі сама, з сябрамі, нехта паклікаў, самі даведаліся, як гэта адбылося? Сама даведалася з інтэрнэту і прыйшла з маці. Упершыню? Не, я заўсёды, калі атрымліваецца, тады заўсёды іду. Чаму? Чаму? Што ведаеце пра Дзяды ўвогуле? У мамы запытаемся, але і вы таксама. Што ведаеце пра Дзяды, што для вас ужо Дзяды, для людзей, наймалодшае пакаленне хіба што? Ну, гэта важлівая падзея для беларусаў увогуле, таму што пра гэта трэба памятаць. Чаму? Ну, важліва, таму што Я думаю, што матуля зараз дадасць, так? Дачкі свае дапоўніць як меркаванне адносна таго, наколькі гэта важна і патрэбна. Памяць заўсёды гэта карані. Не будзе караней, не будзе будучыні. Гэта галоўнае. А калі не ведаць сваіх ахвяраў, якія былі, якія будуць, то не будзе і далей нічога. Калі меркаваць вот з тае колькасці людзей, якая зараз тут удзельнічае, так, то што людзям не цікава, не патрэбныя карані, ці ў нас іх няма, гэтых каранёў, ці дзе яны дзеліся, ці не будуць, што вы пра гэта думаеце? Ну, гэта вельмі складана, але ж, ну, 5-10 год. Але ўсё хвалямі. Вниз, уверх. Таму я думаю, што мы зараз ідзем уверх, і нас будзе больш. А ўсе па хатах сядзяць, нядзеля, чаму? У вас адносна гэта песімістычны настрой, ці ўсё ж такі Не, аптымістычны. Вось дачка, і гэта не я яе, а она мяне. Гэта і есть аптымізм. Дзякуй вялікі, дзякуй. накладу. Просто І вось зараз дзякую продкам за мову. Цікава было б пазнаёміцца з гэтым чалавекам. Чаму менавіта такі плакат, скажыце, будзь ласка? Потому что я люблю беларускую мову. Ці, як вам падаецца, наколькі яна у нас зараз развітаецца, яна патрабуе дапамогі нашай? Як вам падаецца, у якім стане наша Ну, мова зараз? Безумоўна, у кепскім стане. І выбачаюсь, я не буду даваць каментарыі, не трэба мяне здымаць. Добра. Дзякуй вялікі, дзякуй за удзел. Хай пацан. Вельмі удзячны, ведаеце, гэтым людзям. Глядзіце, які настрой. На зеленый перекати. Цивілізований будущее для нашої держави, пакуль є такі люди. Ви розумієте, наскільки це добре, що є Если можно, на полминуты буквально. Чисто. Мы з Груздзіловічам зноў пасябравалі. Дзякуй Радыё Свабодзе. Адзін, хто быў на судзе, Груздзіловіч. І яна не выпадкова набытая, так? Я тоже хотела спытаць. Я, мабыць, усё жыццё марыла такую куртку набыць, бо ў мяне быў сцяг бела-чырвона-белы, і ён на мітынгу мне паламалі міліцыянты, разумееце? А куртку выпадкова А куртку я в это лето толькі выпадкова у адпачынку была, вдруг привозят гэтую куртку, одну бачу, мой колер, я ж, это колькі каштуе? А 600 тысяч, боже, боже. Я говорю, ну толькі ёсць 500, ну добра, берите за 500. 600 тысяч — гэта ж вялікія грошы для вас, для пенсіянера, так? Я дома ўжо ў Мінску убачыла, я такая, ёсць, ну, другого колеру, яны 350 каштуюць. Але колькі, калі не сакрэт, можна даведацца, якая ваша пенсія? Моя пенсия 2 миллиона 800. Стандартна. Стандартная сённяшняя пенсія, да. Ну, як вы жывяце на яе? Хапае, не хапае? Я вот нават зараз купіла, хожу в Уніяцкую царкву. Там была презентация книжки про 1596 по 1839 год. Уніяты, калі пакуль не Так, бачу скасаваў такое. цар этой. І я эту книжку як пачула, што яна будзе 700 тысяч каштаваць, узяла з сабой грошы і пайшла на гэтую сустрэчу. А там уже не бачыш, што я такая упартая, так за 600 я яе купіла. Упартасць дапамагае ўсё ж такі вам. І куртку вы крыху танней А набылі, і подруга кнігу. моя кажа, як это ты такія грошы траціш за такую пенсію? І ты это, я говорю, а я гэтым жыву. Вось вы зараз здесь, у Курапаты, ну, вы же мне сказали, что вы собираетесь все-таки тут отпочить, подъехать, да? Но вы с собой взяли, па-першае, я бачу знічкі, да, вот это. Это что, знічкі? Лампадка, так? Я рыхтавалася. І я кветкі взяли? І кветкі. Я пару год не мог, так хварэла, што не магла на гэтай Курапаты прыйсці шляхам. Я доеду и там чуть-чуть уже присяду. А в этом году я так рыхтавалася, что я уже три раза приезжала. У госпитале для ветеранов войны и труда. Потом у больнице месяц там, где лечила сердце и стало все. И еще путевку на верасень взяла. То я гэтыя тры адпачынкі дапамаглі мне сёння вытрымаць гэты шлях. Спадарыня Святлана, а скажыце, калі ласка, а Курапаты для вас гэта нешта асабістае? То есть у вас сваякі, нехта пацярпеў ад рэпрэсій? Ці не? Нет. Не, асабістых няма, чтобы я ведала, потому что про продкаў нашых нам бацькі нічога не казалі. Это я потом вот, ну чаму не казалі? Гэта ж страшно. Але вось гэта беда вас закранула асабіста, так? Ну, конечно, потому что моя бабка была з нейкай багатай сям'і. І мать 10-го года старшая яе дочка, потом еще трое. Тут революция, трое детей все. И помирала она в 68 лет уже после войны, в той год, когда Сталин помер, жыўшы у хаце на земляном полу. И вот лёс такі, дзе, этой бабки, якая у хороших умовах жила до революции, а пришлось помирать вот это. И мне это заўсёды цікавіла, як так могло так здарыцца. А хто вы па адукацыі, па прафесіі? Я хирургическая медсестра. Вы ўвесь час, усё жыццё лячылі людзей. Ну, мама казала, профессия должна быть. Мама наставница, преподавала немецкую мову. І кажа, што вот только благородная праца у меня павінна быць. И медсестра – это самая благородная праца. А потом у меня были двое детей, с мужем развелась. Так я кажу, что ж это за благородная праца, якая не может себя покормить? Писала, собирала подписи у поликлинике, чтобы нам добавили гроши. Это я могу сказать, что у пионерах змагалась. Я, конечно, увесь Вось час вы як чалавек, змагалася. Да, вот вы як чалавек, які датычны ну, да здароўя грамадства, да? А што вы скажаце пра маральны стан здароўя нашага беларускага грамадства, вот сённяшняга? Не, грамадства, я вот пагляджу, не добрае грамадства, выдатнае. Ёсць на каго спадзявацца, ёсць. Вы добрую Я адзнаку ставіце ўсё ж такі, не да? турбуюся, не турбуюся. А то, што дрэнь, на то дело у вечнасць. А вот такія шэсці, як гэта, ну, адказ нібыта відавочны, што так, гэта спрыяе маральнаму такому адраджэнню людзей. Но тым не менш, мы ж бачым, што не так шмат людзей ходзіць на такія акцыі. Вот сёння прыйшло тут 500 чалавек, можа. А это ж не в колькасці, это Не в колькасці. У духу. Дух мацнее в колькасці. Нам тут. Зло организуется, и оно в великой колькасці, всего колькасці. А это не важно, потому что малая колькасць, але моцная духом, и она заўсёды пераможа. Дзякую, спадарыня Святлана, вам. Дзякую. Вот тут прыпынак, можа, вы тут спыніцеся і адпачнеце крыху. Можа, трошкі адпачну. Добра, мы тады рушым далей. Калі ласка, вы можаце пад'ехаць. Да пабачэння. Убачымся яшчэ ў Курапатах. Вырашыла далей пабачыць. Жыве Беларусь, мы з ёй. Добра. Вот гэты рух, гэтая падзея, Дзяды. Чынілася. Чаму што мне цікава і Валі. Яна ж яна выкарыстана Чаромка, гэта, дарэчы, адбывалася ўпершыню тады ў Беларусі, і я сам як журналіст назіраў гэта. Я ведаў людзей, якія пацярпелі тады ад Чаромхі. Пасля этого брутального разгону літаральна тысячы людзей пачалі далучацца ў Беларусі да дэмакратычнага руху. Такія арганізацыі, як Народны фронт, потым іншыя дэмакратычныя партыі вельмі хутка пачалі расці, і ў выніку, вось это адзначаў Алесь Бяляцкі, што ў выніку ўжо ў 91 году сітуацыя зусім кардынальна змянілася, і таму вот эти змены, якія адбыліся ў Беларусі, яны не былі зусім не падрыхтаваныя. Але вось сказал Бяляцкі. Когда подавался ей спектакль, она сказала нет. Она говорит, что это Читает вам верш. Міцер наш, прывітанне вам. Рады вас бачыць на этой акцыі. Вот я уже как-то сказал тут у рэпартажы, што склалася у журналістаў такое ўражанне, што крыху падзяліліся уличные акции паміж партыямі. Да? Некто БНФ, молодежные организации, на Чернобыльский шлях традиційно выходили, значит, ЦХП БНФ нібыта так монополизовала Дзяды. Сёння з задавальненнем мы бачым, што не, гэта не так, што і іншыя дэмакратычныя арганізацыі удзельнічаюць тут, прысутнічаюць лідары іх. Гэта так ці не? Што вы скажаце? Ну, я ўвогуле ніколі не назіраў за такой, ну, манаполізацыяй. Сапраўды, заяўнікам акцыі на Дзяды традыцыйна з'яўляецца кансерватыўна-хрысціянская партыя БНФ. Ну, калі ласка, дзякуй Богу, што людзі вот взяли эту частку працы. Мы вот, напрыклад, ну, працуем в Курапатах на Талацэі, мы бачым там прыгожыя жалезныя крыжы, там камяні, і яны робяць, ну, велізарную частку працы. І, ну, гэта выклікае толькі павагу, і Малады фронт, напрыклад, заўсёды ўдзельнічаў в гэтых шэсцях, мы не дзелім. І добра, што мы тут все збіраемся, розныя партыі, хаця там могуць быць нейкія рознагалоссі. Гэта наша агульны абавязак захоўваць памяць пра невінна забітых, пра рэпрэсаваных, таму што без памяці пра гэтыя падзеі, ну, не можа быць кроку наперад. Бог кажа: «Спыніцеся на шляхах вашых і агледзьцеся, дзе шлях добры, і ідзіце па яму». Для таго, каб знайсці добры шлях, трэба спыніцца, паглядзець на гісторыю, прынесці пакаянне в грехах камунізма, за гэта адказны весь народ, все грамадства. І рухацца далей, пакуль не адбудзецца этого пакаяння, не будзе ніякіх пераменаў. Зміцер, часто гучаць, ну, з'явіліся ўжо такія меркаванні, што Дзяды, на Курапаты трэба неяк мяняць форму гэтай акцыі, бо крыху яна ўжо такая занадта традыцыйная стала. Можа, вы падзяляеце эту думку, можа, у вас ёсць нейкія прапановы, як можна было б, ну, зрабіць яе больш такой прыцягальнай для людзей? Ну, я не падзяляю эту думку. Ну, Дзяды маюць такое адценне, як бы, ну, жалобного мерапрыемства. Мы узгадваем забітых людзей, мы сумуем па іх. Вот. Ну і што тут выдумляць? Мы ідзем, дэманструем сваю пазіцыю. Адзінае, што можна прыдумаць, это тым людзям, якія разважаюць пра это нейкія выдумкі, далучыцца і ўдзельнічаць, каб нас ішло тут не 500 тысяч, а 2000, каб было 20 тысяч. Гэта будзе вот зусім іншы фармат. Так, слушна заўвага. Ну, дарэчы, я вот мушу сказаць, што вот учора праходзілі акцыі, дзядоўскія акцыі у Віцебску, у Магілёве, у Гомелі. Напрыклад, у Магілёве актывісты наведалі не толькі крыж, дзе расстралялі людзей, але таксама і магілы адраджэнцаў, тых, хто Ужо ў пачатку 90-х гадоў удзельнічаў у горадзе у адраджэнні, магілу спадара Голуба наведалі. Вот мне здаецца, это такая недрэнная рэч, калі ў гэты дзень можна згадваць не толькі тых, хто быў расстраляны, тых, хто спрычыніўся да адраджэння. Всіх, хто паклаў сваё жыццё дзеля перамены, дзеля лепшага жыцця, дзеля адраджэння Беларусі. Добра, дзякую. Дзякую. Вось мы зараз опять мяняемся з Галінай вакончык. Калі ласка. Так, нагадаю, што вы глядзіце прамую трансляцыю з дня шэсця ў Курапаты да Дня памяці продкаў Дзяды. Для вас працуюць у эфіры Радыё Свабода працуюць Алег Васіловіч і Галіна Абарончык. І я зараз працягваю наступны кавалак шэсця. Хачу колькі слоў вярнуцца да тае тэмы, якую распачала яшчэ колькі хвілінаў таму, пра тое, што памяць продкаў і памяць рэпрэсаваных продкаў ушаноўваецца. Даследавалі нейкія звесткі пра тое, што адбывалася ў тыя жахлівыя 30-е гады. І прыйшлі да высновы, што сталінізм, сталінская рэпрэсіўная машына павінная ў смерці сотняў нашых землякоў, нашых беларусаў. Я зачитаю кароткую вытрымку вот з гэтага грамадскага трыбуналу, з высновы, зробленага грамадскім трыбуналам. У 1920-30-х годах паводле афіцыйных звестак былі рэпрэсаваны 600 тысяч чалавек. Паводле незалежных даследчыкаў 1 400 000 чалавек. Кожны восьмы жыхар Беларусі апынуўся за кратамі, кожны пяты дыскрымінаваны, пазбаўлены грамадзянскіх правоў. 500 тысяч чалавек. Зараз толькі дадам, што Курапаты — гэта толькі частка тых масавых пахаванняў, якія адбываліся па ўсёй Беларусі. Насамрэч толькі ў Менску такіх месцаў вельмі шмат. Ёсць Лошыцкія Яр, ёсць каля Ракаўскага прадмесця месца, ёсць парк Чалюскінцаў, ёсць Трасцянец. І гэта толькі ў Менску. А насамрэч па ўсёй Беларусі десяткі, сотні такіх месцаў масавых пахаванняў. Я спадзяюся, што мы зараз знойдзем апошнімі гадамі сталі шмат гаварыць пра тое, што у Віцебску адкрылі сваё месца масавых пахаванняў. Ну а пакуль што з намі тут ёсць на сувязі мастак Алексей Марачкін. Чалавек, які распачынаў гэтыя Дзяды яшчэ ў 1988 годзе, які гэтай журботнай дарогай праходзіць пэўна кожны год, праўда? Ну так, амаль кожны год. Часам бывае, калі мяне няма ў Беларусі, а так я праходжу гэтую тэрыторыю, гэтую адлегласць, таму што памятаю гэты 88 год, ужо мінулага стагоддзя, тады, калі была арыштавана вся моя сям'я, і многія тады ўпершыню, так сказаць, адчулі пах чаромхі. Вот. Ну, а сёння добрае надвор'е, і людзей так даволі шмат сабралася. Мы ідзем, каб далучыцца да святога месца, да сакральнага месца, дзе пахаваны расстраляныя людзі за нішто, дзе ахвяры сталінскіх рэпрэсій пакояцца в этом Курапатском лесе. И поэтому сегодня такі як бы жалобны дзень і дзень успамінаў, каб аддаць павагу тым, хто загінуў. Ну, акрамя ўсяго, я хачу сказаць, паколькі вы сёння ідзе прамая перадача, мы ў гэтым месяцы. Здаецца, 13 14 числа у Палацы мастацтва рыхтуем такую дакументальную выставу. Хто гэта мы? Гэта грамадская арганізацыя, таксама творчая суполка «Пагоня», вось актывісты. Выстава будет называться «Правда про Куропаты». Вот, там будуць і фотадакументы, будуць творы мастацтва. Вот, так што сёння ёсць пра што гаварыць. І сёння гэта асаблівы такі, ну, дзень. І ўспамінам, а самае галоўнае, гэта Курапаты. Для кожнага чалавека гэта такое сакральнае месца. Па гэтым месцу вызначаецца люд наш, кожны чалавек, яго вартасць. Я б дадала да таго, што вы сказалі адносна выставы. Я ведаю, што гэта рыхтуе такая грамадская ініцыятыва, як «Эксперт у абарону Курапатаў». Так. Я ведаю, што таксама не так даўно яны адзначылі, зрабілі пазнакі дарогі смерці, так званай дарогі смерці Курапатаў. Так? Да, я был на этом месте, это активисты, ачольваў Марат Гарвы. Вот, это важно, фактычна, тыя, хто, як кажуць, каму гэта баліць, і тыя, хто займаліся Курапатамі, то ведалі, што была дарога смерці, але зараз тапаграфічна ўжо вызначылі гэты шлях. І нам трэба старацца неяк, каб нейкі зрабіць мемарыял, каб абазначыць гэтую дарогу, каб ніхто, ніякі не бульбашхол, ніякія, так сказаць, это бізнесоўцы, манкурты, вот, не маглі там нешта забудаваць і зрабіць, вот, каб гэтая дарога засталася ў памяці людзей і каб такое не паўтарылася. Як вам падаецца, наколькі магчыма это сіламі грамадскасці? Як вядома, на сёння дзяржава не прымае ўдзелу вот в гэтых высілках, каб замацаваць у межах мемарыяльнага комплексу тую ж дарогу смерці. Ці нейкія іншыя акцыі? Я думаю, все-таки это магчыма. Нават па сённяшняму вот дню, колькі народу сабралася, вот, это все-таки не горсточка, а тыя актывісты, которые уже зараз за 60, за 70 гадоў, магчыма, і не прыйшлі. Але гэта магчыма. Я думаю, что все стане на месца. Дзякую. Дзякую. Да, дзякую. Працягваем нашу Окуляри, я все бачу так. Можно шагу добавить. Мы нашли, не было. Ты меня можешь с вами? Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Ну, вот видите, Што, працуеце без выхадных? А што? Ну, і так. Шанаванне за Адзін з такіх людзей — гэта Павел Севярынец, старшыня, адзін са старшыняў Беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Павел, я ведаю, што вы, як говорится, непасрэдна бераце ўдзел у тым, каб гэтае месца, Курапаты, куды мы сёння ідзем, каб яно было належным чынам ушанаванае, каб яно было захаванае, каб засталося для будучыні. Я так разумею. Думаю, што кожны свядомы беларус, які мае магчымасць на Дзяды, перад Дзядамі, павінен заглядаць святыя месцы, магілы. Гэта абавязак. Я ведаю, што Беларуская хрысціянская дэмакратыя ужо прымала і, пэўна, яшчэ будзе прымаць удзел у тым, каб мемарыялізаваць гэта месца, так? Ну так. Талокі мы працуем скажем так, з таго боку, дзе найбольш зарасло кустоўе. Вось з боку горада там багата смецця. І мы, маладафронтаўцы, і сябры кансерватыўна-хрысціянскай партыі. Усе разам. Я думаю, што Курапаты — это добры прыклад месца, дзе все беларусы яднаюцца. Нас яднае Курапацкі крыж. Ён для нас пачатак сістэмы каардынатаў. Вось да яго ўвесь час вяртаемся. Нацыянальны рух адрадзіўся ў 80-е гады, в канцы 80-х там. І мы пастаянна звяраем, скажем так, гэты рух з вось гэтым пачаткам каардынатаў. Як вам падаецца, наколькі вядомае гэтае месца сёння для грамадзян, для жыхароў Менска, для жыхароў Беларусі? Ці дастаткова інфармацыі пра тое, што такое Курапаты ўвогуле? І як пашырыць інфармацыю? Ці варта пашырыць яе? Многія людзі ведаюць, што нешта такое ёсць. Хтосьці пасля з'яўлення народнага мемарыялу ўжо можа прыехаць туды, напрыклад, раз на год. Хтосьці ставіць там крыж. Гэта павольна ідзе, але гэты працэс ідзе. Мы ў свой час рабілі такую рэч, абыходзілі Зялёны Луг 7, мікрараён, каля якога размешчаны Курапаты, разносілі улёткі па хатах, проста і запрашалі людзей на талокі. У выніку некалькі жыхароў таго раёну далучылася да БХД і дагэтуль прымаюць удзел у талоках, у парадку Курапаты. Дзякуй, Павел. Папярэдзілі пытанне. Я хацела якраз перапытаць вас, што вы рабілі для таго, каб ушанаваць, не толькі ушанаваць, але захаваць гэта месца, мемарыялізаваць яго? Як вам падаецца, якія меры можна прыняць у гэтым сэнсе? Думаю, найперш трэба скаардынаваць працу тых, хто ўжо займаецца Курапатамі і мемарыялізацыяй па ўсёй Беларусі. Бо мы ведаем, што маленькіх Курапат па Беларусі вельмі багата. Это сотні месцаў, дзе страчаныя невінныя людзі. Было б вельмі добра, канешне, у адзін з такіх перыядаў на Дзяды правесці вялікую кампанію па горадзе Менску, запрасіць людзей на такую агульнагарадскую талаку, каб гэта была не проста справа некалькіх партыяў, рухаў ці груп, а каб гэта была агульнанародная справа. Думаю, што гэта трэба рабіць. Бо калі мы не адчуем сябе народам, мы не адчуем сябе нацыяй, мы не зможам змяніцца. Чалавек, які не памятае сябе, у сумятні, у афекце, у забыцці, ён не мае шансу змяніцца. Толькі той, хто адчувае, кім ён ёсць, мае свядомасць, толькі такі чалавек і толькі такое грамадства можа мяняцца на лепшае. Дзякуй вялікі, Павел. Тым часам мы працягваем шэсце. І зараз я перадаю мікрафон Валеру Зіновічу, які таксама ўжо гатовы размаўляць з маладым чалавекам. Дзякуй, Галіна. Мы працягваем наш рэпартаж з шэсця, Курапацкага шэсця. Вы набліжаецеся вось ужо да Нацыянальнай бібліятэкі. Тут у калоне я пазнаёміўся з маладым чалавекам, які нясе партрэт вядомага рэпрэсаванага беларускага паэта Тодара Кляшторнага. Дачка Тодара Кляшторнага, Мая Кляшторная, вельмі шмат зрабіла для ушанавання памяці ахвяраў у Курапатах. На жаль, яе сёння няма тут у калоне, але яна фактычна от дзесяцігоддзі ішла заўсёды ў гэтай калоне. Без яе уявіць калону курапацкую было немагчыма. Ну от з'явіліся іншыя людзі, якія падтрымалі тое, што яна робіць, і тое, што яна працягвае рабіць. Вось сярод іх малады чалавек Арцём Цімур. Прабачце, Цімур. Цімур Буйко, студэнт. Цімур Буйко, ён студэнт Беларускага дзяржаўнага універсітэта факультэта філалогіі. Так, і вось ён сказаў, што не проста ён ведае, хто такі Тодар Кляшторны, ён можа прадекламаваць ягоныя вершы. Это так? Можа, мы устроим такое вот импровизованное чтение? Можа, што вам памятаецца найлепшага? Ну, насамрэч шмат улюбёных вершаў Кляшторнага, таму што Кляшторны вельмі высокі лірык, на маю думку, і мне ён тым блізкі вельмі. Напрыклад, магу працытаваць такі верш. Ну, урывок, конечно. Прадае дым у залатую гладзь понад прасторамі бярозавая просень. Ружовы дзень спусціўся падрамаць за верхавінамі смалістых сосен. Мядовы водар кружыць галаву. У цішыні задумаліся далі. Рамонкі белыя аснежылі траву і ў туманах салодка задрамалі. Родны край, саломенныя хаты, люблю прастору, казачную муць. Іду адзін, а тысячы крылатых мне пра любоў адвечную пяюць. Дзякуй. І я вельмі ўсцешаны тым, што мне пашчасціла быць знаёмым з Маяй Тодараўнай і з Таццянай Тодараўнай, якая ўжо, на жаль, в гэтым свеце. Але я вельмі зычу Маі Тодараўне моцнага здароўя. Няхай яна зараз натхняе нас сваёй асобай, сваёй дзейнасцю і будзе з намі у гэты момант у думках. Так, Арцём, я далучаюся да вас, бо добра, я таксама ведаю. І вось сапраўды сёння не хапае такого чалавека, як яна, тут у галаве калёны. Ну, умоўна, у думках яна з намі. Так. Скажыце, калі ласка, што вам вядома пра тое, як Тодар Кляшторны і іншыя літаратары аказаліся вот тады ў засценках НКВД? На жаль, я мала што ведаю, але вось зноў-такі з расповедаў дачкі паэта Таццяны Тодараўны, яна расказвала вось менавіта эпізод, калі нечакана ўвайшлі чэкісты ў кватэру паэта. Ён у гэты час працаваў за сталом. Вось. Яна расказвала, што у яго быў пісьмовы стол, за сталом палічкі, стол ля акна. Вось ён спакойна працаваў, і раптам увайшлі вось менавіта чэкісты і арыштавалі яго гвалтоўна і зусім нечакана. Вось. І расказвала, што толькі аднойчы яна змагла ўбачыць бацьку ўжо менавіта ў засценках. І яна сказала, што амаль не пазнала яго. Она тады была вельмі маленькая і падумала, што гэта, мабыць, нейкі чужы чалавек, незнаёмы. Вось. Настолькі сістэма можа мяняць людзей. Там мяне адзін у вас на філфаку ці вывучаюць гэтых рэпрэсаваных паэтаў? Так, конечно, вывучаюць, мабыць, не так глыбока, як хацелася б, але тым не менш яны не застаюцца поза ўвагай. Але гэта ў праграме філфаку, так, і у літаратурным такім рэчышчы. А ў гістарычным, вось вы калі вучыліся ў школе, ці ў праграмах школьных па гісторыі Беларусі вы сустракалі гэтую раздзел, гэтую старонку ці цэлы там кавалак, прысвечаны рэпрэсіям? Пэўна, кавалак быў, але, мабыць, не такі значны і не такі аб'ёмны, зноў-такі. Былі асобныя згадкі, так што падчас рэпрэсій пацярпела шмат беларускай інтэлігенцыі, але удакладненняў і дэталяў там я не сустракаў. Менавіта інтэлігенцыя, сказала, так? Так, інтэлігенцыі, дзеячоў культуры, навукі. Вось я нядаўна якраз чытаў выказванні гісторыка, вядомага спецыяліста па рэпрэсіям Ігара Кузнецова, які казаў, што ў Беларусі больш пацярпела простых сялянаў, рабочых, не толькі інтэлігентаў. То есть это было масавае знішчэнне людзей, а зусім не нейкая кампанія супраць нацыянальных дэмакратаў ці іншых, да, нацыяналістаў. Зразумела, конечно. Это так, да, вы думаете? Конечно, я згодны. Скажыце, пожалуйста, еще такую рэч. Вот мы ідзем зараз на Курапаты, а ведь там няма, дагэтуль няма дзяржаўнага помніка, які б ушаноўваў памяць вось тых соцень тысяч беларусаў, якія загінулі падчас тых рэпрэсій. Чаму, на вашу думку? І ці патрэбна гэта? Можа, сапраўды не варта варушыць гэта? Конечно, абавязкова патрэбна. На кожным такім месцы, дзе адбываліся падобныя забойствы, абавязкова трэба ўсталяваць помнік. Для будучых пакаленняў прынамсі. году? Мне 20. Ці былі вы дзе у іншым месцы, в іншай краіне, в іншым горадзе, дзе ёсць такі помнік? На жаль, я не ведаю такіх месцаў. Ну, мне асабіста не быў там, але таму не магу казаць. У Маскве вы былі? У Маскве не, на жаль. Там вот у Маскве ёсць такі Салавецкі камень для плошчы Дзяржынскага было. Вось, і да этого камня таксама падыходзяць людзі, якія памінаюць рэпрэсаваных. Но цікава, што нават у Маскве ёсць дзень, прызначаны для памінавення ахвяраў рэпрэсіяў. У Беларусі такого дня, дзяржаўнага дня, дагэтуль няма. Як вы думаеце, гэта трэба ці не? Абавязкова патрэбна, конечно. Гэта важна, не толькі для цяперашняга пакалення. Галоўнае, каб мы усведамлялі сябе у тым рэчышчы беларускім на зямлі, якая нам дадзена спрадвеку, і ведалі дакладна сваё месца ў гісторыі, сваё месца ў свеце. І ганарыліся тым, што мы беларусы. Я думаю, можна неяк так Змаганне працягваецца, шэсце. Поспехаў вам. На якім вы курсе? Вам яшчэ не засталося. Ну, поспехаў вам. Мы працягваем з Курапацкага шэсця. Дарэчы, вось мы вярнуліся на традыцыйную Массово Людошенко и прочее. Ты прабач, ты прымі свайго сына, за цябе яму мерці дазволь. Усё лятуць і лятуць і далёка грымяць Стародоня літоўскай пагоні. Не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Стародоня літоўскай пагоні. Не разбіць, не спыніць, не стрымаць. 90 гадоў. І тут афіцыйна яна ніяк не карыставалася, але гісторыкі яе падвяргаюць сумненню, найперш таму, што гаворка там ішла пра рэпрэсаваных па артыкуле супраць савецкай улады. Дзеянні супраць савецкай улады. Але вось гісторыкі кажуць пра шмат іншых катэгорыяў, якія таксама пацярпелі. Прыкладам, некалькі дзесяткаў, нават сотен тысяч чалавек было з Беларусі выселеныя па розных прычынах, а потым ужо, напрыклад, там дзесьці ў Томску ці ў іншых месцах, у нейкіх лагерах, яны атрымалі ўжо іншы артыкул і былі расстраляны, былі пакараны смерцю. І вось гэтыя людзі ніяк не ўлічаны ў гэтай статыстыцы. Ну, вот мы ведаем такого славутага чалавека, аднаго з кіраўнікоў ураду БНР, які загінуў фактычна вось так у лагеры, ён быў выселены, але не гэтак і не ўлічылася тое, што ён загінуў ад рэпрэсіяў. Такіх людзей вельмі шмат. Таму, паводле гісторыка Ігара Кузняцова, варта казаць пра лічбу нават удвая большую тых, хто загінуў у Беларусі ад палітычных рэпрэсіяў. Мы зараз Будь ласка. Ілля Добротвор, Ілля Добротвор. Ну, як бы меркаваў, ісці, не ісці яшчэ. Жыве Беларусь! Таму што Жыве Беларусь! па людзях, што на Жыве Беларусь! акцыі Жыве Беларусь! шмат людзей. Жыве Беларусь! Але я вырашыў, Жыве несмотря на паводзіны КХП БНФ, все-таки это наше свята, Дзяды. І я прыйшоў сюды падтрымаць не КХП БНФ, што я б хацеў падкрэсліць, а менавіта Дзяды. Я прыйшоў на Дзяды. Як, наверное, больше ничего. Несмотря на их пиар, несмотря на то, что они потом будут казаць, несмотря на то, что вас яны будуць называць псеўда-СМІ дэмакратычнымі. Ну, такіх не шмат. Дзякуй Богу, што такіх не шмат. Ілля, вы яшчэ мінулым годам шмат удзельнічалі ў розных акцыях, былі штрафаваны міліцыяй. Да? Але я ведаю, што вы сам прадпрымальнік. Былі ўжо. Ужо былі, Ужо былі, мяне тады і пазачынялі бізнес, мяне ІП я трымаю зараз. Ну, гэта ўжо, жаль, ІП зараз у такім стане, што, ну, працаваць проста немагчыма. Скажыце, ну а чаму вы пайшлі змагацца за дэмакратыю, працуючы прадпрымальнікам? Хіба вы не разумелі, што, ну, вот это может закончиться так, как закончилось? Што вас падштурхнула? Это семейное, як бы, у меня бацькі журналісты, і вось у меня в 90-е, калі прыйшла дэмакратыя, вось быў лозунг, калі вы памятаеце, «Кусок колбасы не заменит свободу слова». І вось гэта мое, наверное, в семье, і нас, ну, немагчыма, ты выбираешь альбо воля, свобода, альбо быть рабом, но даже, может, час ад часу сытым рабом. Але, ну, для меня гэта так. Гэта мой выбор, гэта мой шлях. І я бы, наверное, свайго бацьку, нябожчыка, ён бы спакойнага, ён бы, ну, не зразумеў, калі б я паехаў, выступаў. Таму я, звычайна, падтрымліваў усе акцыі, усе гады. Можа, не так яскрава, там я прыходзіў, калі была магчымасць. Так, звычайна, трымаў. Проста зараз больш СМІ стала, больш, як бы сказаць, раней менш гэтага было. На вашу думку, якія трэнды, да, як зараз кажуць, якія зрухі адбываюцца ў асяроддзі прадпрымальнікаў? Вось больш за 20 гадоў яны даволі асцярожна ставіліся да нейкіх палітычных акцый. Часта можна было назіраць, у тым ліку цягам вот такого курапацкага шляху, як калі калона праходзіла побач з нейкімі гандлёвымі прадпрыемствамі, як гандляры вельмі так нейтральна, занадта нейтральна ставіліся да гэтых людзей, якія ішлі са сцягамі бел-чырвона-белымі. Ці адбываюцца нейкія змены? Проста не кажуць аб гэтым. Вось. Будуць яны змагацца за свае правы, но за столькі гадоў наўряд ці. На жаль, вот гэта наша беларуская, вот, ну, яно везде, яно так. Ты не прадпрыем... Абыякавасць? Абыякавасць. Ну, яны весь час чакаюць, што вось-вось пранесе. Што ў апошнюю хвіліну вось гэта чаша іх мінуе. Калі я вот шмат гадоў выступаў з пазіцыі, што гаспадарства, мы зараз вось з улады, да, мы ведём размову аб тым, што нам з намі зрабіць, ці павесіць, ці расстраляць. То есть, ну, вось на такое, ці зрабіць это праз полгады. Мы просто адтэрміноўкі атрымлівалі весь час. Зразумела, што уладу не цікавіць дробны бізнес. Ён дастаткова вырастаюць адтуль незалежныя людзі, які не залежаць ад улады. Ну, што чакаць нам? Ну, хутчэй за ўсё, гэта будзе медленно. Я вот был зараз в России, в маленьких городках, просто прадпрымальнікі запрашалі паглядзець, як у них было 200 прадпрымальнікаў, прыйшлі сеткі, засталося іх там 5-10. Вот гэта Тыя ж падзеі адбываюцца і тут, так? Безумоўна, тыя ж падзеі, і на законодательном узроўні у нас Беларусь гэта для России гэта полигон, в том ліку і ў размове з бізнесам. То, что съедят белорусы, россияне съедят тем более. Вось яны вот... Мы не можем разуметь, что улада таксама глядзіць на гэта. Вось выйшлі мы, шмат нас выйшло, яны адмянілі дэкрэт. Калі нас не выходзяць, значит, мы згодны з гэтым. Мы не ідзем на супраціў. Да, будуць ахвяры. Трэба ведаць, што калі ты выйдзеш, цябе затрымаюць, цябе выганяць. Ну, вы маеце на ўвазе ахвяры, што пазбавілі Пазбавяць працу, працы, там, да. пазбавяць, выкінуць. Але ў нашым грамадстве апазіцыйным, цікава, тут тожа няма вот этой падушкі бяспекі, як была ў Салідарнасці польскай. Калі людзей, якіх попадалі пад гэты рэпрэсіўны, іх неяк падтрымлівалі. Тым ліку яны не заставаліся там адзін на адзін з уладай. А ў нашым супольнасці, на жаль, вот так, што шмат хто застаўся проста пасля ўжо адзін на адзін. Выкідывалі з краіны, я шмат ведаю проста па прадпрымальнікам шмат выпадкаў, калі людзі былі вымушаны з'ехаць з краіны проста. Ну, маем то, што маем, нічога не скажаш. Вось мы сёння размаўлялі пра тое з адным з удзельнікаў шэсця, лідарам Маладога фронту Зміцерам Дашкевічам, пра тое, як можна ну, неяк удасканаліць правядзенне, фармат такіх вот акцыяў. І ў тым ліку падумалі пра тое, што можна на гэты дзень згадваць не толькі ахвяраў палітычных рэпрэсій, але ўжо і сучасных людзей, сучасных, якія далучыліся калісьці, пачыналі дэмакратычныя змены ў Беларусі, ну, ўжо сышлі з жыцця. Ці памятаеце вы такога Гарбачова? Гэта быў прадпрымальнік, адзін з тых, хто пачынаў прадпрымальніцкі рух у Беларусі. І, дарэчы, тады, ў 90-е гады, прадпрымальніцкі рух не быў, дарэчы, так далёкі ад палітыкі і вельмі актыўна браў удзел у розных акцыях. Што вы «Динамо». Не Гарбачоў, а Чорскі. Так, і Чорскі таксама. Так, мы прыходзім, частка прадпрымальнікаў прыходзіць даже да яго на могілку, на Кальварыйскі То есть яго памятаюць, так? Ну, час ад часу памятаю. Вось. Ну, даже тыя, хто яго не ведаў, но мы прыходзім, мы стараемся вот это вот падтрымаць, каб у нас жыла памяць, прывесці каму-то, паказаць. І Дзяды, гэта ж, не забывайце, гэта памяць продкаў. Гэта не толькі тых, хто загінуў з 37-го, даже раней пачынае. Гэта ўся наша гісторыя. Памяць нашых, вот майго бацьку, ці майго, там, ну, усіх продкаў маіх. І ўсіх продкаў гэтых людзей, і не толькі тых, якія загінулі на Курапатах. Таму што беларусы загіналі, ну, амаль на Вось, дарэчы, пра Пячорскага хадзілі ж у партыі размовы пра тое, што ён загінуў у аўтакатастрофе, так? Да, што гэта было не выпадковая аўтакатастрофа. Ну так, там жа другі кіроўца так і не знойдзены. Ну, ён якраз па часу атрымліваецца. Гэта той час менавіта, калі у нас працавалі столь яўна гэтыя эскадроны смерці. Яны ж нікуды не дзяваліся. Яны проста чакаюць свайго часу, і калі патрабуецца, то іх запусцяць, але гэтай сістэме ей, вы разумееце, патрэбны ўвесь час ахвяры. І чыноўнікі, яны вельмі добра разумеюць, што калі скончымся мы, то перайдуць на іх. Як вы памятаеце гісторыю са Сталіным. Бо калі ўжо там не заставалася апазіцыі так званай, да, то ўжо пачалі саміх тых, хто расстрэльваў. Так, такое было. Да. Ілья, дзякуй вам вялікі. Добра. Поспехаў. Мы працягваем рэпартаж. І вось Галя Бакунчык, я падаю ёй мікрафон, а яна будзе. Прыйшлі шляху, зараз паварочваюць з праспекта Незалежнасці. І мне хацелася ўсё ж такі гаварыць пра гэта месца, што такое гэта месца Курапаты. Як я ўжо казала, упершыню адкрыта пра яго загаварылі ў 1988 годзе, калі і адбыліся першыя Дзяды ў Курапатах. Пасля гэтае месца перажыло вельмі шмат драматычных падзей. Раскопы ў 1988 годзе паказалі, што ў гэтым месцы захавана, я ж кажу, па розных звестках ад 200 до 600 тысяч чалавек у гэтых ямінах магілах. І гэтыя высновы былі перагледжаныя, прымушаныя грамадскасцю, так бы мовіць. Што гэта за грамадскасць, это іншая гаворка, але прыйшлі ў 1997 годзе да высновы, што неабходна правесці новыя даследаванні, новыя раскопы археалагічныя ў Курапатах, каб яшчэ раз спраўдзіць, ці сапраўды там захавана мірнае насельніцтва, якое было рэпрэсаванае сталінскай сістэмай. Паколькі гаворка вялася пра тое, што нібыта там все ж такі расстрэлы праводзілі немцы, нямецкія карнікі, што яны стралялі габрэяў. Такія думкі былі ў грамадстве. І вот каб яшчэ раз спраўдзіць эту праўду пра Курапаты, уже улада замовіла раскоп археалагічныя, якія праводзіла вайсковая пракуратура. І вось некаторыя вытрымкі з высноваў, зробленых у выніку гэтых раскопаў. У 500, там налічана 500 ямінаў упадзінаў магілаў, у якіх захаваная у кожнай з іх ад 20 до 70 і нават до 350 чалавек. Вот перамножыўшы гэтую лічбу на 500 ямінаў, зразумела, становіцца прыкладная лічба пахаваных. Што ж было знойдзена там у выніку раскопаў? Значыць, археолагі Нацыянальнай акадэміі навук Алег Іоў і Крывальцэвіч, Спадар Крывальцэвіч давалі некаторыя звесткі, некаторую інфармацыю пра тыя высновы, якія там былі зроблены, што было знойдзена ў магілах. Я коратка зачытаю, вельмі коратка. Значыць, на падставе экспертызы было выяўлена, яміны былі запоўнены парэшткамі і рэчамі: гумовы абутак, грабяні, зубныя шчоткі, кашалькі, партманэ, гільзы ад патронаў і іншыя. Устаноўлена, што пахаванні ўзніклі ў 37-41 годах. Людзі былі забітыя стрэлам у галаву, пераважна ў патыліцу, з савецкага рэвальвера сістэмы «Наган». Усе пахаванні належалі да цывільнага насельніцтва з розных куткоў Беларусі. Сярод іх былі жанчыны, прасочаны сляды частковай эксгумацыі магіл, ну і гэтак далей. Праз некалькі гадоў пасля таго, як былі паўторна праведзены раскопы, пачаўся новы наступ на Курапаты, пашырэнне Менскай кальцавой дарогі. Цягам году моладзь сваімі сіламі бараніла ад чарговага разбурэння Курапат. Абаронцаў Курапатаў, актывіст, які там праводзіў суткі у тых намётах зімой, восенню, ратуючы Курапаты ад разбурэння. Гэта бард, паэт Зміцер Захарэвіч. Добры дзень, Зміцер. Добры дзень. Што для вас, для вашага, можна сказаць, нават пакалення, ці можна так сказаць, вот, сталіся Курапаты? Чаму вы тады прыйшлі адважна, не боючыся вот гэтых амонаўскіх нейкіх дубінак, якія там прысутнічалі, не напалохаўшыся правакацыі, магчыма, прыйшлі на абарону Курапатаў? Дарэчы, як гэта было? Курапаты, па-першае, это нацыянальны мемарыял, усе гэта прызнаюць вядомыя беларусы. Гэта нацыянальны мемарыял, места памяці тых страшных ахвяраў, якія панесла Беларусь праз бальшавіцкі злачынны рэжым. Безумоўна, гэта месца, мы пра гэта мусім памятаць, што каб гэта ніколі не паўтарылася. Чаму, чым гэта стала? Я магу сказаць, Я такой не бачу. Я магу сказаць наступнае. Я памятаю выдатна восень 2001 года, гэта была перыяд якраз пасля чарговай паразы на выбарах прэзідэнцкіх. І ў грамадстве панавала пэўная разгубленасць і Невядомасць, а што далей. І менавіта тыя захады, якія пачалі рабіць улады фактычна на знішчэнне Курапацкага масыву, сталіся тым дэтанатарам, які спрацаваў тады на маю маладосць і маладосць маіх сяброў, маіх паплечнікаў. Бо мы хацелі дзеяць і хацелі паказаць, што ўсё ж такі мы жывыя, мы гатовыя дзеяць. Вось. І такія сакральныя рэчы, як Курапаты, мусяць быць, мусіць захоўвацца як памяць, як напамін пра тыя жахі, што робяцца. Вось, у агульных словах так. Зміцер, скажыце, калі ласка, зараз ці нешта змянілася вот у стаўленні да Курапатаў, як вам падаецца, у цяперашняга пакалення? Ці ёсць спадзяванні, што Курапаты не будуць сцёртыя з памяці? На мой погляд, гэта ўжо зрабіць немагчыма. Таму што тым, што улады мала кульцавой дарогі, Станция метро Потому что ўсё ж такі нават нашай абаронай мы зрабілі ўсё тое, каб улада пагадзілася, што Курапаты ёсць, прызналі. Вот сітуацыя замоўчвання, як мне падаецца, яна проста відавочная. Так, вот мы зараз ідзем гэтай калонаю, побач стаяць уздоўж дарогі людзі, тут бачым кірмаш недалёка. Так, людзі глядзяць уважліва, што адбываецца, але не скажам, што масава далучаюцца, так? Як вам падаецца, вот як можна оценить эту ситуацию? Это абыякавасць людская, это не, как бы, ситуация для іх незнаёмая. Мне падаецца, што это ў пэўнай ступені, конечно, і абыякавасць, мы пра гэта не мусім забывацца. У пэўнай ступені гэта ўсё ж такі чалавечая і паняверка. Насамрэч, я назіраю, што ў пэўнай ступені грамадства зараз трохі разгублена і згубіла веру у змены. Але няхай нешматлікімі, як мы сёння назіраем, там некалькі тысяч, сотен чалавек, можа быць, тысяча. Але пакуль мы ёсць, пакуль мы робім гэтыя не толькі шэсці на Курапаты, а і 25 сакавіка, і на Чарнобыльскі шлях. Пакуль гэтыя мерапрыемствы адбываюцца, пакуль мы ёсць, я веру, што не спыніць, не разбіць, не стрымаць. Дзякуй вялікі. Ну, вы ўжо загаварылі словамі паэта, так? Так. Вы сам паэт. І паэты — людзі, якія дораць аптымізм. Падорыце такі аптымізм нам. Абавязкова. Урывак з майго вершу «Амброзія золка». Амброзія, як вы ведаеце, гэта той напой, які пілі старажытна-грэцкія багі, які надаваў ім маладосць, імпэт і неўміручасць. Пра нашу крэўную повязь і з тымі пакаленнямі, што былі да нас, і з тымі, што прыйдуць пасля. Разам з імі у непарыўнай злучнасці да пляча плячо стаім, нібы ў шыхце, і ў нашых жылах праўдай неўміручасці арабінавы настой цячэ. Повязь між мінуўшчынай і прышласцю. Мы, цяперашнія, ведаем адно: тым хутчэй світанак цемру высляпіць, чым чарнейшая пануе ноч. Дзякуй вялікі. Дзякуй, Зміцер. Дзякуй вам. Поспехаў вам творчых. Да пабачэння. Тым часам мы працягваем наша шэсце. Калона расцягнулася даволі мы нават ужо засталіся неяк напрыканцы гэтай калоны. Зараз мы спрабуем рухацца наперад, паглядзець, як там адбываецца шэсце. Ну і адначасна я бы хацела прадоўжыць той пакуль пра тое, што пахаванне Калі мы размаўлялі, у нас прыйшлі людзі з плакатам, дзе гаворыцца: «Хайсы віцебскія Курапаты». Зараз мы даходзім. Да гэтых людзей і хацелі бы пацікавіцца, што яны хацелі нам, мы хацелі адкрываць Радыё Свабода, хацелі размаўляць. Хай Віцебскія Курапаты. Што за плакат? Калі ласка, назавіцеся і скажыце, пра што гаворка? Сарапени Петр, Консервативно-христианская партия, БНР. Значит, около Витебска, вёска Кайсы, недалеко, 6 километров. У 37 годах там расстреливали наших людей. І мясцовыя жыхары об этом ведаюць, ну, я не зразумела, мясцовыя. И об этом нам рассказали. Мы там были часто. Держался Яр, у першую чаргу, он у нас самый активный. Держался Яр. Так? Там чарапы простреленные у патыліцу, кулі, якімі, значит, расстреливали людей КВДисты. І, ну, то шмат, а мясцовыя ўлады не дапамагаюць нам. Мы пастаянна перад мясцовымі ўладамі, каб, ну, зрабіць, упрыгожыць гэта месца і паставіць адзнакі, што тут людзі, так сказать, ляжаць, а не звери. Вось. А ўлады не дапамагаюць нам, а наоборот. Они говорят, что это немцы расстреливали там. То бок працягваецца такое меркаванне, што невядома што, а ці спрабавалі звяртацца да іх з нейкай просьбай правесці археалагічныя раскопы, даследаванні, каб высветліць, што Зразумела, гэта такое? Звяртались. Яны зараз военных запросили, і ті роблять розкопки. Ну і от, у частности, державцем я з ними розмовляв, і яны таксама гавораць, што гэта хутчэй за ўсё, што немцы. Так мы, ну, у нас такое будзе зараз жаданне звярнуцца ў нямецкую, значит, сама амбасаду, і чтоб яны далі, проверили, на тым месцы немцы расстреливали або нет. Хотя мясцовыя жыхары подтверждают, что тут ночью машинами провозили и именно в 37 годах расстреляли не немцы, а наших людей. Вот. И поэтому. Усё наперадзе, праца ваша наперадзе, трэба разумець. Зразумела. Дзякуй вялікі, поспеху вам. Масуйцеся, гартуйцеся. Будзем спадзявацца, што гэта месца сапраўды будзе адкрыта і даследавана і будзе шанавана, хаця бы гэтакі пашанаваны Курапаты. Ну, дай Бог, дай Бог. Усяго добрага. Працягваем наш шлях, калону ўжо. Нас осталось сколько там? Бегать. Кінуў. Спрабаваць даганяць і глядзець, што Полтора другого, президента другого. Старая. Прывітанне вас са святам. Какое свято? Дзяды! Рабіць надо, а не Дзяды! балдеть. Рабіць надо, хлопцы, рабіць, рабіць. Здесь все подыхать надо, а не рабіць. Так, как работаете, так и работать надо, работать, работать. Чтобы в воскресенье работать, как Лукашенко говорил, 50 часов в работать. Працаўніца яка. Бачыце, ударница Стаханова. Arbeiter, Arbeiter. Я кино снимаю. Ну, Лукаш, говора везде. Ну, какие сроки? Вот им прошло суд, время года. Знімається просто. В складе Советского Союза это повысылали туда, в Казахстан. Трэба яго знайсці. А? Дзяржаўная палітыка мусіць быць скіраваная ў той бок, каб кампенсаваць і зрабіць так, каб людзі прасцей даведваліся. У нас усё гэта робіцца толькі на грамадскім узроўні, а дзяржава відавочна замоўчвае тыя рэпрэсіі, якія ўпалі на плечы беларускага народу. Нагадаю, гэта Алесь Лагвінец, рух за свабоду, які бярэ ўдзел у курапацкім шэсці ўжо шмат разоў. І толькі што ён распавёў пра свайго прадзеда, рэпрэсаванага, які памёр пад Котласам. А я яму расказваў пра свайго дзеда Кірыла Маркаўца, які таксама быў расстраляны у выніку рэпрэсій у 39 годзе. Пра яго вядома толькі тое, што ён быў расстраляны ў Бабруйскай крэпасці. І некалькі гадоў таму мы са сваякамі, яшчэ была жыва мая маці, мы зрабілі невялічкі помнік яму, адвезлі на месца, дзе пахавана яго жонка, гэта ў Акцябрскім раёне. І там вось как бы такую сімвалічную месца такое зрабілі, яго пахаванне, хаця дакладна нам невядома. І дакладна нікому, большасці людзей невядома пра тое, дзе пахаваны. Я ўжо расказваў пра тое, што ў Курапатах шмат крыжоў. Дакладна ў Курапатах, але как бы, ў Курапаты гэта сапраўды гэта нацыянальны мемарыал. І калі там згадваецца прозвішча, значыць, гэта людзі пацярпелі. Бальшавіцкая ўлада рабіла ўсё, каб схаваць свае злачынствы, і відавочна вельмі складана паіменна назваць усіх тых, хто быў расстраляны ў Курапатах. Па дадзеных гісторыкаў, гэта недзе больш за 50 тысяч Кажуць, ад 50 да 300 тысяч, таму тут. Так, вось вы гэта лічбы верыце, так? Так. Ну, тут пытанне ў тым, што сапраўды мусіла б быць адпаведная дзяржаўная палітыка, і тут зразумела, што з прыходам да ўлады Лукашэнкі злачынствы ў Курапатах усё больш і больш замоўчваюцца, і часам на дзяржаўнай тэлевізіі можна пабачыць праграмы, дзе паўтараюцца казкі пра тое, што, маўляў, гэта немцы расстрэльвалі. Магу дадаць да слоў Алеся Лавінца тое, што у 1994 годзе, дакладна пасля таго, як прыйшоў да ўлады Аляксандр Лукашэнка, самі Дзяды, вось сённяшні дзень, ён быў святочным, так, ён быў, ну, выходным, не святочным, выходным. Вот этот выходны быў адменены. Так, это, конечно же, ўжо такі удар па этой каштоўнасці нацыянальнай памяці, якая тады такі паўстала, пачала развівацца і мусіла стаць лагунам нацыянальнай памяці. Я не, это будет плотно так. Пашкодзіцца не паліць. Не, раней ходили. Рэгулярна збіраюцца на гэта. Я ведаю, ці ходили такі плотно так. Зараз пачнецца трындец. Понятно, людей. Конечно, наша грамадства, на вялікі жаль, падзеленая, але беларусам ёсць чым ганарыцца, і ёсць таксама не варта казаць, што у нас цалкам якія Так, безумоўна, вось мы, калі прыйдзем у Курапаты, мы бачым хоць ну, пахавана гадзінкі, гэты працэс працягваецца. Бо БНФ, я вот ведаю, рэгулярна усталёўваюць крыжы, праводзяць там суботнікі, удасканаленні, яны прыбіраюць тэрыторыю, да іх далучаюцца актывісты іншых арганізацый, апошнім часам, апошнія гады вельмі актыўныя актывісты такой суполкі ініцыятывы «За волю». Таксама яны там праводзяць мерапрыемствы рэгулярна. І дзякуючы іх намаганням Курапаты сапраўды выглядае як ну, народны мемарыал. Бо это крыжы вакол Курапатаў, як своеасаблівая такая агароджа, ну, па-першае, гэта і такі вонкавы напамін пра тыя падзеі, пра гэтае месца. Па-другое, то яны маюць такую, ну, фізічную нейкую патрэбу, да? Они перашкаджаюць людзям, напамінаюць, што тут нельга нешта рабіць дрэннае. Хаця працягваюцца такія, мы рэгулярна, журналісты, пішам пра тое, што в Курапатах апаганілі там адно месца, зламалі адзін крыж, там всё, што адбылося, нейкія праводзяць вечарынкі, там пікнікі в этом месцы. Так, бывае ж такое. Тваім плячом злятае бел-чырвона-белы сцяг. Наш сцяг, наш родны любы сцяг, ён бел-чырвона-белы, ён бел-чырвона-белы. Наш сцяг, наш родны любы сцяг, ён бел-чырвона-белы, ён бел-чырвона-белы. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Справа. Зараз що? Организаторов. Тут больше 1000 человек. Это для симпатии. Можа, не самая вялікая лічба. Арганізатары замаўлялі 5000 удзельнікаў, но тым не менш, гэта не купка людзей, якія проста дэманструюць сваю палітычную актыўнасць. Мы набліжаемся да 2 года жил. Ну, президент всех моих приятелей, друзей, в основном, ну, либо бандиты. Тэрыторыі улады, гэта той чалавек, які мае падкаванасць, і той чалавек, які дзяржава Осудили. Ну, скажам так, гэта ў мяне быў прыём, а гэта поезд чым хочаш. Але той путь, дзе А, гэта то, што ты посціў там. Так. Это правда. Інтэрнэт-крама. Вось, як бы, так, пакрысе наладжу такія стасункі, як вось там з Кіеве, як у Вільню. Таму ж варта там пачытаю трошкі, але проста з ростам пачынаеш разумець, што грошы зарабляць таксама трэба. Конечно. Жить-то хочется, да, больш-менш. Не поверишь, хочется не только жить, але хочется жить, как на хлеб хотя бы. Ну, ты нормально. Секунду. Я просто обеду, а тут гэта ж я табе скажу так, што працэс рухаецца, як бы, галоўнае — не стаяць на месцы, галоўнае, ведаеш, як бы, як медициста вучылі, што можа быць там чалавек не разгружацца, але галоўнае працаваць. Вось тут тое самае. Фактычна, У эфіры Радыё Свабода, працягваем трансляцыю з штогадовага шэсця з нагоды Дня памяці продкаў Дзяды. Зараз мы ідзем ужо на пачатку калоны. Калона рушыцца сваім маршрутам вызначаным. Пакуль што ўсё праходзіць спакойна, без ніякіх інцыдэнтаў, бо ў розныя гады гэта здараецца па-рознаму. Гэтым разам усё ідзе спакойна. Не так шмат у калоне людзей, але вядома. Не так шмат вядомых палітыкаў. Таму, конечно, будем говорить зараз і з маладымі людзьмі, што для іх гэтае шэсце, што для іх гэта працэсія. Ну, але перш чым от даць слова майму маладому суразмоўцу, які побач тут, я бы ўсё ж такі хацела пагаварыць з прадстаўніком сталага пакалення, вядомым палітыкам Людмілай Гразновай, якая зараз таксама побач са мной. І хацела б яе меркаванне адносна вот удзелу палітычнай апазіцыйнай эліты, што не так шмат людзей. Вы што думаеце пра гэта? Гэта нейкі знак, гэта мае значэнне, не мае значэння? Чаму ўрэшце вы самі тут? Почему не так много политиков? Может быть, это у них спросить, но я думаю, что происходит переформатирование. И люди пока еще не могут точно сориентироваться, в какое направление им идти, либо дальше продолжать прежними методами, такими радикальными, бороться против властей, либо все-таки находить более приемлемые, спокойные варианты для того, чтобы лагодно решать общие проблемы и даже иногда идти на диалог с властями. Вот пока эта мысль еще не всем стала понятным, и происходит, наверное, переосмысление этого. Но вы якую, я уже давно померковная и понимаю, что нам нужно находить поразумение и друг с другом, в первую очередь, и поразумение с уладами, потому что как бы вот эти партизанские наши времена, они время от времени повторяются. И если сосед рядом приходит в некое смятение, мягко говоря, может, помешательство, то надо найти способ обороны и сохранения себя, и в то же время способ, как с ним вести отношения, стасункі. Это калі гаварыць так, это калі гаварыць так, геополитические. Так, у нашым, скажем, такой нейкай грамадзянскай супольнасці. Ну, а на вашу думку, от як можна ладзіць паразуменне з уладамі? На палітычным узроўні, на ўзроўні грамадства, ну вот з тымі ж Курапатамі. Калі грамадскасць бароніць Курапаты, шануе, з боку уладаў была заяўка 25 гадоў таму пра тое, што да, гатовыя шанаваць, мемарыялізаваць, але Ну, нічога не зрушылася. Может быть, и зрушится. Может быть, находить такие кроткие точки соприкосновения, где у нас общие одинаковые взгляды, на что мы уже созрели и понимаем, что это важно для всех. Понятно, что это культура, в первую очередь, и белорусская культура, в ее европейском таком вот контексте, что это язык, что это образование, что это государственные институции. Грамадства, я так разумею, з боку грамадства гэта разуменне ёсць, з боку ўладаў. И с боку ўлады мы видим, что тоже начинает посылаться такие знаки, когда власть и приглашает к себе белорусских писателей, когда нас слушает независимых журналистов, и когда власть говорит в общем-то, о языке как о национальном достоянии. А может быть, власть не всегда говорит это очень красивым дипломатичным языком, но тем не менее по обязковому, но она все-таки доходит до понимания таких высоких вещей, ну, ценностей. Поэтому, ну, время такое, нам нужно находить обязательно паразуменне. Я думаю, что мы найдем. Дзякую, спадарыня Людміла. Тут са мной молады чалавек, які нясе плакат з надпісам «Дзяды», так? Як я разумею, вы чуеце нашу гаворку і не зусім згодныя, так? З чым не згодныя, скажыце, будзь ласка? Мне падаецца, што пра паразуменне можна было казаць, калі ўлада была, ну, 5 год. То есть мы не ведалі гэтых людзей, мы чакалі рэформу. Тут жа зразумела, што в прынцыпе гэты рэжым не здатны да ніякіх размоваў, ён здатны толькі для нейкай гандлі, ён разумее толькі сілу, мову санкцый. На жаль, не памятаю, хто сказаў, але, ну, даволі знакаміты чалавек, што Лукашэнка проста ён яму увесь час абставіны ствараюць вельмі, ну, яму спрыяюць. Але гэта зусім не кажуць пра тое, што чалавек згодны да нейкіх перамоваў. То, што ён паварочваецца ўвесь час перад выбарамі да Еўропы, там, да грамадскасці, ну, гэта настолькі ўжо колькі разоў паўтаралася, што гэта трэба мець в памяці як у рыбкі, каб спадзявацца, што, ну, тут зараз ён зробіць нейкія рэформы. Это як, памятаеце, у Расіі пра Мядзведзева ўсе казалі, што калі ён стаў прэзідэнтам, што, ну, вось зараз пачнецца лібералізацыя. Таму чарговы Пуцін нумар 2, нумар 3 увесь час чакаюць нейкіх ад яго зрухаў. Калі казаць пра тое, што таксама казалі пра беларускую культуру, то што дзяржава паварочваецца да яе нейкім там тварам, я не ведаю, што гэта за твар такі. Таму што яны могуць рабіць крок насустрач і тры крокі назад. Нагадвае такі расійскі фільм. Падаецца, яшчэ Абдулаў здымаўся, пра дракона, які ўвесь час змяняў свой твар. Яму в пэўных абставінах ён маску апранаў адну, пасля другую, пасля трэцюю. То есть калі гэтаму рэжыму ў нейкі момант выгодна стварыць выгляд такога рэжыму, які за незалежнасць, яны безумоўна апранаюць гэтую маску. Але сутнасць іх цалкам антынацыянальная, антыбеларуская, таму я лічу, это наіўна спадзявацца на нейкія змены. Такіх зменаў не будзе. Вашы спадзяванні? На што вы складаеце вашы спадзяванні? З чым вы звязваеце найлепш? Я лічу, што проста кожны чалавек, ён павінен у першую чаргу адказваць перад сабой, перад сваім сумленнем. Рабіць сваю справу добра, гэта быць добрым прафесіяналам у сваёй галіне, гэта ствараць добрую сям'ю, гэта шанаваць сваіх продкаў, сваю культуру і мову, ствараць свой асяродак вакол сябе. Дзякуй вялікі. Можна сказаць, праграмны дакумент. Так? Ну, не ведаю. Калі гэта будзе праграмны дакумент для кожнага беларуса, то тады сапраўды наступяць змены, а так? Дзякуй, дзякуй вялікі. Малады чалавек, так. Добры дзень. Наколькі вот я зразумела, што ў вас таксама нейкія меркаванні адносна таго, што як будаваць нашу будучыню. Ну, конечно, ад маладога чалавека, як вы, так, нейкіх праграмных там тэзісаў чакаць, можа, не варта. Але вот усё ж такі, як вы бачыце тое, што сёння адбываецца? Што вы можаце сказаць па вашай моладзі, па вашых калегах, сябрах, як яны настроены, на што? Я магу сказаць, што, па-першае, сярод маладзёнаў зараз ідуць пэўныя зрухі ў бок нацыянальнага усведамлення. Яны праз сімволіку, праз пагоню, праз сцяг, яны набліжаюцца да Беларусі, і яны ўжо не будуць як бы біць цябе толькі за тое, што ты з імі размаўляеш па-беларуску. Яны будуць хутчэй з павагай адносіцца да тваёй пазіцыі, і яны будуць урэшце рэшт таксама, ці яны, ці іх дзеці, яны прыйдуць да гэтага. Зрухі ёсць. І моладзь зараз, яна вельмі, канешне, розная, але Я падкрэсліваю, што вось гэта сімволіка, яна, вось гэтыя акцыі, Пагоня побач і так далей, яны настолькі наблізілі да моладзі разуменне, што мы беларусы, яны настолькі пераканалі іх, што наша будучыня не пад імперскімі сцягамі, а пад нашымі бел-чырвона-белымі і пад нашай Пагоняй, што я лічу, што можна нават аптымістычна глядзець. Хаця хотелось бы, конечно. А як вам падаецца, як шмат такіх людзей, от пра якіх вы зараз гаворыце? Ну, мне падаецца, што іх, конечно, не так шмат, як хотелось бы. Але ж я думаю, што разуменне беларускасці сярод моладзі, яно, ну, просто зараз такія шырокія колы аб'ядноўвае і такіх розных Здорово. Таких як бы рознаадукаваных і людзей, якія знаходзяцца на розных ступенях, там, ад рабочага да маладога навукоўца. Мне кажется, што ўжо шмат хто з іх разумее, у чым наше адрозненне ад Расіі. Ну і ад Польшы таксама, і ад іншых, нашу, ну, ідэнтычнасць. Яны разумеюць і успрымаюць яе праз нашу сімволіку. Гэта добра. Я думаю, што наступны крок — гэта мова. Мова. І, конечно, калі мы наблізімся да мовы, то толькі тады мы будзем нацыяй у такім класічным значэнні. Гэта зразумела. Як гэта можна зрабіць? Як гэта можна зрабіць? Я думаю, што тут трэба засяродзіцца на нейкіх панадпалітычных чынніках. Гэта, конечно, культура, гэта, конечно, гісторыя. І чым больш мы будзем яе асвятляць, прапагандаваць, чым больш мы будзем яе прыносіць у маладзёжныя, там, я не ведаю, каткі, маладзёжныя тусоўкі, тым больш шансаў, што яно не тое, што паратуецца, што яно новым квеценем зацвіце. Ці ёсць такія энтузіясты? У свой час, у мой час, скажем так, гэта былі нейкія самвыдатаўская літаратура, нейкія там брашуркі былі. Зараз гэта як пашыраецца? Ну, І ці ёсць такія энтузіясты, якія гатовыя працаваць на гэта? Ну, вы паглядзіце, што, для прыкладу, зараз робіць той же Міхалок са сваёй камандай Брута. Вы згадаеце, што гэта насамрэч вельмі папулярны гурт на постсавецкіх прасторах і што іх сімволіка — гэта крыж Ефрасінні Полацкай. Няўжо гэтага недастаткова, каб зразумець, што шмат што зроблена, што там ягоная песня там «Родны край» ці «Не быць скотам» сталі абсалютнымі хітамі і для рускамоўных, для беларускамоўных, і для украінскамоўных людзей? Я лічу, што наш шанец выратавацца толькі праз культуру. Не палітычныя лозунгі, не палітычныя партыі, не палітычныя згуртаванні, а менавіта культурныя, якія будуць абапірацца, безумоўна, на нашай гістарычнай карані. Шансы ёсць. Шансы ёсць, просто трэба знаходзіць шляхі да нашых людзей. А яны ўжо сталі ўспрымаць Беларусь і беларускае. Жыве Беларусь! Жыве вечна! Дзякуй вялікі. Тым часам мы працягваем наша шэсце. Ідзём паўз шэрагі, гандлёвыя шэрагі, дзе людзі прадаюць гародніну, садавіну. Звычайны дзень, звычайны дзень. Хотелось бы, конечно, пацікавіцца у гэтых людзей. На жаль, прыйшлі, не мае шансу перагаварыць з людзьмі, што яны думаюць пра тое, што вот яны зараз бачаць. Ці ведаюць яны пра нашыя Дзяды, пра Курапаты. Як мы тут шмат што гаварылі пра сёння, сёння пра гэта гаварылі, што шмат зроблена, каб замоўчаць, значна менш, каб пашырыць праўду пра Курапаты, пра тыя часы жахлівыя, якія адбываліся ў нашым грамадстве. Тым не менш, от, таксама ідучы паўз дарогу, бачу маладых людзей, якія уважліва сочаць за імі, за тым, што адбываецца. Уласнага назірання, Жыве! уласных ну, памятак, што ли, пра гэтыя шэсці, я бачу, што сапраўды стаўленне людзей мяняецца. Як вот толькі што зараз са мной размаўляў малады чалавек, людзі яшчэ не гатовыя да нічога. Героям слава! Розныя сітуацыі. Але што тычыцца цяперашняга моманту, ну, праводзіцца спецыяльная, так скажем, супрацьдзеянне боку улады, гэта па-першае. Гэта паказальны ціск на тых пасіянарных людзей, якія маглі б тут удзельнічаць. Ну, напрыклад, я маю на ўвазе футбольных заўзятараў. Вось, гэта агульна вядома, што на іх ціск існуе з боку ўладаў, ціск з боку спецслужбаў. Другое, тое, што ёсць шмат такіх правакацый, ну, з боку кіруючых палітычных сіл, а таксама з боку суседняй дзяржавы адпаведнай, вось, якія, так скажем, ствараюць такое разнадумства ў шэрагах беларускай апазіцыі, стараюцца апарочыць рух апазіцыйны і такім чынам таксама адштурхнуць людзей, рассяродзіць іхнюю увагу, завесці іхнюю энергію пратэсную, памкненні у тупік. Ствараюцца спецыяльныя нават палітычныя структуры, якія дзейнічаюць як галантаадводы. То есть людзей з патрыятычным пратэсным настроем яны вядуць у нейкі іншы бок. Там нейкія малебны, але не палітычныя. Ваша бачанне выйсця з такой сітуацыі. Сёння тут гучалі розныя меркаванні. Літаральна вот за колькі хвілін людзі выказаліся абсалютна па-рознаму. Хтосьці сказаў, што трэба ісці на дыялог з уладай. Хтосьці сказаў, што трэба падымаць культуру і такім чынам мы можам нешта змяніць. Я прыпынак, остановка. Магчыма, ёсць больш пытанняў кагосьці. Як здесь супрацоўнічаць ці не супрацоўнічаць? Што мы мусім рабіць, каб наша дзяржава паўстала як нацыя? Ведаеце, супрацоўнічаць з уладай — гэта такая рэч, што з цяперашнім рэжымам у нас агульнага напрамку, так скажем, агульнай ідэі няма, таму гэта мала магчыма. Гэта гульня кошкі з мышкі. Але я лічу тое, што не гледзячы на тое, што ёсць і цяжкасці, але трэба тых людзей шчырых, свядомых, якія разумеюць беларускую нацыянальную ідэю, якія адчуваюць сэрца. Трэба іхняе цярпенне і распаўсюд ідзеі, адукацыя людзей, водгук. Па сваім досведзе хочу сказаць, што водгук у людзей вялікі, але ну, у іх паводзінах, у іх звычках няма гэтых пратэснага руху. Таму можа яны і так, дарэчы, рашучасці ў іх дастатковай няма далучацца да акцыі там і гэтак далей. А вось што тычыцца перспектывы, то вельмі мне падабалася такі момант у апошнім інтэрв'ю Пазняка на Белсаце, і таксама сам уласна да яго прыйшоў, што ну, вот як вы казалі, культуру так трэба ўздымаць. Гэта так справядліва, але што такое культура? Культура — гэта стваральная праца у самых розных напрамках, якая павінна быць, так скажем, супольна арганізавана вакол нацыянальна настроеных беларусаў. Людзям стваральная праца падабаецца. Яны прыхінаюцца да созидания любого. Вось. Калі нешта робіцца прыгожае і цікава. Дзякуй вялікі, дзякуй за аптымізм, за добры настрой. Так. Вы пыталіся пра палёту з гэтай улады. Так. Вось я працаваў назіральнікам, так, і там была такая праблема, што там галасоў разрыв. Што гэта значыць? Гэта значыць тое, што Лукашэнка, гэта як аб'ектыўныя дыялогі есть. Фальшивые выборы. Гэта ж проста дзяржаўны пераварот. І таму і ніякім разе нельга весці нейкую размову, нейкія дыялогі. Лукашэнка павінен сысці. І выбары павінны быць без Лукашэнкі. Так зразумела, як, калі ён сам сысці не жадае, як гэта можна зрабіць? Ваша бачанне? Ну, маё бачанне такое, што трэба весці з людзьмі асветніцкую працу. Даваць людзям асвету. Бо шмат людзей, напрыклад, калі ім паказваеш Пагоню, герб Пагоні, так, яны не ведаюць. Яны не ведаюць пра Курапаты. І таму трэба людзям даваць асвету. І чым больш людзей гэта будзе ведаць, тым больш будзе ўзнікаць такі пласт патрыятычна настроеных людзей. Як вам падаецца, ці гатовыя людзі ўспрымаць нейкую інфармацыю яшчэ палітычнага зместу, так? І хто можа гэту інфармацыю распаўсюджваць? Як вам падаецца? Ну, па-першае, людзі гатовыя зараз успрымаць больш культурную інфармацыю. Бо я бачу, што людзі ходзяць на моўныя курсы беларускія. І мы ведаем досвед гісторыю, што, напрыклад, было такое таварыства філарматаў філаретаў, і мы спачатку яны выставлялі палітычную, яны працавалі толькі праз культуру, а потым успелі да палітыкі. Вы, верагодна, працягваеце гэтую гістарычную паралель да сёння, так? Вядома. Ну, гісторыя вучыцца, гісторыя ж навука вучыцца. Дзякуй вялікі. Усяго вам добрага. Дзякуй за падобны аптымізм таксама. Зараз я ўжо мушу заканчваць частку шляху. Перадаю мікрафон Алегу Груздзіловічу. Шэсце працягваецца. Калі ласка. Гэта Алег Груздзіловіч, зноў мікрафон. Дзякуй, Галіна. Мы працягваем шэсце, ужо набліжаемся фактычна да аўтастанцыі Карбышава. Вось я пазнаёміўся толькі што з назіральнікам, яго завуць Уладзімір, ён прадстаўляе Беларускі Хельсінкскі камітэт. І ў мяне пытанне да яго, якія ён назіральнікі, у тым ліку, толькі ён, якія ўбачылі, можа, парушэнні з боку арганізатараў ці міліцыі у правядзенні гэтай акцыі. Што вы можаце сказаць? Ну, мы паразмаўлялі з Беленькім, я паразмаўляў з Беленькім, і ён сказаў пра тое, што калі была сустрэча з міліцыяй, з Мінгарысполком, яны абмяркоўвалі тое, каб на зебры там рух быў усё ж спынены, далі удзельнікам прайсці, і пасля гэтага далей возобновили рух. Але ўсё ж Каб не разбівалася калона. Да. Але зараз, ну, мы бачым тое, што там 3-4 часткі. А таксама мы ў сваіх справаздачах пра гэта таксама кажам, пра тое, што калі ласка, дайце магчымасць людзям усім прайсці, а пасля ўжо далей спыніце рух, потому что права на мірныя сходы, ну, крышку важней, чым там той момант, калі машины едуць там Ну, хвіліну пачакаць. Тым больш тэхнічна гэта не замінае, гэта не складае вялікіх праблемаў, калі на одну хвілінку адзін рытм, так сказать, да? Ну да. Затрымаюцца людзі і там пачакаюць, і машыны вось пачакаюць. Да? Да, і супрацоўнікі ДПС, яны ж таксама там стаяць, а не проста так, да? І я думаю, што гэта не было ніякіх момантаў. Ну і таксама мы ўжо ў справаздачы сваёй казалі пра тое, што ўсё ж міліцыя не пазначае сабе, да, і вельмі шмат людзей у цывільным, але вось па дадзеным інфармацыйнай службы, якая была, яны сказалі, што толькі тут два чалавека па форме мы і два чалавека ДПС. Все остальные, я кажу, а вось людзі з рацыямі, ну, яны сказалі, між самі ўсё разумееце. Типа, ну, тое, што А вы бачылі людзей з рацыямі не толькі ў калоне, але я, прыкладам, бачыў вось у прамежках паміж двароў, нейкіх калідорах такіх вось людзей, якія стаялі відавочна, кантралявалі гэта шэсце. Ну, Мы бачылі та некалькі машын, якія прыязджалі наперад, спыняліся, людзі выхадзілі, стаялі, пасля калона праходзіла, яны садзіліся, ну і з'язджалі далей. То есть мы не можам сказаць, што гэта супрацоўнікі дакладна, не можам сказаць, што там людзі ў цывільным з рацыяй. Тут я бачу людзей з бел-чырвона-белымі стужкамі на рукавах, гэта дружыннікі. Наколькі вось добра яны робяць сваю справу па забеспячэнню парадку падчас? Ну, пакуль што мы не можам даць ніякай адзнакі этому, таму што не было там ніякіх сітуацый, каб яны сябе там паказвалі неяк, типа, там, мешалі ці не мешалі. Яны пакуль што ідуць побач, там спыняюць людзей, калі гэта трэба, і, ну, не. Ну вось зараз нас не прапусцілі. Не замінаюць. Но, ну, міліцыі ж няма тут побач. Так. І вот міліцыі тут няма, а я не сказаць, што нельга так вот ехаць на людзей. Ну да, ну вось, напрыклад, для мы таксама вядзём Control-Y, Twitter, пішуць аб тым, што два міліцыянта ў цывільным з камерай і навушнікам спачатку штось запісвалі, ну, нашага назіральніка. Колькі людзей налічылі, а зараз схавалі камеру, навушнікі і начапілі бычавую стужку на вопратку і ідуць пад канец калоны. Дарэчы, пра колькасць людзей. Вось колькі вы вызначаеце было ў пачатку акцыі і колькі цяпер? Ну, на пачатку акцыі мы не лічылі, мы вось зараз лічылі нядаўна, але гэта лічба будзе справаздачна, таму што нам трэба яшчэ раз дакладна ўсё праверыць. Але па дадзеным міліцыі было каля 200 чалавек. Усяго ў гэтым? На пачатку. Па вашай дадзенай? Но мы будзем усё ж справаздачы, пакуль што нічога сказаць не можам. Ну вось па нашых падліках тут да 500 ідзе. Такое можа быць? Не. У нас лічба Да 500, я менш. кажу. Ну, да 500, да. Но у нас лічбы крышку меньше, там да 400. Але не больш, чым у міліцыі. Ну да. Гэта традыцыйна, міліцыя заніжае, так? Ну, я думаю, што ўсё ж на пачатку было, можа, і было столькі, да, зараз ужо крышку больш. Далучыліся, да. Дарэчы, вы на гэтай акцыі назіральнік упершыню ці ў вас ужо трывалы Не, я досвед ўжо, назірання? Да, я назіраю, і мы назіралі 10 і 11 кастрычніка з міжнароднымі назіральнікамі, і на Дні Волі, і на Чарнобыльскім шляху, і на Дзядах ужо гэта традыцыйна. Якія ў вас агульныя ўражанні ад акцый, публічных акцый у Мінску? Ну, вельмі мала. То есть, публічных акцый, таму што калі, напрыклад, мы там размаўлялі з паліцыі шведскай, яны казалі, што ў іх там падчас выбараў было больш за 60 тысяч масавых мерапрыемстваў. Знаете, Масавых ну, мерапрыемстваў? Это пикеты одиночные, это нейкія акцыі, да, падчас выбараў. Там на ту ж Швецыю, дзе таксама каля там 9 мільёнаў жыве, у нас даволі, ну, вось неяк так. А назавіце ваша прозвішча. Андриенко Владимир, Белорусский хельсинский комитет. А адкуль вы? Вы з Беларусі? Менск, да. Грамадзянін Беларусі? Да. Дзе тут вучыліся? Як? Юрыдычна. Дзякую вам. Вось мы ўжо набліжаемся да Лагойскай шашы, да Лагойскага тракту. Акцыя працягваецца ў калоне. Лявон Баршчэўскі, былы старшыня БНФ, былы дэпутат Вярхоўнага Савету. Ён прыйшоў, магчыма, трохі пазней. Спачатку быў сярэдняй калоны, зараз ён выйшаў сюды наперад і далучыўся да Юрася Беленькага. Зараз я паспрабую яго падысці і взять інтэрв'ю. Прабачце, Лявон, добры дзень. Гэта Алег Груздзіловіч, гэта «Свабода», мы вядзём наўпроставы рэпартаж з гэтага шэсця. Рады вітаць вас тут. Нейкі час прайшоў, как-то вас не было бачна на публічных акцыях, і вось вы тут. Чаму такі быў перапынак? Я быў на ўсіх акцыях, акрамя тых, калі мяне не было ў Беларусі. Я заўсёды бываю на ўсіх акцыях. Вось. Проста як я не прадстаўляю ніякіх кіруючых структур. І наперадзе там. А ў Курапаты заўсёды хадзілі і будзем хадзіць, пакуль здароўе будзе дазваляць. Бо гэта дзень, які непазбежна, дзень святы, дзень, калі мы павінны прызадумацца, каб прошлое не паўтарылася ў будучым. БНФ, бадай, што найбольш з іншых палітычных структураў у Беларусі зрабіла для ўшанавання памяці загіблых у Курапатах. Ці задаволены вы вось гэтай працай? Можа, ёсць нейкае незадавальненне, чым нешта не дарабілі, нешта яшчэ не ўдалося? Ну, ведаеце, гэта канкрэтныя людзі, канкрэтныя ўмовы. Тое, што робяць актывісты, гэта варта схілення галавы, варта зняць шапку перад гэтым. І народны некропаль, ён паўстаў все-таки з ініцыятывы людзей. Это самое важное. Ну а ці можна зрабіць больш? Напэўна, можна, але разумееце, што людзі, якія гэта робяць, яны і так ахвяруюць і час, і грошы, сродкі, то, што ў іх ёсць. Вот. Прыйдуць лепшыя часы, калі гэтым зоймецца дзяржава, калі гэтым зоймуцца структуры адказныя не толькі перад самім сабой, а перад памяццю, перад гісторыяй. Тады это зменіцца. А што, на вашу думку, замінае вось дзяржаве взять і зрабіць гэты помнік, на які давно паабяцаны ў Курапатах, мемарыял зрабіць, усталяваць дзень памяці ахвяраў рэпрэсій, там няма. Што замінае? Пытанне рытарычнае, толькі можна выказаць Людзі, якія гэта ўсё зрабілі, ім даражэй сябе прадаваць, як тых, што партыі ўлады, Фейсбук наш прэзідэнт Мінатру. нашчадкамі гэта Жыве Беларусь! бандытызму. І На рынках 40 раз, яны 38 больш клапоцяцца, каб гэта ўлада, каб гэтыя нашчадкі на іх не пакрыўдзіліся, нашчадкі это НКВДистаў, нашчадкі тых, хто ўчыніў гэтыя беспрэцэдэнтныя масавыя знішчэнні людзей. Ім выгадней пазіцыянаваць сябе як нашчадкаў забойцаў, чым як нашчадкаў тых, хто захоўвае памяць. Это маё меркаванне. Дзіўна, чаму так? Ну, таму што гэта падтрымка. Вы ведаеце, што якія сілы кіруюць у Расіі, а ўладзе трэба падтрымка Расіі, грашовая падтрымка. І яна да той пары будзе рабіць выгляд, што Жыве Беларусь! што гэта штосьці несур'ёзнае, што гэта штосьці неадпаведнае, пакуль не зменіцца сітуацыя вакол. На жаль, што пакуль што і там у Расіі кіруюць нашчадкі гэтых забойцаў. Дзякуй, спадар Баршчэўскі. Мой дзед забойца. Это Леон Баршчэўскі. Фейсбук праз прэзідэнт Мінатру. Мы працягваем наш рэпартаж. Тут у нас розныя ёсць людзі. Ну, вот Руслан Зволіч таксама удзельнічае ў этой акцыі. На жаль, з чалавекам адбылося. Захварэў. Вось. Ведае ўсіх тут прысутных, многіх, відаць, па старым сваім жыццёвым багажы. Таму крыху замінае нашай акцыі, але гэта не замінае усім астатнім ісці у Курапаты, несці вот эти крыжы, якія будуць усталяваныя ў Курапатах. Працягваць гэта жалобнае шэсце. Толькі што мы размаўлялі з Лявонам Баршчэўскім, былым дэпутатам Вярхоўнага Савета, былым старшынём Беларускага народнага фронту, які казаў, што сучасным беларускім уладам лягчэй выдаваць сябе за нашчадкаў катаў, чым за нашчадкаў тых, хто пахаваны ў Курапатах. Я спытаў, здзівіўся гэтым, спытаў, чаму так. Я з гэтым згодны, але я не зразумела, чаму гэта адбываецца. Мы пачулі, што Лявон Баршчэўскі лічыць, што гэта выгадней. Гэта выгадней, мяркуючы па таму, што сучасныя беларускія улады ну, прадаюць, відаць, вось гэтыя свае адносіны тым, хто іх. больш фінансуе. Сказаў, і зараз ідзем па іншых вуліцах. Да Курапатаў тут засталося, можа, ўжо паўгадзіны. Ну, вот робім такія прыпынкі, это тое самае, пра што казаў назіральнік Уладзімір, што, на жаль, міліцыя не робіць зялёнага калідору для того, каб уся калона праходзіла. А вот эти все светофоры, калі яны з'яўляюцца на чырвонае святло, то людзі мусяць стаяць. Из-за этого калона робіцца, потым першыя мусяць чакаць астатніх, і рух калоны запавольваецца. Звычайна вось арганізатары разлічваюць на шлях недзе 2, 2,5 гадзіны, 3 гадзіны. Таму вось пачатак шэсця быў прызначаны на 11:30, а мітынг прызначаны на 14 гадзінаў. Але за такіх затрымак магчыма і спыненне. Спадар Беленькі, прабачце, як вот мы з назіральнікам тут, вот, будзь ласка, наша камера тут, мы з назіральнікам абмяркоўвалі рух калоны, ён выказваў такую вось крытычную заўвагу адносна міліцыі, што не робіць магчымасць праходзіць перакрыжаванні адной калонай, а вымушаны ўлічваць вот это чырвонае святло. Гэта нармальна ці не? Самае цікавае, што калі была размова з прадстаўнікамі гарвыканкама, міліцыі, прысутнасці пракурора, то я выказаў пажаданне, каб у выходны дзень, калі малыя патокі транспарту, каб яны дазволілі ўсёй калоне прайсці аднаразова. Было маўчанне такое. Ну, як я зразумеў, зрабілі якраз наадварот. То бок улады ведалі пра это ваше Конечно, это была просьба объективно. Больше того, яны нас заўважылі, что вы знаете, тут вот упрытык вы в этом годе пришли. Я кажу, не отсекайте, колонна, зрабіцца вот так вот нормально. Разумеется, что, якую выснову для себя зрабіў? Не могут вот так вот, знаете, вот прийти тут вот, ну хоть дробную. А што было як раней? Ці былі часы, Было. калі вот так вот праходзілі? Былі часы, калі работники ДАИ перекрывали рух и дозволяли всей колонне пройти. Вот, значит, вот это. Гэта было ўжо пры Лукашэнку ці яшчэ? Это было уже при Лукашенко, но это было гады 3 тому, наколькі я памятаю. Вот гады 3 уже пачалі вот рабіць такую практику, рассекать. Ну, не могут нічога іншага, ну хоть гэта. Ну, что зробіш? Яшчэ іншыя заўвагі да міліцыі у вас ёсць? Не, да міліцыі няма заўваг, яны ідуць так на пэўнай адлегласці, скажем так, не штурхаюцца, не дэманструюць сваю непрыхільнасць, як это часам было ў мінулыя гады. Вот. Ну, можа, час змяніўся, можа, яны памяняліся. Ну, у любым выпадку это станоўчы зрух, я ацэньваю, што это добры знак. Але больш за ўсё добры знак, што моладзь. Вы паглядзіце, моладзь, моладзь, моладзь вакол нас. Это будущее не Беларуси. Паглядзіце, якія прыгожыя людзі, які імпэт. Это все. Вот, вы знаете, вот эта динамика, да, я же уже хожу с 88 года, да, тады, да, больше были люди, якія самі пацярпелі. Іх бацькоў расстралялі, стало, а теперь ідзе моладзь. Значит, будущее в Беларуси. Прыгожае будущее, хорошее. І вельмі добры знак, я вельмі задаволены. Дзяды на вот это шэсце на Дзяды у Курапаты, гэта такая, ну, фирменная акцыя КХП БНФ. А вы зараджаецеся на год этой акцыі ці как-то іншыя ёсць? Не, ну мы ж на працягу года праводзім такія акцыі. Будзе яшчэ акцыя на Дзяды ў Лошыцы. Будзе слуцкі збройны чын. Кожны год мы едзем у Ігумен у чэрвень, дзе там ушаноўваем памяць расстраляных беларусаў, так званы ігуменскі шлях. Таму, што тычыцца мемарыяльных акцый, вы паглядзіце, колькі іх набіраецца. Это все мы на працягу ўжо 25 гадоў, там, можа, ну, трошачку на год, на два пазней пачаліся акцыі там у чэрвені, но мы эти акцыі робім. Мы робім эту пераемнасць, мы не даем спыніць это вот этой традыцыі. Она уже замацавана. Это вельмі добра. Бо цяжкія часы, яны ёсць все, яны праходзяць. Важна, якім выйдзе грамадства з гэтых часоў. Вы паглядзіце ў Расіі, ватнікі, як это называюць, это трагедыя гэтага народа. У нас вот эта прыгожая моладзь, это будущая элита нашей нации. И то, что мы у этой ситуации захавалі, у самы цяжкі под этим прессом, вот этой традиции, вельмі добры знак, вельмі добрая рэч. Дзякую вам. Дзякую вам. Дзякую. Колькі яшчэ ісці да Курапатаў? Ну, яшчэ паўгадзінкі, 40 хвілін, і мы якраз мусім ужо прыйсці на Курапацкую Галгофу. Там пачнецца мітынг традыцыйны. Так, што нас чакае? Кароткі, это ўжо по просьбе людей, каб людзі, якія прайшлі такі шлях, яны ўжо стаміліся і просяць адзін-два выступа, і каб была яшчэ магчымасць у межах вот дазволенага часу там памаліцца, паставіць свечкі і кветкі пакласці. І гэта традыцыя выконваецца все эти гады. Это такая, таксама уже, знаете, уже тут не арганізатары, як бы, а самі людзі робяць вот это все. Это таксама такі знак вельмі, вельмі добры. І гэта, ну, вельмі радуе. Традыцыі такіх вот шэсцяў, такога мітынгу ў Курапатах ёсць, ну, пасланне Зянона Пазняка. Ці будзе яно зараз? Так. Зянон Пазняк, які адкрыў свету праўду пра Курапаты. Прычым звярніце, як мудра чалавек у той сітуацыі зрабіў. Ведаючы пра это месца, ён не казаў нікому. Бо калі б это было гучана, знішчылі бы бульдозерамі, засыпалі бы, як у Лошацы. Ён зрабіў так, каб дзяржаўная структура зрабілі там раскопкі, каб інстытут гісторыі дакументаваў все гэтыя артефакты, каб былі апытаныя людзі, сведкі там падзей. Потым была справа перададзена ў пракуратуру. А потым было апублікавана, і толькі пасля этой перададзена ў пракуратуру. Калі уже знішчыць было немагчыма, вы разумееце? Это, ну, вот мудрасць такая чалавека. Вот это паслядоўнасць дзеянняў. І потым, памятаеце, вядомае такое выказванне. Я не памятаю, хто сказаў, не буду, паўтаралі тут многія людзі пасля, што на Дзяды 88 года шоў натоўп, а з Дзядоў вяртаўся народ. Вот это сакральны, знакавы такі момант, калі Пазняк пачаў прамаўляць сярод поля, бо нас атачылі это міліцыянты, і людзі, каб чуць, прыселі так вот, хто на кукішкі, хто так на калені, фота ёсць, дарэчы. І вот некая, знаете, такая еднасць, такая моц. Нават памятаю, Пазняк звярнуўся да гэтых міліцыянтаў, кажа: «Вы таксама сыны зямлі беларускай». І яны, дарэчы, нейкае напружанне спала. І вот пасля гэтага сапраўды ўжо з Дзядоў шоў народ. Бо мы ведалі, што ёсць много такіх людзей, аднадумцаў. Но не было такой магчымасці сабраць разам і каб мы бачылі, колькі нас много. Это у сістэме яшчэ камуністычнай улады. Я памятаю добра, мушу далучыцца да вас і падтрымаць і пацвердзіць тое, што вы кажаце, бо сам быў удзельнікам тых падзей. Але я памятаю, што Пазняка чакалі каля ўваходу ў Восточную могілку. І ён там з'явіўся. Але тады прамовіць не далі, тады чыромку выкарысталі. Так, я, ну, І вось тады это таксама всё это. И рассекли, тады клином военнослужащих построили и так рассекли просто людей. І фактычна тады людзей как бы, ну, раскідалі ў розныя бакі. Не. А потым вот, але асноўная калона пайшла і тады Пазняк вот вывел. На поле, да, і на И поле он сказал: «На Куропаты, идем на Куропаты». Еще в чем мудрость была? Пошли на Куропаты, пакуль вайскоўцы, а там же был спецназ, вот их, масса, этих, в касках сферах, водометы стояли. І калі Пазняк, тады ж вот, яшчэ то поле было голое, там где кольцевая дорога теперь, там ничего не было. И калі мы пошли гэтым полем, вот эти машины все рушили, обогнали нас у Куропат. И тогда было принято решение, это самое правильное, мудрое, просто у поле провести этот митинг. На голом поле. Бо абсолютно вот мы абмяркоўвалі, была небяспека. Калі б у лес мы зашли, у Курапацкі, то з намі маглі б зрабіць тое, што з тымі, хто там ляжыць. Бо потым інфармацыю такую мы атрымалі. Лявон, некалькі разоў вы сказалі «мудрае рашэнне, мудрае рашэнне». Я мушу задаць вам гэта пытанне, ну а калі Зянон Пазняк прыедзе сюды, каб вот узначаліць гэтае шэсце Курапаты? Зянон Пазняк прыедзе, вы правильно сказали, мудрый человек. Тады, калі не будзе непасрэднай, самой вот этой вот вялікай небяспекі, якая сёння ёсць. Я быў тым чалавекам, які ўпершыню агучыў, это было праз 12 гадоў пасля таго, як я атрымаў інфармацыю пра план забойства Пазняка. Не сакрэт. Гэты план. Мы атрымалі ад палкоўніка КДБ. То есть і там былі людзі, ну, праўду ён сказаў, бо калі это здарыцца, нам, как припишется. И сказал, что это план створано спецподразделение на чале с Шейманом, что вот такие, такие, такие детали плана. Прабачце, час нагадаю, это 96 год. 95 год. Это был конец 95 года. Так, а з'ехаў Пазняк у 96. 96-м. Ён яшчэ паўгода трымаў, пакуль ужо мы не атрымалі інфармацыю, што ўжо фактычна дадзены план на ліквідацыю. Толькі ў апошні момант. І у кнізе Галіны Пазняк «Беларусь у сэрцы» гэтыя ўспаміны мои ёсць. Шкада, что газета одна, которая друкавала эту книгу, не отважилась вот это мои успаміны надрукаваць. А што стала з тым палкоўнікам? А я не ведаю. Я адзінае, што я зрабіў, што я яго словы пераказаў праз 12 гадоў пасля таго, як это было сказано. То есть пасля таго, як я палічыў, што ўжо мінула небяспека для этого человека. Это реальный человек? Да, это реальный человек. Я Вы больш з ім не бачыліся? Я бачыўся з ім. Перад тым, як ісці на сустрэчу, там выйшаў ён праз прадпрымальніка, якога я ведаў. То есть не наўпростую. І ён пацвердзіў, сапраўды это чалавек такі-то, такі-то, як ёсць. І сапраўды вельмі сур'ёзная інфармацыя. І трэба, бо это ідзе гаворка пра жыццё чалавека, і вельмі это вот, то есть это, і я рызыкну на это пайсці. І не шкадую, бо тады, калі ў 95-96 годзе прыходзілася гаварыць, што вот, да, вот есть такая небяспека, все, люди не верили, пакуль у 99 годзе не здарыліся вот это знікненне палітыкаў Захаранка, Ганчара, Красоўскага, потым Завадскага. Вот тады. Яшчэ была раптоўная смерць Геннадзя Карпенкі. Да. Загадкавая смерць. Загадкавая. Калі якраз, вот, ведаеце, вот я магу ацаніць так. Ну, Пазняк палітык ад Бога, а Карпенка, ну, ён, скажем, рос на вачах. І вот я бачыў момант, мы бачылі, што Карпенка ўжо, ну, стаў палітыкам. А плюс, ён же, ведаеце, акадэмік, доктар навук, то есть чалавек, які меў вельмі вялікую увагу у колах інтэлігенцыі навуковай. Ён наменклатуры, ён жа быў мэрам Маладзечна. Наменклатуры, сярод вытворцаў, быў дырэктарам завода, то есть парашковай металургіі. То есть, калі ён уже это, і раптам здараецца такое. Ну, мы ж ведаем некаторыя абставіны, это ў прэсе было, ягонай вот этой вот смерти, то, конечно, есть вельмі вялікае подозрение, что яго можна аднесці да ахвяраў тым ліку, ну, такіх як Ганчар, Захаранка, Красоўскі, Завадскі. Спадар Юрас, ну, вот хіба вы думаеце, што такое магчыма ў сённяшняй Беларусі паўтарэнне? Абсалютна. Абсалютна. Я таксама тое яшчэ ведаю. Можа, прыйдзе час, як тады я праз 12 гадоў сказаў інфармацыю таго, агучу для шырокіх, ну, скажем, для грамадства. Ну, можа, прыйдзе час, і мы тое все яшчэ скажем. Но абсалютна вот такая ж, не, самае цікавае, што яна не зменшылася ні на йоту. 95-96 год, ці 99, калі это реально было уже до іншых людзей прыменена, вот такая небяспека сёння. Змаганне за Курапаты — это ёсць нейкая вось спроба спыніць такое развіццё падзей? Трэба проста ведаць перша прычыну, а чаму вот робіцца вот эта спроба ліквідаваць Курапаты? Да таму што это ідзе ў адным рэчышчы расійскай палітыкі ліквідацыі Беларусі. Курапаты — матэрыяльнае сведчанне рэалізацыі расійскай палітыкі вот акупацыйнай тут, на Беларусі. Это же такая страшная рэч, як Асвенцым, вот як мой калега казаў, і Бухенвальд. І тыя людзі, якія это рабілі, яны ў адрозненні ад злачынцаў, што рабілі ў Асвенцыме, вот, прадстаўнікоў гэтай нацыі, не пакаяліся. Больш таго, вы скажыце ім, што вы несете адказнасць, пакайцеся, да яны будут казаць: «А вы что, вы паглядзіце расійскі истеблишмент. Мы тут ни при чем». А кто при чем? Марсиане приехали, вот это зрабілі? Добра. Юрась, вы будзеце на мітынгу выступаць? Так. Будзеце хто-небудзь сказаць? Я трошкі пра іншыя моманты хацеў сказаць, но, может быть, трошачку закрану вот эту пагрозу. Так, бо это не сказать на фоне Ну, вас бачыце, Украины. Пагражалі ваеннай авіяцыйнай базай, но зараз Лукашэнка сам сказаў, што нам база не патрэбная. Ведаеце, я вельмі добра ведаю Лукашенко в Верховном Совете. Причем значна больш, возьму такую смелость себе сказать, чем некоторые мои коллеги из оппозиции. Бо ён быў у футбольнай камандзе, я футболам займаўся і бачыў яго на футбольным полі, яго, скажем так, вельмі арыгінальныя паводзіны. І ведаю, чаго варта яго слова. Нічога. Зянон Пазняк правильно сказал. То, что говорит Лукашенко, ничего не значит. Я не ведаю, чаму палітыкі. Ну, то бок вы не Палітолагі. давяраеце гэтым словам. Не. Ну, можа, яшчэ ідзе тут ідзе гандаль, як кажуць, вырашаецца пытанне кошту, колькі гэта будзе каштаваць. Может быть. Ну, самое главное, что веры, то есть гэтым словом, это может так, может быть не так. Но ніколі не было так, что вот этот человек сказал, что это так, и это потом будет вот стопроцентно так. Колькі разоў было, нават в большасці разоў, что потом оказывалось, что это все наоборот. Добра, дзякуй, дзякуй вам. Вялікі. Зараз мы ўжо, в принципе, недалёка ад кальцавой дарогі. І я дам мікрафон Галіне Бабусе. Жыве Беларусь! Трансляцыю з шэсця, штогадовае шэсце ў Курапаты, арганізавана партыяй, кансерватыўна-хрысціянскай партыяй БНФ, прымеркавана да Дня памяці продкаў Дзяды. Значная частка шляху ўжо за плячыма, мы ўжо паволі набліжаемся да Жыве Радыё Курапатаў. Свабода, таму жыве Беларусь! Дзякуем. Тут вітаюць Радыё Привет, Свабода. всем! Спадзяёмся, што наша праца карысная ў эфіры. І таксама не толькі людзям, якія тут ідуць, якія маюць шанец, немного шансаў выказаць сваё меркаванне і адносна ўлады, і адносна падзеяў 70-гадовай даўніны, і нядаўніх падзеяў, і сённяшняга дня Курапатаў. Зараз мы праходзім уздоўж новабудоўляў, вот тых новабудоўляў, якія ўзніклі 20 гадоў цягам тых гадоў, якімі адбывалася шэсце. Больш за 20 гадоў адбываецца это шэсце, і за гэты час шмат чаго збудавана, паўставала на шляху. І я пра гэты новабуды узгадваю не выпадкова, бо, як ужо казаў спадар Юрый Беленькі, адзін з арганізатараў шэсця, што новабуды сталі пагрозай і для Курапатаў. Адзін з такіх новабудаў — гэта так званы Бульбаш-хол, гэта забаўляльны комплекс, які ўзнік літаральна ў колькі метрах ад ахоўнай зоны Курапатаў, а калі дакладна, то у межах ахоўнай зоны Курапатаў. То есть это незаконныя збудаванні, якія паўсталі вот літаральна год ці два таму, што вельмі абурыла грамадскасць. Улады мусілі прызнаць таксама, што гэтыя пабудовы незаконныя, якія парушылі межы Курапатаў. Ну, але рашэнне знайшлі саламонавыя. Ахоўнай зоны. Зараз ужо гэтыя дамы, якія незаконна былі ўзведзеныя, тэрыторыі, якая належыць гэтым забудоўнікам. Таксама ёсць забудовы з іншага боку, з усходняга боку, там ёсць гандлёвы комплекс «Экспабел». Плануецца яшчэ будова, тое, што вядома грамадскім актывістам, бо тое, што будуецца вакол Курапатаў, воно не мае грамадскага меркавання, і актывісты, людзі, якія неабыякавыя для гісторыі, якія бароняць Курапаты, даведваюцца гэта нейкімі іншымі шляхамі, і толькі такім чынам грамадская думка вот, нейкім чынам бароніць гэтае месца. На жаль, гэта не ёсць з боку ўладаў. Прызнаўшы незаконныя збудаванні, як я ўжо сказала, іх проста ўзаконілі. Грамадскасць на сённяшні дзень вядзе некалькі судовых працэсаў адносна вот этих падзеяў з пабудовамі, адносна таго, што не даюць магчымасць правесці мітынгі, якія пікеты, якія бы распавялі людзям пра тое, што адбываецца вакол Курапатаў, ды і распавесці пра самія Курапаты, таму што тое, пра што мы сёння шмат гаварылі, пра гістарычную даўніну, яна знаёма тым людзям, якія ў той час жылі, але маладое пакаленне не заўсёды ўжо і ведае пра Курапаты. Зрэшты, зараз мы пацікавімся хаця б у тых людзей, якія з намі ідуць, маладых людзей, што яны ведаюць пра Курапаты і чаму яны тут сёння, што кажа іхнімі вуснамі ўвогуле маладое пакаленне. Побач са мной малады чалавек. Хацела бы з ім пазнаёміцца. Калі ласка. Добры дзень. Назавіцеся, калі ласка, калі жадаеце, так. Раскажыце, хто вы, чаму вы тут, што для вас гэта шэсце ў Курапаты, што вы ўвогуле ведаеце пра Курапаты? Я ведаю, што ў 37 годзе былі масавыя рэпрэсіі ў ноч 29 на 30 лістапада было забіта шмат вядомых выбітных беларускіх дзеячоў. Інфармацыя досыць вядомая, так? Так. Вы адкуль ведаеце? Ці цяжка гэту інфармацыю сёння знайсці? Вот вашы аднагодкі, вашы равеснікі, ці ўсе гэта ведаюць пра гэта? Ну, інфармацыю гэтую знайсці не цяжка. Только вот свядомыя беларусы, я лічу, што должны іхні доўг прайсці гэтым шляхам у Курапаты. Таму кожны свядомы беларус павінен прайсці гэты шлях. Чаму? Каб аддаць даніну памяці сваім продкам, вось, якія былі рэпрэсаваны, расстраляны. Таму гэта наш доўг. Но тут людзей маладых, як на вашу думку, шмат ці не вельмі у калоне? Ну, сярод іх ёсць мае сябры, паплечнікі. Я гляжу, што рознага ўзросту ёсць як маладыя, сярэдняга веку, старэйшыя. Таму традыцыі перадаюцца, і гэта добра. У вашым асяродку, як вам падаецца, сярод вашых сяброў, там, дзе вы, напэўна, вывучаеце, ці Ну, я працуеце? ўжо скончыў, ужо на вышах, ужо працую. Думаю, вам ёсць з чым параўнаць студэнцкую моладзь, працоўную моладзь. Вот эти ідэі нейкага яднання нацыі, нейкай гістарычнай памяці, наколькі яны жывуць, прысутнічаюць у асяродку маладых людзей? Ну так, калі я навучаўся на маём факультэце, гэтыя ідэі жылі. Вось, многа было студэнтаў, якія ў акцыях. Таму я лічу, што гэта будзе працягвацца. Зараз вельмі пашла волна беларусізацыі, моўныя курсы, імпрэзы праводзяцца, так што гэта будзе жыць. І вельмі гэта, цешуся гэтым, што так. Гэта надо браць удзел і надалей. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам. Жыве Беларусь. Жыве. Працягваем наш шлях. Даходзім ужо тут літаральна колькі, можа, сотню метраў, ці колькі, пару сотняў метраў да таго, каб ужо дайсці да ўрочышча. І зноў колькі слоў нагадаю пра Курапаты. Гэта лясны масіў, які мае 21 гектар, які на сённяшні дзень па перыметру абгароджаны крыжамі. Гэта ініцыятыва людзей, якая распачалася вот тады, больш за 25 гадоў таму, калі людзі, грамадскія актывісты, палітычныя актывісты, ды і проста звычайныя грамадзяне, даведаўшыся пра гісторыю Курапат, пачалі усталёўваць там крыжы. Зараз іх там больш за 1000. І ўвесь час крыжы дабаўляюцца. І нават вот сёння ў калоне ідуць маладыя людзі, якія нясуць чарговыя крыжы, якія таксама там усталююць. Гэта сапраўды народны мемарыял, які, ну, што ли, выконвае задачу, якую калісьці брала на сябе дзяржава. Пастанова Савета Міністраў яшчэ ў 1989 годзе было рашэнне прынята аб вшанаванні памяці, усталяванні там годнага помніка. Аднак па сёння з гэтага помніка так і не створана. Зато створаны народны мемарыял. І нават, напэўна, слушна будзе вот адно выказванне прывесці, што не сіла ў колькасці, а сіла ў якасці. Нават невялікая колькасць людзей, якая ж ідзе да гэтага месца, яна дае спадзяванне на лепшую будучыню, на тое, што Курапаты сапраўды стануць нечым, месцам, якое ўсё ж такі аб'яднае людзей, а гістарычную памяць прынамсі, і на якой можа базавацца і будучыня. Ну, зрэшты, я хацела б гэтае пытанне зноў жа задаць маладым людзям, што яны пра гэта думаюць. І таму зараз будзем шукаць у калоне моладзь і цікавіцца іхняга меркавання. Маладыя людзі, добры дзень. Калі ласачка, хацела б вашага меркавання, чаму вы тут сёння ў гэтай калоне? Ну, па-першае, гэта як ну, з бацькамі на пачатку было, а потым ужо бацькі, ну, не здольныя хадзіць, і без бацькоў прыходзіцца хадзіць. Навошта? Ну, рэпрэсаваная першая волна у мяне была рэпрэсавана ў. 49-м, потым 46-м. А вашы родныя, вашых сваякоў? То-бок вы ідзяце на знак памяці пра вашых родных, так? Гэта каб прадэманстраваць людзям, што не вам самому, а насамрэч, калі вы гэта запамятаеце, яны жывуць у вашым сэрцы, асаблівага сэнсу ісці куды-небудзь няма. Так. То-бок ваша шэсце — гэта такі грамадскі ўчынак, Ну, гэта грамадзянскі. больш грамадзянскі ўчынак, каб пазначыць сваю грамадзянскую пазіцыю. Дзякуй вялікі. А ваш сябар? Што дадаць? Ён ужо ўсё сказаў, што я хацела. То-бок вы ідзяце за кампанію з вашым сябрам, так? Ягоныя ідэі раздзяляеце? Ну, не зусім, але ж раздзяляю. Дзякуй вялікі. А ці шмат такіх людзей сярод вас, якія от, ну, трымаюцца такіх ідэй? І менавіта гатовыя пазначыць сваю грамадзянскую пазіцыю? Ці ёсць яна ў увогуле, гэта пазіцыя? Ну, пазіцыя, конечно, ёсць, але ведаеце, калі вучыцеся ў Шмат такіх інстытуце людзей, насамрэч. Не, насамрэч іх шмат, проста калі вы вучыцеся ў інстытуце, вам кажуць увесь час, што вас адлічуць, ці выганяць з общаги, ці яшчэ адкуль-небудзь. Конечно, гэта сапсуе. То бок, калі бы людзі мелі шанец без страху нешта рабіць, то была б сітуацыя іншая? Я правільна разумею? Так. Згодна. Можна з гэтым нешта рабіць? Змагацца з гэтым не можна? Ну, конечно, мажліва казаць людзям, што іх ніхто ніадкуль не адліча. І ўсё. Ну, сваім учынкам дэманстраваць, што за гэта нічога не будзе. Яны будуць глядзець, што вось там мой сябар пайшоў, ягоны сябар пайшоў, ну і я пойду. Вось. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Усяго добрага. Дзякуй. Што Приехал он в Беларусь. Потом он попал в командировку на 2 недели в Беларусь. А был вот и Пазіцыя не свядомай дзяржавы, то адразу для гэтых людзей ёсць пагроза рэпрэсій, сучасных рэпрэсій, але не менш балючых, чым, конечно, параўноўваць гэта нельга, гэта немагчыма параўноўваць з тым, што адбывалася 30-е гады, але гэта таксама балюча і значна для кожнага часу. Для кожнага часу ёсць свае, як говорится, цяжкасці, і улада ў сваім часе дзейнічае сваімі метадамі, якія дзейнічаюць, на жаль. І таму вот, магчыма, таму сёння наша калона не надта вялікая. Ну, але, як мы бачым, моладзі ёсць і яшчэ адзін малады чалавек, які хацела б з ім пазнаёміцца. Дзень добры. Добры дзень. Бачу у вас вельмі прыгожую пагоньку. Гэта што? Знак салідарнасці з тымі маладымі людзьмі? Вось нядаўна была такая вядомая сітуацыя з Ну, я ведаю, пра што вы хочаце сказаць, пра пагоню побач. Не, ну я нашу гэты шэўрон на сваёй торбе, ну, ужо досыць даўно, ну, нашыў. Вось, і проста так, ну, супала. Я чамусьці так і падумала. Я чамусьці так і падумала, але я вырашыла пераканацца, што гэта не таму, што даніна модзе, так? А таму, што гэта ваша таксама нейкая пазіцыя. Ну, таксама, так, гэта пазіцыя, менавіта мая. Такая, вось, ну, калі я да яе, там, скажам, прыйшоў, вось тады адразу і прышыў. Вось, каб, ну, каб сваіх людзей бачыць здалёк і каб мяне бачылі. Скажыце, як рэагуюць тыя людзі, якія здалёк вас бачаць? Станоўча. Людзі любога веку ці ўсё ж такі нейкія? Ну, я ніколі, прынамсі, я ніколі не стыкаўся з якімі-небудзь праблемамі, там, не, ну, скажам, калі людзі там, ну, так, рэзка адмоўна ставіліся. Ну, хтосьці прамаўчыць, а хтосьці і скажа: «Ну, вось, ну, дзякуй за пазіцыю, што мы не можам там», Такое ёсць. хтосьці не можа, а хтосьці, ну, скажам, што, там, напрыклад, мая маці кажа, што, ну, не ведаю, як гэта сказаць. Асцерагайся. Не то, каб я асцерагаўся, лишь, ну, вось і я, выбачайце, згубіў. Нічога. Я вам дапамагу. Вы мне скажыце, ці многія ведаюць пра пагоню? Ну, зноў жа, з вашай асяроддзя. Што для вас гэта? Ці пад чым, на вашу думку, пад якім знакам? Усё ж такі больш шансаў Беларусі адрадзіцца духоўна, аб'яднацца як нацыя? Як вам падаецца, той жа сёння ёсць усё ж такі пагоня, якую, можа, не ўсе ведаюць? Ну, гэта досыць складанае пытанне, насамрэч. Я бы так не сказаў, што сімвалы гэта заўсёды патрэбна, канешне, але ж ну, трэба, каб у розумах людзей, у думках штосьці змянялася. А сімвалы яны самі, ну, напэўна. Ну, а вам Так. якія ўсё ж такі больш сімпатычныя? Ну, гэта зразумела па маім выглядзе, напэўна. Лішне казаць. Дзякуй вам вялікі. Вам Дзякуй дзякуй. вялікі, жыве Беларусь. Жыве. Зараз мы ўжо падыходзім да таго, можна сказаць, да апошняга кавалку шляху, які ўжо непасрэдна перад Курапатамі. Я хачу перадаць мікрафон майму калегу Алегу Груздзіловічу, які далей працягне заўважыць, што мы Працягваем наш рэпартаж. Мы ўжо падышлі фактычна да кальцавой дарогі, тут засталося, можа, метраў 200. Мы тут чуем шмат гукаў аўтамабіляў, якія з намі салідарныя. О, им надо показать Человеком свою. с такой незвычайной атрибутикой, символикой на этом шесте. Вот такая, добрый день, его зовут Глеб. День добрый. Это Глеб. Ён звярнуў мою увагу тым, што вось у яго такая чешутка дзіўная. Значит, гэта гістарычны персонаж Гай Фокс, які спрабаваў падрыхтаваць замах, да, выбух у брытанскім парламенце, быў за это потом казнёны. Глеб, гэта нейкая месседж беларускаму грамадству ці што? Тлумачце, чаму вы гэту чешутку? Ну, я б не сказаў, што гэта як бы вельмі глыбокі месседж, што ён асацыюецца з Гаем Фоксам. Хутчэй, на сённяшні момант гэта атрыбутыка вядомага фільма «V for Vendetta», знятага братамі Вачоўскі, які у, так бы мовіць, фантастычнай форме падымае пытанні супраціву, пратэсту, змагання з уладай, у тым ліку аўтарытарнай уладай. Ось, але я б То не есть вы не прыхільнік такіх брутальных метадаў, якія прапаведаваў Гай Фокс? Не, тым больш, што нават як бы у фільме тэракты былі паказаныя дастаткова сімвалічна, наколькі я памятаю, яны былі там ці то безахвярныя, ці то каля таго. Дарэчы, вось пра тэракты. Учора здарылася вот эта вот трагедыя з расійскім самалётам. І ўжо пачалі гучаць звесткі, што, магчыма, гэта якраз тэракт, што, магчыма, самалёт быў збіты Ну, Юха, ну, разумны. на Сінайскім полуострове. Вот вы в это верите, як вы ставіцеся да такой інфармацыі? Бо яна была абвергнутая расійскім міністэрствам авіяцыі і транспарту. Але ці сапраўды это можа быць, як вы думаеце? Ну, я б не стаў абвяргаць, але я, ну, як і большасць з нас, мы не з'яўляемся вялікімі экспертамі ў авіяцыйнай справе, таму цалкам можна паверыць у тое, што гэта, на жаль, натуральная катастрофа, што яна адбылася натуральным чынам. Але ў сённяшняй сітуацыі і выключаць на 100% версію тэракту таксама не выпадае. Вельмі шмат ужо было падобных сітуацый, калі нешта падавалася натуральнай катастрофай, але потым высвятлялася, што не ўсё так проста. Але я супраць за вялікай канспіралогіі ў гэтым пытанні. Я проста чаму пытаюся пра гэта? Бо, ну, відаць, такая абстаноўка зараз і ў беларускім грамадстве, і ў расійскім, калі людзі многія кажуць, што рана ці позна давядзецца ўладам адказваць за свае ўчынкі. Так? Вось тое, што адбываецца в Расіі, таксама, магчыма, адказнасць наступіць і за это адказнасць. Вот была вайна на Украіне, яна крыху сцішылася, но працягваецца. Зараз Расія ўцягнулася ў новы канфлікт у Сірыі, і таму шмат каму з людзей, ну, вось, падалося, што гэта вось ёсць уже наступствы гэтай вайны. Магчыма, гэта не так, так? Но ці існуе вот сапраўды у людзях, у беларусаў, вось это пачуццё, што прыйдзе час і будзе улады нашай адказнасць за свае? Ну, я не магу казаць за ўсіх беларусаў, але з пункту погляду агульнай логікі ўсе мы заўжды калісьці несем адказнасць за тое, што мы, безумоўна, улады не выключэнне. З іншага боку, тое, што беларусаў такі вельмі адрозны ад суседзяў менталітэт, насамрэч хочацца спадзявацца, што нават пытанні адказнасці ўлады за ўсё, што яна робіць, што яна тут рабіла апошнія 20 гадоў. Калі гэта прыйдзе, то гэта будзе вырашацца цывілізавана. То гэта не будзе, скажем так, то гэта не будзе шлях Лівіі, што гэта будзе як бы нейкі шлях, за які беларусам не будзе сорамна. Вось мы ідзём у Курапаты. Вы за тое, каб тыя, хто забіваў у гэтых Курапатах людзей, ну, можа, іх ужо няма ў жыцці, но іх прозвішчы засталіся ў архівах, каб усё ж такі нейкая сімвалічная адказнасць для іх наступіла. Я згодны, і вось сапраўды вельмі файна вы падкрэслілі наконт сімвалічнай адказнасці, бо не так даўно я ў прынцыпе выпрацаваў у сабе такое стаўленне вось да ўсяго спектру гэтых пытанняў. Як бы, я не хачу бачыць вінаватых, як бы, людзей на эшафоце ці нават там на старасці гадоў у турэмнай камеры, як там таго Піначэта, калі ім 80 гадоў было, судзілі. Это не тое. Але іх хацелася б пабачыць у суде, каб яны змаглі абараніць сябе, патлумачыць свае ўчынкі, і каб было справядлівым разбіральніцтвам сцверджана, ці былі гэтыя ўчынкі злачынствам, ці не былі. Пасля гэтага могуць гуляць на ўсе чатыры бакі, як на мой погляд простага беларуса, але вось як бы усталяваць нейкую, напэўна, ісціну ці нешта тое падобнае, гэта было б добра. Просто каб потым не было такога, што а все гэта не было і нішто сабе, а все гэта было і не злачынства. Хлопцы, як бы, не трэба вас там, это, там жыўцом спальваць ці што, як бы, гэта не цывілізаваная мэта. Але цывілізавана. Абараніце сябе, патлумачце, чаму вы гэта рабілі. І калі што, хай мы прыйдзем да высновы, што тое, што вы зрабілі, калі яно было зло, то яно зло. Ну, пра тых людзей ужо няма як казаць, яны ўжо ўсе сышлі. Але ёсць і пытанне пра сённяшняе, а пра тых, хто зрабіў нешта зусім у даўнім часе. Я ж тебе кажу. На жаль, можна канстатаваць У мяне такую было рэч, што вось 4 месяцы прыпынілі санкцыі адносна беларускіх дзяржаўных лідараў і тых, хто ім дапамагаў, там вялікі спіс суддзяў, міліцыянтаў і іншых людзей. І зусім атрымалася так, што знялі, не заўважылі пытанні пра тое, што былі зніклі ў Беларусі. І калісьці Еўропа, тая ж Еўропа патрабавала, каб гэтыя справы зніклых былі да канца расследаванні. А зараз это, увогуле это пытанне не на парадку дня. Пра яго забылі. Ставіць у віну толькі вось падзеі 2010 году, рэпрэсіі апазіцыі, але хто адкажа за тыя знікненні, які былі ў Беларусі? Тут недавно згадвалі і Геннадія Карпенку, і Захаранку, і Красоўскага з Завадскім. Вось гэта трэба забыць, не? Трэба забываць. Іншая справа, што санкцыі насамрэч гэта як бы гэта быў інструмент, які, напэўна, відавочна не працаваў. Рэшце рэшт, мы ўжо 20 гадоў жывем у нейкім скасавураным альтэрнатыўным кантэксце, бо як бы ў 96 годзе як бы накірунак краіны пераламалі просто праз калена. І вельмі шмат злачынстваў і просто неправільных рэчаў зроблена з тых часоў. І улічваючы тое, што нельга забываць і забітых, і зніклых. Але тут я хацеў бы прыгадаць прыклад таго ж самага Піначэта, які ўрэшце рэшт ён зашоў мірна, але ніхто не забыўся пра тыя ахвяры, якія былі. Напрыканцы яго жыцця гэтае разбіральніцтва пачалося, да канца якога ён не дажыў. Але ў прынцыпе вось гэта тое, чаго хацелася б бачыць Беларусі. Не помста любой цаной тут і зараз, але эвентуальна, урэшце рэшт, ні пра што не трэба забыцца і ўсё трэба вырашыць цывільна. Але калі для гэтага зараз трэба зняць гэтыя халеры санкцыі, калі для гэтага зараз трэба, каб Беларусь просто не стала правінцыяй Расіі, дзе гэта таксама забудуць, вось у гэтым сэнсе хай робяць, што хочуць. Глеб, дзякуй вам вялікі. Мы заканчиваем. Там, ну, нам еще осталось. Да, Я обязана сначала Это разобраться, самое. потом уехать. Она Он Пару месяцев спачынку, потому что дома у них. У вас же есть телефон где-то? Я почему Я вам потом объясню. Як вас завуць, прабачце? Ігар. Ігар, вот вы прыходзіце на Курапаты. «Стоп бензин» была такая эканамічная акцыя. Вось, ці палітычная. Чаму вы ходзіце? Политика без экономии, она взаимосвязана. Дарэчы, я дадам, што гэта была, відаць, адзіная акцыя, пасля якой кошты сапраўды знізілі. Пасля той акцыі вот, быў Ігар затрыманы, іншыя людзі былі затрыманыя. Вось, і літаральна праз некалькі дзён Лукашэнка падпісаў указ, які знізіў кошт на бензін. Ну, через неделю, правда. Через неделю снизили цены, да. То есть сэнс хадзіць? Это, ну, я скажу так, тогда это было абсолютно не политическое, не организованное, просто, как сказать, народ заставил. Самоорганизованное было. Это які год быў? 11. 2011 год, да. Народ сам организовался, просто вот, когда допекло, вот все и вышли. Ну, тогда, помните, все, в ладоши ходили, хлопали, все тихие акции протеста. Так, были Это были самоорганизованные акции, вот именно. Когда, ну, это то же самое политическое, вот, экономика бежала, народ вышел на улицу. Вот у нас. И што вас прыціснула цяпер, што вы не Ну, это же не политическая, я считаю, акция, это все-таки трагедия белорусского, украинского и польского народа Куропаты. Просто что все поминовение. У вас хто пацярпеў ад рэпрэсій? Нет, у меня никто не потерпел, слава богу. Просто здесь, ну как, чувствуется вот, ну, единый дух. А вы атрымліваеце гэта, да? Вы гэта Да. Я здесь просто себя комфортно чувствую. Вось у мяне знаёмыя, якія кажуць, што ходзячы на гэтай акцыі, яны зараджаюцца энергіяй на нейкі, ну, вялікі час. Вы сярод іх, так? Да, я высказываю свое мнение, просто мне это помогает жить. Ну, так, я не один такой. Есть те, которые это, ну, поддерживают, скажем так. Те, которые хотят перемены. Вот, знаете, просто еще ж не старый, 50 лет мне только. А ў вас няма пачуцця, што ходзім, ходзім, як кажуць, а выніку няма? Есть такое. Который сразу, как только вот акции, тихие акции в 2011 году ушли ну, в упадок, так уже перестал народ ходить. Вот это вот есть такое ощущение безысходности. Но все равно надо ходить, потому что если вообще ничего не делать, то ничего и не будет. Так, да, Ігар, добра. Ну што, поспехаў вам. Да пабачэння. Вам тоже. Так, ну мы. Палітвязень, палітык Галіна Бакунчык, вы будзеце працягваць з ім размаўляць, ці мы разам з ім паразмаўляем? Так. Да. Вячаслаў, мы рады вас вітаць. Даўно вас, дарэчы, не было бачна на акцыях, ну, вы былі, я ведаю, на Украіне, так? Якія адчуванні ў вас? Што ў Беларусі за гэтыя 5 гадоў змянілася, палепшылася сітуацыя? Калі сёння казаць пра гэтыя шэсці і пра Дзяды, то у меня, натуральна, толькі вельмі станоўчыя адчуванні, таму што для той сітуацыі, якая сёння ёсць в краіне, вельмі вялікая колькасць людзей. Потому что колькасць, она не ёсць універсальная нейкае паняцце, яно вельмі сильно звязана, які працэс адбываецца ў грамадстве. Таму сёння шэсце адбылося вельмі годнае, абсалютна нармальна. Я прымаў удзел ва всех шэсцях за выключэннем толькі вот апошніх 4 гадоў. И со всех тых акцый, в которых я удзельнічаў, калі вярнуўся в Беларусь, ну, мусіць, эта акцыя найбольш такая станоўчая. Бо беларуская нацыя, она адрозніваецца ад всех іншых нацый. Тым ліку мы адрозніваемся ад всех сваіх суседзяў тым, што заўжды беларусы мелі культ продкаў. І в розных кутках Беларусі было наогул ад 4 до 8 абрадных святаў, калі людзі, якія зараз жывуць, звярталіся да сваіх продкаў, паміналі іх, раіліся з імі. І вот это все-таки мерапрыемства было, напрыклад, учора в Свіслачы. Таксама Так, мы там, ўжо казалі сёння, што таксама шмат па Беларусі было акцый. Да, таксама там было шмат людзей. Вячаслаў, можа, у Галіна яна вас спыніла, можа, яе пытанне ёсць да Я Вячаслава, думаю, будзь ласка. што мы зараз проста падзякуем Славу таксама за удзел, за тое, што мы зараз можам колькі слоў сказаць у эфіры. Про эту акцыю і проста сказаць, нагадаць, што, калі ласка, прыходзьце на Дзяды, прыходзьце ў Курапаты не толькі ў гэты дзень, а прыходзьце заўсёды памінаць нашых продкаў. Я нагадаю, што у эфіры Радыё Свабода была жывая трансляцыя з шэсця у Курапаты з нагоды Дня памяці продкаў Дзяды. Для вас працавалі Галіна Бакунчык. Так, і Алег Груздзіловіч. Наша трансляцыя завяршаецца, але не завяршаецца наша праца тут, у Курапатах. Мы будзем сачыць за ўсімі тымі падзеямі, якія будуць яшчэ працягвацца тут, за тымі мітынгамі, за тымі прамовамі. І на сайце Радыё Свабода неўзабаве з'явіцца выніковы матэрыял, дзе вы можаце праглядзець наш шлях у скароце, можаце паслухаць тыя урыўкі прамоў, якія будуць адбывацца. А мы з вамі на гэтым развітваемся. А я магу дадаць, што жыхары Зялёнага Луга яшчэ могуць далучыцца да акцыі, прыйсці і пачуць тое, што будзе прамаўляцца тут, на мітынгу ў Курапатах. Дзякуй, да пабачэння. Дзякуй, да пабачэння. Стараюцца апарочыць рух апазіцыйны і такім чынам таксама адштурхнуць людзей, рассяродзіць іхнюю увагу, завесці іхнюю энергію пратэсную, памкненні у тупік. Ствараюцца спецыяльныя нават палітычныя структуры, якія дзейнічаюць як галанкаадводы. То есть людзей з патрыятычным пратэсным настроем яны вядуць у нейкі іншы бок. Там, нейкія малебны, але не палітычныя. Ваша бачанне выйсця з такой сітуацыі. Сёння тут гучалі розныя меркаванні. Літаральна вот за колькі хвілін людзі выказаліся абсалютна па-рознаму. Хтосьці сказаў, што трэба ісці на дыялог з уладай. Хтосьці сказаў, што трэба падымаць культуру і такім чынам мы можам нешта змяніць. Я прыпынак, остановка. Магчыма, ёсць больш пытанняў кагосьці. Як здесь супрацоўнічаць ці не супрацоўнічаць? Што мы мусім рабіць, каб наша дзяржава паўстала як нацыя? Ведаеце, супрацоўнічаць з уладай — гэта такая рэч, што з цяперашнім рэжымам у нас агульнага напрамку, так скажем, агульнай ідэі няма, таму гэта мала магчыма. Гэта гульня кошкі з мышкі. Але я лічу тое, што не гледзячы на тое, што ёсць і цяжкасці, але трэба тых людзей шчырых, свядомых, якія разумеюць беларускую нацыянальную ідэю, якія адчуваюць сэрца. Трэба іхняе цярпенне і распаўсюд ідзеі, адукацыя людзей, водгук. Па сваім досведзе хочу сказаць, што водгук у людзей вялікі, але у іх паводзінах, у іх звычках няма гэтых пратэснага руху. Таму, можа, яны і так, дарэчы, рашучасці ў іх дастатковай няма далучацца да акцыі там і гэтак далей. А вось што тычыцца перспектывы, то вельмі мне падабалася такі момант у апошнім інтэрв'ю Пазняка на Белсаце, і таксама сам уласна да яго прыйшоў, што ну, вот як вы казалі, культуру так трэба ўздымаць. Гэта так справядліва, але што ж такое культура? Культура — гэта стваральная праца у самых розных напрамках, якая павінна быць, так скажем, супольна арганізавана вакол нацыянальна настроеных беларусаў. Людзям стваральная праца падабаецца. Яны прыхінаюцца да созидания любого. Вось. Калі нешта робіцца прыгожае і цікава. Дзякуй вялікі, дзякуй за аптымізм, за добры настрой. Так. Вы пыталіся пра далёкую з гэтай улады. Так. Вось я пісаў на рэферэндум, так, і там. Была такая праблема, што галасоў быў разрыв. Што гэта значыць? Гэта значыць тое, што Лукашэнка гэта так аб'ектыўна есть. Один человек, гэта ж проста дзяржаўны пераварот. І таму і ніякім разе нейкай весці нейкую размову, нейкія дыялогі. Лукашэнка павінен сысці. І выбары павінны быць без Лукашэнкі. Гэта зразумела, як, калі ён сам зысці не жадае, як гэта можна зрабіць? А ваша бачанне? Ну, маё бачанне такое, што трэба весці з людзьмі асветніцкую працу. Даваць людзям асвету. Бо шмат людзей, напрыклад, калі ім паказваеш Пагоню, герб Пагоні, так, яны не ведаюць. Яны не ведаюць пра Курапаты. І таму трэба людзям даваць асвету. І чым больш людзей гэта будзе ведаць, тым больш будзе ўзнікаць такі пласт патрыятычна настроеных людзей. Як вам падаецца, ці гатовыя людзі ўспрымаць нейкую інфармацыю яшчэ палітычнага зместу, так? І хто можа гэту інфармацыю распаўсюджваць? Як вам падаецца? Ну, па-першае, людзі гатовыя зараз успрымаць больш культурную інфармацыю. Бо я бачу, што людзі ходзяць на моўныя курсы па-беларуску. І мы ведаем досвед гісторыю, што, напрыклад, было такое таварыства філаматаў філарэтаў, і мы спачатку не выставлялі яны працавалі толькі праз культуру, а потым яны успелі да палітыкі. Вы, верагодна, працягваеце гэтую гістарычную паралель да сёння, так? Вядома. Ну, гісторыя вучыцца, гісторыя ж навука вучыцца. Дзякую, усяго вам добрага. Дзякую за падобны аптымізм таксама. Зараз я ўжо мушу заканчваць частку шляху. Перадаю мікрафон Алегу Груздзіловічу. Шэсце працягваецца. Калі ласка. Гэта Алег Груздзіловіч, зноў мікрафон. Дзякую, Галіна. Мы працягваем шэсце, ужо набліжаемся фактычна да аўтастанцыі Карбышава. Вось я пазнаёміўся толькі што з назіральнікам, яго завуць Уладзімір, ён прадстаўляе Беларускі Хельсінскі камітэт. І ў мяне пытанне да яго, якія ён назіральнікі, у тым ліку не толькі ён, якія ўбачылі, можа, парушэнні з боку арганізатараў ці міліцыі у правядзенні гэтай акцыі. Што вы можаце сказаць? Ну, мы паразмаўлялі з Беленькім, я паразмаўляў з Беленькім, і ён сказаў пра тое, што калі была сустрэча з міліцыяй, з Мінгарысполком, яны абмяркоўвалі тое, каб на зебры, што там рух быў усё ж спынены, далі удзельнікам прайсці, і пасля гэтага далей возобновили рух. Але ўсё ж Каб не разбівалася калона. Да. Але зараз, ну, мы бачым тое, што там 3-4 часткі, а таксама мы ў сваіх справаздачах пра гэта таксама кажам, пра тое, што, калі ласка, дайце магчымасць людзям усім прайсці, а пасля ўжо далей спыніць рух, потому что права на мірныя сходы, ну, крышку важней, чым там той момант, калі машины едуць там Ну, хвіліну пачакаць. Тым больш тэхнічна гэта не замінае, гэта не складае вялікіх праблемаў, калі на одну хвілінку адзін рытм, так сказать, да, затрымаюцца людзі і там пачакаюць, і машыны пачакаюць. Да? Да, і супрацоўнікі ДПС, яны ж таксама там стаяць, а не проста так, да? І я думаю, што гэта не было ніякіх момантаў. Ну і таксама мы ўжо ў справаздачы сваёй казалі пра тое, што усё ж міліцыя не пазначае сабе, да, і вельмі шмат людзей у цывільным, але вось па дадзеным інфармацыйнай службы, якая была, яны сказалі, што толькі тут два чалавека па форме мы і два чалавека ДПС. Усе астатнія, я кажу, а вось людзі з рацыямі, ну, яны не адказалі, мы самі ўсё разумееце. Тыпу, ну, тое, што А вы бачылі людзей з рацыямі не толькі ў калоне, але я, прыкладам, бачыў вось у прамежках паміж двароў, нейкіх калідорах такіх вось людзей, якія стаялі відавочна, кантралявалі гэта шэсце. Ну, мы бачылі то некалькі машын, якія прыязджалі наперад, спыняліся, людзі выхадзілі, стаялі, пасля калона праходзіла, яны садзіліся, ну і з'язджалі далей. То есть мы не можам сказаць, што гэта супрацоўнікі, ці не супрацоўнікі дакладна, але можам сказаць, што там людзі ў цывільным з рацыяй. Тут я бачу людзей з бел-чырвона-белымі стужкамі на рукавах, гэта дружыннікі. Наколькі вось добра яны робяць сваю справу па забеспячэнню парадку падчас урачыстасці? Ну, пакуль што мы не можам даць ніякай адзнакі этому, таму што не было там ніякіх сітуацый, тых, каб яны сабе там паказвалі неяк, типа, там, мешалі ці не мешалі. Яны пакуль што ідуць побач, там спыняюць людзей, калі гэта трэба, і, ну, не. Ну вось зараз нас не прапусцілі. Не замінаюць. Но, ну, міліцыі ж няма тут побач. Так. І вот міліцыі тут няма, а сказаць, што нельга так вот ехаць на людзей. Ну да, ну вось, напрыклад, Дзяды, мы таксама ідзём, Control Y, Twitter, піша аб тым, што два міліцыянта ў цывільным з камерай і навушнікам спачатку шэсця запытвалі нашага назіральніка, колькі людзей налічылі, а зараз схавалі камеру, навушнікі і начапілі бычавую стужку на вопратку і ідуць пад канец калоны. Дарэчы, пра колькасць людзей. Вось колькі вы вызначаеце было ў пачатку акцыі і колькі цяпер? Ну, на пачатку акцыі мы не лічылі, мы вот зараз лічылі нядаўна, але гэта лічба будзе справаздачы, таму што нам трэба яшчэ раз дакладна ўсё праверыць. Але па дадзеным міліцыі было каля 200 чалавек. Усяго ў гэтым На пачатку. Па вашай дадзеным? Ну, мы будзем усё ж справаздачы, пакуль што нічога сказаць не можам. Ну, вось па нашых падліках тут да 500 ідзе. Такое можа быць? Не. У нас лічба Да крышку 500, я менш. кажу. Ну, да 500, да. Но у нас лічба крышку менш, там да 400. Але не больш, чым у міліцыі. Ну да. Гэта традыцыйна, міліцыя заніжае, так? Ну, я думаю, што ўсё ж на пачатку было, можа, і было столькі, да, зараз ужо крышку больш. Далучыліся, да. Дарэчы, вы на гэтай акцыі назіральнік упершыню ці ў вас ужо трывалы Не, я досвед ўжо, назірання? Да, я назіраю, і мы назіралі 10 і 11 кастрычніка з міжнароднымі назіральнікамі, і на Дні Волі, і на Чарнобыльскім шляху, і на Дзядах ужо гэта традыцыйна. Якія ў вас агульныя ўражанні ад акцый, публічных акцый у Мінску? Ну, вельмі мала. То есть, публічных акцый, таму што калі, напрыклад, мы там размаўлялі з паліцыяй шведскай, яны казалі, што ў іх там падчас выбараў было больш за 60 тысяч масавых мерапрыемстваў. Знаете, Масавых ну, мерапрыемстваў это пикеты одиночные, это нейкія акцыі, да, падчас выбараў. Там на ту ж Швецыю, дзе таксама каля там 9 мільёнаў жыве насторонні, ну, вось неяк так. А назавіце ваша прозвішча. Андриенко Владимир, Белорусский хельсинский комитет. А адкуль вы? Вы з Беларусі? Менск, да. Грамадзянін Беларусі? Да. Дзе тут вучыліся? Як? Юрыдычна. Вось мы ўжо набліжаемся да Лагойскай шашы, да Лагойскага тракту. Акцыя працягваецца ў калоне. Лявон Баршчэўскі, былы старшыня БНФ, былы дэпутат Вярхоўнага Савету. Ён прыйшоў, магчыма, трохі пазней. Спачатку быў сярэдняй калоны, зараз ён выйшаў сюды наперад і далучыўся да Юрася Беленькага. Зараз я паспрабую яго падысці, я Прабачце, Лявон, добры дзень. Гэта Алег Груздзіловіч, Радыё Свабода. Мы вядзём наўпроставы рэпартаж з гэтага шэсця. Рады вітаць вас тут. Нейкі час прайшоў, как-то вас не было бачна на публічных акцыях, і вось вы тут. Чаму такі быў перапынак? Я быў на ўсіх акцыях, акрамя тых, калі мяне не было ў Беларусі. Я заўсёды бываю на ўсіх акцыях. Вось, проста як я не прадстаўляю ніякіх кіруючых структур, не наперадзе там. А ў Курапаты заўсёды хадзілі і будзем хадзіць, пакуль здароўе будзе дазваляць. Бо гэта дзень, які непазбежна, дзень святы, дзень, калі мы павінны прызадумацца, каб прошлое не паўтарылася ў будучым. БНФ, бадай, што найбольш з іншых палітычных структураў у Беларусі зрабіла для ўшанавання памяці загіблых у Курапатах. І задаволены вы вось гэтай працай? Можа, ёсць нейкае незадавальненне, чым нешта не дарабілі, нешта яшчэ не ўдалося? Ну, ведаеце, гэта канкрэтныя людзі, канкрэтныя ўмовы. Тое, што робяць актывісты, гэта варта схілення галавы, варта зняць шапку перад гэтым. І народны некропаль, ён паўстаў все-таки з ініцыятывы людзей. Это самое важное. Ну а ці можна зрабіць больш? Напэўна, можна, але разумееце, што людзі, якія гэта робяць, яны і так ахвяруюць і час, і грошы, і сродкі, то, што ў іх ёсць. Вот. Прыйдуць лепшыя часы, калі гэтым зоймецца дзяржава, калі гэтым зоймуцца структуры адказныя не толькі перад самім сабой, а перад памяццю, перад гісторыяй. Тады гэта зменіцца. А што, на вашу думку, замінае вось дзяржаве ўзяць і зрабіць гэты помнік, пра які даўно паабяцаны ў Курапатах, мемарыял зрабіць, усталяваць дзень памяці ахвярам рэпрэсій, там няма? Што замінае? Пытанне рытарычнае, толькі можна выказаць Людзі, якія гэта ўсё зрабілі, ім даражэй сябе прадаваць, як тых, што партыі ўлады, Фейсбук праз прэзідэнцыйную кроў. нашчадкамі гэтага Жыве Беларусь! бандытызму. І На рынках 40 раз, яны 38 больш клапоцяцца, каб гэта ўлада, каб гэтыя нашчадкі на іх не пакрыўдзіліся, нашчадкі гэтых энкавэдыстаў, нашчадкі тых, хто ўчыніў гэтыя беспрэцэдэнтныя масавыя знішчэнні людзей. Ім выгадней пазіцыянаваць сябе як нашчадкаў забойцаў, чым як нашчадкаў тых, хто захоўвае памяць. Гэта маё меркаванне. Дзіўна, чаму так? Ну, таму што гэта падтрымка. Вы ведаеце, што якія сілы кіруюць у Расіі, а ўладзе трэба падтрымка Расіі, грашовая падтрымка. І яна да той пары будзе рабіць выгляд, што Жыве Беларусь! што гэта штосьці несур'ёзнае, што гэта штосьці неадпаведнае, пакуль не зменіцца сітуацыя вакол. На жаль, што пакуль што і там у Расіі кіруюць нашчадкі гэтых забойцаў. Дзякуй, спадар Баршчэўскі. Мой дзед забойца. Баршчэўскі. Фейсбук праз прэзідэнцыйную Мы працягваем наш рэпартаж. Тут у нас розныя ёсць людзі. Ну, вот Руслан Зволіч таксама удзельнічае ў гэтай акцыі. На жаль, з чалавекам адбылося. Захварэў. Вось. Ведае ўсіх тут прысутных, многіх, відаць, па старым сваім жыццёвым багажы. Таму крыху замінае нашай акцыі, але гэта не замінае усім астатнім несці у Курапаты, несці вот гэтыя крыжы, якія будуць усталяваныя ў Курапатах. Працягваць гэтае жалобнае шэсце. Толькі што мы размаўлялі з Лявонам Баршчэўскім, былым дэпутатам Вярхоўнага Савета, былым старшынём Беларускага народнага фронту, які казаў, што сучасным беларускім уладам лягчэй выдаваць сябе за нашчадкаў катаў, чым за нашчадкаў тых, хто пахаваны ў Курапатах. Я спытаў, здзівіўся гэтым, спытаў, чаму так. Я з гэтым згодны, але я не зразумела, чаму гэта адбываецца. Мы чулі, што Лявон Баршчэўскі лічыць, што гэта выгадней. Гэта выгадней, мяркуючы па таму, што сучасныя беларускія улады ну, прадаюць, відаць, вось гэтыя свае адносіны тым, хто іх больш фінансуе. Шэсце працягваецца. Дарэчы, будзе парад. І зараз ідзём па іншых вуліцах. Да Курапатаў засталося, можа, ўжо паўгадзіны. Вот робім такія прыпынкі, то это тое самае, пра што казаў назіральнік Уладзімір, што, на жаль, міліцыя не робіць зялёнага калідору для того, каб уся калона праходзіла. А вот эти все светофоры, калі яны з'яўляюцца на чырвоны святло, то людзі мусяць стаяць. Из-за этого калона робіцца, потым першыя мусяць чакаць астатніх. І рух калоны запавольваецца. Звычайна вось арганізатары разлічваюць на шлях недзе 2, 2,5 гадзіны, 3 гадзіны. Таму вось пачатак шэсця быў прызначаны на 11:30, а мітынг прызначаны на 14 гадзінаў. Але за такіх затрымак магчыма і спыненне. Спадар Беленькі, прабачце, як вот мы з назіральнікам тут, вот, будзь ласка, наша камера тут, мы з назіральнікам абмяркоўвалі рух калоны, ён казаў такую вось крытычную завагу адносна міліцыі, што не робіць магчымасць праходзіць перакрыжаванні адной калонай, а вымушаны ўлічваць вот это чырвонае святло. Гэта нармальна ці не? Самае цікавае, што калі была размова з прадстаўнікамі гарвыканкама, міліцыі, прысутнасці пракурора, то я выказаў пажаданне, каб у выходны дзень, калі малыя патокі транспарту, каб яны дазволілі ўсёй калоне прайсці аднаразова. Было маўчанне такое. Ну, як я зразумеў, зрабілі якраз наадварот. То бок улады ведалі пра это ваше патрабаванне? Конечно, это была просьба объективно. Больше того, яны нас заўважылі, что, вы знаете, тут вот, упрытык вы в этом годе пришли. Я кажу, не отсекайте, колонна зрабіцца вот так вот нормально. Разумеется, якую выснову для себя зрабіў? Не могут вот так вот, знаете, вот прийти тут вот, ну хоть дробную. А што было як раней? Ці былі часы, Было. калі вот так вот праходзілі? Былі часы, калі работники ДАИ перекрывали рух и дозволяли всей колонне пройти. Вот, значит, вот это. Это было уже при Лукашенку ці што? Это было уже при Лукашенко, но это было гады 3 тому, наколькі я памятаю. Вот гады 3 уже пачалі вот рабіць такую практику, рассекать. Ну, не могут нічога іншага, ну, хоть гэта. Ну, што зробіш? Яшчэ іншыя заўвагі да міліцыі у вас ёсць? Не, да міліцыі няма заўваг, яны ідуць так на пэўнай адлегласці, скажем так, не штурхаюцца, не дэманструюць сваю непрыхільнасць, як это часам было ў мінулыя гады. Вот. Ну, можа, час змяніўся, можа, яны памяняліся. Ну, у любым выпадку это станоўчы зрух, я ацэньваю, што это добры знак. Але больш за ўсё добры знак, што моладзь. Ну, паглядзіце, моладзь, моладзь, моладзь вакол нас. Это будущее Беларуси. Паглядзіце, якія прыгожыя людзі, які імпэт. Это все. Вот, вы знаете, вот эта динамика, да, я же уже хожу с 88 года, да. Тады, да, больш былі людзі, якія самі пацярпелі. Іх бацькоў расстралялі, стала. А цяпер ідзе моладзь. Значит, будущее Беларуси. Прыгожае будущее, хорошее. І вельмі добры знак, я вельмі задаволены. Дзяды на вот это шэсце на Дзяды у Курапаты, гэта такая, ну, фирменная акция КХП БНФ. А вы зараджаецеся на год этой акции ці как-то іншыя ёсць? Не, ну мы ж на працягу года праводзім такія акцыі. Будзе яшчэ акцыя на Дзяды ў Лошацы. Будзе слуцкі збройны чын. Кожны год мы едзем у Ігумен у чэрвень, дзе там ушаноўваем памяць расстраляных беларусаў, так званы ігуменскі шлях. Таму, што тычыцца мемарыяльных акцый, вы паглядзіце, колькі іх набіраецца. Это все мы на працягу ўжо 25 гадоў, там, можа, ну, трошачку на год, на два пазней пачаліся акцыі там у чэрвені, но мы эти акцыі робім. Мы робім эту пераемнасць, мы не даем спыніць это вот этой традыцыі. Она уже замацавана. Это вельмі добра. Бо цяжкія часы, яны ёсць все, яны праходзяць. Важна, якім выйдзе грамадства з гэтых часоў. Вы паглядзіце ў Расіі, ватнікі, як это называют, это трагедыя гэтага народа. У нас вот эта прыгожая моладзь, это будущая элита нашей нации. И то, что мы у этой ситуации захавалі, у самый цяжкі под этим прессом, вот этой традиции, вельмі добры знак, вельмі добрая рэч. Дзякую вам. Дзякую вам. Дзякую. Колькі яшчэ ісці да Курапаты? Ну, яшчэ паўгадзінкі, 40 хвілін. І мы якраз мусім ужо прыйсці на Курапацкую Галгофу. Там пачнецца мітынг традыцыйна. Так, што нас чакае? Кароткі, гэта ўжо па просьбе людзей, каб людзі, якія прайшлі такі шлях, яны ўжо стаміліся і просяць адзін-два выступы, і каб была яшчэ магчымасць у межах вот дазволенага часу там памаліцца, паставіць свечкі і кветкі пакласці. І гэта традыцыя выконваецца ўсе гэтыя гады. Гэта такая, таксама ўжо, знаеце, ужо тут не арганізатары, як бы, а самі людзі робяць вот гэта ўсё. Гэта таксама такі знак вельмі, вельмі добры. І гэта, ну, вельмі радуе. Традыцыі такіх вот шэсцяў, такога мітынгу ў Курапатах ёсць, ну, пасланне Зянона Пазняка. Ці будзе яно зараз? Так. Зянон Пазняк, які адкрыў свету праўду пра Курапаты. Прычым, звярніце, як мудры чалавек у той сітуацыі зрабіў. Ведаючы пра гэта месца, ён не казаў нікому. Бо калі б гэта было гучна, знішчылі бы бульдозерамі, засыпалі б, як у Лошыцы. Ён зрабіў так, каб дзяржаўная структура зрабілі там раскопкі, каб інстытут гісторыі дакументаваў усе гэтыя артэфакты, каб былі апытаныя людзі, сведкі той падзеі. Потым была справа перададзена ў пракуратуру. А потым было апублікавана, і толькі пасля гэтага перададзена ў пракуратуру. Калі ўжо знішчыць было немагчыма, вы разумееце? Гэта, ну, вот мудрасць такая чалавека. Вот гэта паслядоўнасць дзеянняў. І потым, памятаеце, вядомае такое выказванне. Я не памятаю, хто сказаў, не буду, паўтаралі тут многія людзі пасля, што на Дзяды 88 года шоў натоўп, а з Дзядоў вяртаўся народ. Вот гэты сакральны, знакавы такі момант, калі Пазняк пачаў прамаўляць сярод поля, бо нас атачылі гэтыя міліцыянты, і людзі, каб чуць, прыселі так вот, хто на кукішкі, хто так на калені, фота ёсць, дарэчы. І вот нейкая, знаеце, такая еднасць, такая моц, нават памятаю, Пазняк звярнуўся да гэтых міліцыянтаў, кажа: «Вы таксама сыны зямлі беларускай». І яны, дарэчы, нейкае напружанне спала. І вот пасля гэтага сапраўды ўжо з Дзядоў шоў народ. Бо мы ведалі, што ёсць многа такіх людзей, як мы, аднадумцаў. Но не было такой магчымасці сабраць разам і каб мы бачылі, колькі нас. Гэта ў сістэме яшчэ камуністычнай улады. Я памятаю добра, мушу далучыцца да вас і падтрымаць і пацвердзіць тое, што вы кажаце, бо сам быў удзельнікам тых падзей. Але я памятаю, што Пазняка чакалі каля ўваходу ў Восточную могілку. І ён там з'явіўся. Але тады прамовіць не далі, тады чыромку выкарысталі. Так, я, ну, І вось тады усё таксама пайшло. гэта. І рассеклі, тады клінам военнослужащих построили и так рассекли просто людей. І фактычна тады людзей как бы, ну, раскідалі ў розныя бакі. Не. А потым вот, але асноўная калона пайшла, і тады Пазняк вот вывеў. На поле, да, і на поле Ён сказаў: «На Курапаты, ідзём на Курапаты». І яшчэ ў чым мудрасць была. Пайшлі на Курапаты, пакуль вайскоўцы, а там жа быў спецназ у тых, гэтых касках сферах, вадамёты стаялі. І калі Пазняк, тады ж вот, яшчэ тое поле было голае, там дзе кальцавая дарога цяпер, там нічога не было. І калі мы пайшлі гэтым полем, вот гэтыя машыны ўсе рушылі, абагналі нас у Курапат. І тады было вот прынята рашэнне, гэта самае правільнае, мудрае, проста ў полі правесці гэты мітынг. На голым полі. Бо абсалютна вот мы абмяркоўвалі, была небяспека. Калі б у лес мы зайшлі, у Курапацкі, то з намі маглі б зрабіць тое, што з тымі, хто там ляжыць. Бо потым інфармацыю такую мы атрымалі. Лявон, некалькі разоў вы сказалі «мудрае рашэнне, мудрае рашэнне». Я мушу задаць вам гэта пытанне, ну а калі Зянон Пазняк прыедзе сюды, каб вот узначаліць гэтае шэсце Курапаты? Зянон Пазняк прыедзе, тады, вот, вы правільна сказалі, мудры чалавек. Тады, калі не будзе непасрэднай, самай вот гэтай вот вялікай небяспекі, якая сёння ёсць. Я быў тым чалавекам, які ўпершыню агучыў, гэта было проста 12 гадоў пасля таго, як я атрымаў інфармацыю пра план забойства Пазняка. Не сакрэт. Гэты план мы атрымалі ад палкоўніка КДБ. То есть і там былі людзі, ну, праўду ён сказаў, бо калі гэта здарыцца, нам, как прыпішацца. І сказаў, што гэта план створана спецпадраздзяленне на чале з Шэйманам, што. Такія дэталі плана. Прабачце, час нагадаю, гэта 96 год. 95 год. Это был конец 95 года. Так, а з'ехаў Пазняк у 96. 96-м. Ён яшчэ паўгода трымаў, пакуль ужо мы не атрымалі інфармацыю, што ўжо фактычна дадзены план на ліквідацыю. Толькі ў апошні момант. І у кнізе Галіны Пазняк «Беларусь у сэрцы» гэтыя ўспаміны мои ёсць. Шкада, што газета одна, которая друкавала эту книгу, не отважилась вот это мои ўспаміны надрукаваць. А што стала з тым палкоўнікам? А я не ведаю. Я адзінае, што я зрабіў, што я яго словы пераказаў праз 12 гадоў пасля таго, як это было сказано. То есть пасля таго, як я палічыў, што ўжо мінула небяспека для этого человека. Гэта рэальны чалавек? Да, это реальный человек. Я Вы больш з ім не бачыліся? Я бачыўся з ім. Перад тым, як ісці на сустрэчу, там выйшаў ён праз прадпрымальніка, якога я ведаў. То есть не наўпроставы. І ён пацвердзіў, сапраўды это чалавек такі-то, такі-то, як ёсць. І сапраўды вельмі сур'ёзная інфармацыя. І трэба, бо это ідзе гаворка пра жыццё чалавека, і вельмі это вот, то есть это, і я рызыкну на это пайсці. І не шкадую, бо тады, калі ў 95-м, 96-м годзе прыходзілася гаварыць, што вот, да, вот есть такая небяспека, все, люди не верили, пакуль у 99-м годзе не здарыліся вот это знікненне палітыкаў Захаранка, Ганчара, Красоўскага, потым Завадскага. Вот тады. Яшчэ была раптоўная смерць Геннадзя Карпенкі. Да. Загадкавая смерць. Загадкавая. Калі якраз, вот, ведаеце, вот я могу оценить так. Ну, Пазняк палітык ад Бога, а Карпенко, ну, ён, скажем, рос на вачах. І вот я бачыў момант, мы бачылі, што Карпенко уже, ну, стаў палітыкам. А плюс, ён же, ведаеце, акадэмік, доктар навук, то есть чалавек, які меў вельмі вялікую увагу у колах інтэлігенцыі навуковай. Ён наменклатуры, ён же быў мэрам Маладзечна. Наменклатуры, сярод вытворцаў, быў дырэктарам завода, то есть парашковай металургіі. То есть, калі ён уже это, і раптам здараецца такое, ну, мы ж ведаем некаторыя абставіны, это ў прэсе было, ягоная вот этой вот смерти, то, конечно, есть вельмі вялікае подозрение, что яго можна аднесці да ахвяраў тым ліку, ну, такіх як Ганчар, Захаранка, Красоўскі, Завадскі. Спадар Юрас, ну, вот хіба вы думаеце, што такое магчыма ў сённяшняй Беларусі паўтарэнне? Абсалютна. Абсалютна. Я просто, я таксама тое ўсё яшчэ ведаю. Можа, прыйдзе час, як тады я праз 12 гадоў сказаў інфармацыю таго, агучу для шырокіх, ну, скажем, для грамадства. Ну, можа, прыйдзе час, і мы тое ўсё яшчэ скажем. Но абсалютна вот такая ж, не, самае цікавае, што яна не зменшылася ні на йоту. 95-96 год, ці 99, калі это реально было уже до іншых людзей прыменена, вот такая небяспека сёння. Змаганне за Курапаты, это ёсць нейкая вось спроба спыніць такое развіццё падзей? Трэба просто ведаць перша прычыну, а чаму вот робіцца вот эта спроба ліквідаваць Курапаты? Да таму што это ідзе ў адным рэчышчы расійскай палітыкі ліквідацыі Беларусі. Курапаты — матэрыяльнае сведчанне рэалізацыі расійскай палітыкі вот акупацыйнай тут, на Беларусі. Это же такая страшная рэч, як Асвенцым, вот як мой калега казаў, і Бухенвальд. І тыя людзі, якія это рабілі, яны ў адрозненні ад злачынцаў, што рабілі ў Асвенцыме, вот, прадстаўнікоў гэтай нацыі, не пакаяліся. Больш таго, вы скажыце ім, што вы несете адказнасць, пакайцеся, да яны будут казаць: «А вы что, вы паглядзіце расійскі истеблишмент. Мы тут ни при чем». А кто при чем? Марсиане приехали, вот это зрабілі? Добра. Юрась, вы будзеце на мітынгу выступаць? Так. Будзеце ў тым ліку казаць? Я трошкі пра іншыя моманты хацеў сказаць, но, может быть, трошачку закрану вот эту пагрозу. Так, бо это не сказаць. Таго, наколькі это важна і патрэбна. Памяць заўсёды — гэта карані. Не будзе караней, не будзе будучыні. Гэта галоўнае. А калі не ведаць сваіх ахвяраў, якія былі, якія будуць, то не будзе і далей нічога. Калі меркаваць вот з тае колькасці людзей, якая зараз тут удзельнічае, так, то што людзям не цікава, не патрэбныя карані, ці ў нас іх няма, гэтых каранёў, ці дзе яны дзеліся, ці не будуць, што вы пра гэта думаеце? Ну, гэта вельмі складана, але ж, ну, 5-10 год. Але ўсё хвалямі. Вниз, уверх. Таму я думаю, што мы зараз ідзём уверх, і нас будзе больш. А ўсе па хатах сядзяць, нядзеля, чаму? У вас адносна гэта песімістычны настрой, ці ўсё ж такі? Не, аптымістычны. Вось дачка, і гэта не я яе, а она мяне. Гэта і есть аптымізм. Дзякуй вялікі, дзякуй. Просто. І вось зараз плакат «Дзякуй продкам за мову». Цікава было б пазнаёміцца з гэтым чалавекам. Чаму менавіта такі плакат, скажыце, калі ласка? Потому что я люблю беларускую мову. Ці, як вам падаецца, наколькі яна у нас зараз развітаецца, яна патрабуе дапамогі нашай? Як вам падаецца, у якім стане наша мова зараз? Безумоўна, у кепскім стане. І выбачаюсь, я не буду даваць каментары, не трэба мяне здымаць. Добра. Дзякуй вялікі, дзякуй за ўдзел. Дзякуй за ўдзел. Хай пока. Вельмі удзячны, ведаеце, гэтым людзям. Вы глядзіце, які настрой. На зеленый переходи, давай. Цывілізаванай будучыні для нашай дзяржавы, пакуль ёсць такія людзі. Вы разумееце, наколькі гэта добра, што ёсць. Если можно, на полминуты буквально. Чисто. Пошли, пошли, пошли. Мы з Груздзіловічам зноў пасябравалі. Дзякуй Радыё Свабодзе. Адзін, хто быў на судзе, Груздзіловіч. Яна не выпадкова набытая, так? Я тоже хотел спытаць. Я, мабыць, усё жыццё марыла такую куртку набыць, бо ў мяне быў сцяг бела-чырвона-белы, і ён на мітынгу мне паламалі міліцыянты, разумееце? А куртку выпадкова А куртку я в это лето только выпадкова у адпачынку была, вдруг привозят гэтую куртку, одну бачу, мой колер, я ж, это колькі каштуе? Аж 600 тысяч, боже, боже. Я говорю, ну только есть 500, ну добра, берите за 500. 600 тысяч — это ж вялікія грошы для вас, для пенсіянера, так? Я дома ўжо ў Мінску ўбачыла, я такая, ёсць, ну, другого колеру, яны 350 каштуюць. Але колькі, калі не сакрэт, можна ўдавіцца, якая ваша пенсія? Моя пенсия 2 миллиона 800. Стандартная. Стандартная сённяшняя пенсія, да. Ну, як вы жывяце на яе? Хапае, не хапае? Я вот нават зараз купила. Хожу в Уніяцкую царкву. Там была прэзентацыя кніжкі про 1580 96 по 1839 год. Уніяты, калі пакуль не Так, бачу скасаваў такое. цар гэтай. І я гэту кніжку як пачула, што яна будзе 700 тысяч каштаваць, узяла з сабой грошы і пашла на гэтую сустрэчу. А там уже не бачыш, што я такая упартая, так за 600 я яе купіла. Упартасць дапамагае, усё ж такі вам і куртку вы крыху танней набылі, А і подруга кнігу. моя кажа: «Як это ты такие грошы тратишь за такую пенсию? И ты это», я говорю: «А я гэтым живу». Вось вы зараз здесь, у Курапаты, ну, вы ж мне казалі, што вы збіраецеся ўсё-такі тут адпачыць, пад'ехаць, да? Но вы с собой взяли, па-першае, я бачу знічкі, да, вот это. Это что, знічка? Лопатка, так? Я рыхтавалася. І я кветкі взяли? І кветкі. Я пару год не мог, так хварэла, што не могла на гэтай Курапаты прыйсці шляхам. Я доеду и там чуть-чуть уже присяду. А в этом году я так рыхтавалася, что я уже три раза пролежала у госпитале для ветеранов войны и труда. Вот и у больнице месяц там лечила сердце и ставницу. И еще путевку на верасень взяла. То я гэты тры адпачынкі дапамаглі мне сёння вытрымаць гэты шлях. Спадарыня Святлана, а скажыце, калі ласка, а Курапаты для вас это нешта асабістае? То есть у вас сваякі, нехта пацярпеў ад рэпрэсій? Ці не? Як? Не, асабістых няма, чтобы я ведала, потому что про продкаў наших нам бацькі нічога не казалі. Это я потом вот, ну чаму не казалі? Это ж страшно. Але вось гэта беда вас закранула асабіста, так? Ну, конечно, потому что моя бабка была з нейкай багатай сям'і. І мать 10-го года старшая яе дочка, потом еще трое. Тут революция, трое детей все. И помирала она в 68 лет уже после войны, в той год, когда Сталин помер, жыўшы у хаце на земляном полу. И вот лёс такі, дзе, ну, этой бабки, якая у хороших умовах жила до революции, а пришлось помирать вот это. И мне это заўсёды цікавіла, як так могло так здарыцца. А хто вы па адукацыі, па прафесіі? Я хирургическая медсестра. Вы весь час, всё жыццё лячылі людзей. Ну, мама казала, профессия должна быть. Мама наставница, преподавала немецкую мову. І кажа, што вот только благородная праца у меня павінна быць. И медсестра – это самая благородная праца. А потом у меня были двое детей, с мужем развелась. Так я кажу: «Что ж это за благородная праца, якая не может себя покормить?» Писала, собирала подписи у поликлинике, чтобы нам добавили грошы. Это я можно сказать, что у пионерах змагалась. Я, конечно, увесь час Вось вы як чалавек, змагалася. да, вот вы як чалавек, які датычны ну, да здароўя грамадства, да? А што вы скажаце пра маральны стан здароўя нашага беларускага грамадства, вот сённяшняга? Не, грамадства, я вот пагляжу, не добрае грамадства, выдатнае. Ёсць на каго спадзявацца, ёсць. Вы добрую Я адзнаку ставіце ўсё ж такі, не так? турбуюся, не турбуюся. А тое, што дрэнь, на то дело у вечнасць. А вот такія шэсці, як гэта, ну, адказ нібыта відавочны, што так, гэта спрыяе маральнаму такому адраджэнню людзей. Но тым не менш, мы ж бачым, што не так шмат людзей ходзіць на такія акцыі. Вот сёння прыйшло тут 500 чалавек, можа. А это ж не в колькасці, это Не в колькасці. у духу. Дух мацнее ў колькасці. Нам туды. Зло организуется, и оно в великой колькасці, всего колькасці. А это не важно, потому что малая колькасць, але моцная духом, и она заўсёды пераможа. Дзякую, спадарыня Святлана, вам. Дзякую. Вы тут прыпынак, можа, вы тут спыніцеся і адпачнеце крыху? Можа, трошкі адпачну. Добра, мы тады рушым далей. Калі ласка, вы можаце пад'ехаць. Да пабачэння. Убачымся яшчэ ў Курапатах. Вырашыла далей пад'ехаць. Жыве Беларусь, мы з ёй. Добра. Гэты рух, гэтая падзея, Дзяды. Чынілася. Я, напэўна, прычому таму, што мне цікава і Валі. Яна ж яна выкарыстана Чаромка, гэта, дарэчы, адбывалася ўпершыню тады ў Беларусі, і я сам як журналіст назіраў гэта. Я ведаў людзей, якія пацярпелі тады ад Чаромхі. Пасля этого брутального разгону літаральна тысячы людзей пачалі далучацца ў Беларусі да дэмакратычнага руху. Такія арганізацыі, як Народны фронт, потым іншыя дэмакратычныя партыі, вельмі хутка пачалі расці, і ў выніку, вось это адзначаў Алесь Бяляцкі, што ў выніку ўжо ў 91 году сітуацыя зусім кардынальна змянілася, і таму вот эти змены, якія адбыліся ў Беларусі, яны не былі зусім не падрыхтаваныя. Але вось сказал Бяляцкі, Спадабаўся ёй спектакль, ён сказаў мне. Гаворыць, што это Читает вам верш. Зміцер Дашкевіч, прывітанне вам. Рады вас бачыць на этой акцыі. Вот я ўжо как-то казаў тут у рэпартажы, што склалася ў журналістаў такое ўражанне, што крыху падзяліліся улічныя акцыі паміж партыямі. Да? Некто БНФ, маладзёвыя арганізацыі, на Чарнобыльскі шлях традыцыйна выходзілі, значит, ЦХП БНФ нібыта так манаполізавала Дзяды. Сёння з задавальненнем мы бачым, што не, вот это не так, што і іншыя дэмакратычныя арганізацыі удзельнічаюць тут, прысутнічаюць лідары іх. Гэта так ці не? Што вы скажаце? Ну, я ўвогуле ніколі не назіраў за такой, ну, манапалізацыяй. Сапраўды, заяўнікам акцыі на Дзяды традыцыйна з'яўляецца кансерватыўна-хрысціянская партыя БНФ. Ну, калі ласка, дзякуй Богу, што людзі вот взяли эту частку працы. Мы вот, напрыклад, ну, працуем в Курапатах на Калацэі, мы бачым там прыгожыя жалезныя крыжы, там камяні, і яны робяць, ну, велізарную частку працы. І, ну, гэта выклікае толькі павагу, і Малады фронт, напрыклад, заўсёды ўдзельнічаў в гэтых шэсцях, мы не дзелім. І добра, што мы тут все збіраемся, розныя партыі, хаця там могуць быць нейкія рознагалоссі. Гэта наша агульны абавязак — захоўваць памяць пра невінна забітых, пра рэпрасаваных, таму што без памяці пра гэтыя падзеі, ну, не можа быць кроку наперад. Бог кажа: «Спыніцеся на шляхах вашых і агледзьцеся, дзе шлях добры, і ідзіце па яму». Для таго, каб знайсці добры шлях, трэба спыніцца, паглядзець на гісторыю. Прынесці пакаянне в грахах камунізма, за гэта адказны весь народ, всё грамадства. І рухацца далей, пакуль не адбудзецца этого пакаяння, не будзе ніякіх пераменаў. Зміцер, часто гучаць, ну, з'явіліся ўжо такія меркаванні, што Дзяды, на Курапаты трэба неяк мяняць форму гэтай акцыі, бо крыху яна ўжо такая занадта традыцыйная стала. Можа, вы падзяляеце эту думку, можа, у вас ёсць нейкія прапановы, як можна было б ну, зрабіць яе больш такой прыцягальнай для людзей? Ну, я не падзяляю эту думку. Ну, Дзяды маюць такое адценне як бы, ну, жалобного мерапрыемства. Мы узгадваем забітых людзей, мы сумуем па іх. Вот. Ну і што тут выдумляць? Мы ідзем, дэманструем сваю пазіцыю. Адзінае, што можна прыдумаць, это тым людзям, якія разважаюць пра это нейкія выдумкі, далучыцца і удзельнічаць, каб нас ішло тут не 500 тысяч, а 2000, а было 20 тысяч. Гэта будзе вот зусім іншы фармат. Так, слушна заўвага. Ну, дарэчы, я вот мушу сказаць, што вот учора праходзілі акцыі, дзядоўскія акцыі у Віцебску, у Магілёве, у Гомелі. Напрыклад, у Магілёве актывісты наведалі не толькі крыж, дзе расстралялі людзей, але таксама і магілы адраджэнцаў, тых, хто ўжо ў пачатку 90-х гадоў удзельнічаў у горадзе у адраджэнні, магілу спадара Голуба наведалі. Вот мне здаецца, это такая недрэнная рэч, калі ў гэты дзень можна згадваць не толькі тых, хто быў расстраляны, тых, хто спрычыніўся да Конечно, адраджэння. Всех, хто паклаў сваё жыццё дзеля перамены, дзеля Андрей. Добра, дзякую. Дзякую. Вось мы зараз опять мяняемся з Галінай Авакумчык. Калі ласка. Так, нагадаю, што вы глядзіце прамую трансляцыю з дня шэсця ў Курапаты да Дня памяці продкаў Дзяды. Для вас працуюць у эфіры Радыё Свабода працуюць Алег Груздзіловіч і Галіна Абакунчык. І я зараз працягваю наступны кавалак шэсця. Хачу колькі слоў вярнуцца да тае тэмы, якую распачала яшчэ колькі хвілінаў таму, пра тое, што памяць продкаў і памяць рэпрэсаваных продкаў шаноўваецца. Даследавалі нейкія звесткі пра тое, што адбывалася ў тыя жахлівыя 30-е гады. І прыйшлі да высновы, што сталінізм, сталінская рэпрэсіўная машына павінная ў смерці сотняў нашых землякоў, нашых беларусаў. Я зачитаю кароткую вытрымку вот з гэтага грамадскага трыбуналу, з высновы, зробленага грамадскім трыбуналам. У 1920-30-х годах паводле афіцыйных звестак былі рэпрэсаваны 600 тысяч чалавек. Паводле незалежных даследчыкаў 1 400 000 чалавек. Кожны восьмы жыхар Беларусі апынуўся за кратамі, кожны пяты дыскрымінаваны, пазбаўлены грамадзянскіх правоў. 500 тысяч чалавек. Зараз толькі дадам, што Курапаты — гэта толькі частка тых масавых пахаванняў, якія адбываліся па ўсёй Беларусі. Насамрэч, толькі ў Менску такіх месцаў вельмі шмат. Ёсць Лошыцкі яр, ёсць каля Ракаўскага прадмесця месца, ёсць парк Чалюскінцаў, ёсць Трасцянец. І гэта толькі ў Менску. А насамрэч па ўсёй Беларусі десяткі, сотні такіх месцаў масавых пахаванняў. Я спадзяюся, што мы зараз знойдзем апошнімі гадамі сталі шмат гаварыць пра тое, што у Віцебску адкрылі сваё месца масавых пахаванняў. Ну а пакуль што з намі тут ёсць на сувязі мастак Алексей Марачкін. Чалавек, які распачынаў гэтыя Дзяды яшчэ ў 1988 годзе, які гэтай журботнай дарогай праходзіць пэўна кожны год, праўда? Ну так, амаль кожны год. Часам бывае, калі мяне няма ў Беларусі, а так я праходжу гэтую тэрыторыю, гэтую адлегласць, таму што памятаю гэты 88 год ужо мінулага стагоддзя, тады, калі была арыштавана вся моя сям'я, і многія тады ўпершыню, так сказаць, адчулі пах чаромхі. Вот. Ну, а сёння добрае надвор'е, і людзей так даволі шмат сабралася. Мы ідзем, каб далучыцца да святога месца, да сакральнага месца, дзе пахаваны расстраляныя людзі за нішто, дзе ахвяры сталінскіх рэпрэсій пакояцца в этом Курапатском лесе. И поэтому сегодня такі як бы жалобны дзень і дзень успамінаў, каб аддаць павагу тым, хто загінуў. Ну, акрамя ўсяго, я хачу сказаць, паколькі вы сёння ідзе прамая перадача, мы в этом месяцы, здаецца, 13 14 числа у Палаце мастацтва рыхтуем такую дакументальную выставу. Хто гэта мы? Гэта грамадская арганізацыя, таксама творчая суполка «Пагоня», вось актывісты. Выстава будет называться «Праўда пра Курапаты». Вот, там будуць і фотадакументы, будуць творы мастацтва. Вот, так што сёння ёсць пра што гаварыць. І сёння гэта асаблівы такі, ну, дзень і ўспамінаў, а самае галоўнае, гэта Курапаты. Для кожнага чалавека гэта такое сакральнае месца. Па гэтым месцу вызначаецца люд наш, кожны чалавек, яго вартасць. Я б дадала да таго, што вы сказалі адносна выставы. Я ведаю, што гэта рыхтуе такая грамадская ініцыятыва, як «Эксперт у абарону Курапатаў». Так, Я ведаю, што таксама не так даўно яны адзначылі, зрабілі пазнакі дарогі смерці, так званай дарогі смерці Курапатаў. Так? Да, я был на этом месте, это актывісты, ачольваў Марат Гаравы. Вот, это важно, фактычна, тыя, хто, як кажуць, каму гэта баліць, і тыя, хто займаліся Курапатамі, хто ведалі, што была дарога смерці, але зараз тапаграфічна ўжо вызначылі гэты шлях. І нам трэба старацца неяк, каб нейкі зрабіць мемарыял, каб абазначыць гэтую дарогу, каб ніхто, ніякі не бульбашхол, ніякія, так сказаць, это бізнесоўцы, манкурты, вот, не маглі там нешта забудаваць і зрабіць, вот, каб гэтая дарога засталася ў памяці людзей і каб такое не паўтарылася. Як вам падаецца, наколькі магчыма это сіламі грамадскасці? Як вядома, на сёння дзяржава не прымае ўдзелу вот в гэтых высілках, каб замацаваць у межах мемарыяльнага комплексу тую ж дарогу смерці. Ці нейкія іншыя акцыі? Я думаю, все-таки это магчыма. Нават па сённяшняму вот дню, колькі народу сабралася, вот, это все-таки не горсточка, а тыя актывісты, которые уже зараз за 60, за 70 гадоў, магчыма, і не прыйшлі. Але гэта магчыма. Я думаю, что все стане на месца. Дзякую. Дзякую. Да, дзякую. Працягваем нашу Ружовы акуляры, я ўсе бачу, як. Можно шагу добавить. Мы нашли. Што, працуеце без выхадных? А што? Ну, і так. Шанаванне за Адзін з такіх людзей — гэта Павел Севярынец, старшыня, адзін са старшыняў Беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Павел, я ведаю, што вы, як говорится, непасрэдна бераце ўдзел у тым, каб гэтае месца Курапаты, куды мы сёння ідзем, каб яно было належным чынам ушанаванае, каб яно было захаванае, каб засталося для будучыні. Я так разумею. Думаю, што кожны свядомы беларус, які мае магчымасць на Дзяды, перад Дзядамі, павінен заглядаць святыя месцы, магілы. Гэта абавязак. Я ведаю, што Беларуская хрысціянская дэмакратыя ужо прымала і, пэўна, яшчэ будзе прымаць удзел у тым, каб мемарыялізаваць гэта месца, так? Ну так. Талокі, мы працуем скажем так, з таго боку, дзе найбольш зарасло кустоўем. Вось з боку горада там багата смецця. І мы, маладафронтаўцы, і сябры кансерватыўна-хрысціянскай партыі. Усе разам. Я думаю, што Курапаты — это добры прыклад месца, дзе все беларусы яднаюцца. Нас яднае Курапацкі крыж. Ён для нас пачатак сістэмы каардынатаў. І вось да яго ўвесь час вяртаемся. Нацыянальны рух адрадзіўся ў 80-е гады, в канцы 80-х там. І мы пастаянна звяраем, скажем так, гэты рух з вось гэтым пачаткам каардынатаў. Як вам падаецца, наколькі вядомае гэтае месца сёння для грамадзян, для жыхароў Менска, для жыхароў Беларусі? Ці дастаткова інфармацыі пра тое, што такое Курапаты ўвогуле? І як пашырыць інфармацыю? Ці варта пашырыць или не? Многія людзі ведаюць, што нешта такое ёсць. Хтосьці пасля з'яўлення народнага мемарыялу ўжо можа прыехаць туды, напрыклад, раз на год. Хтосьці ставіць там крыж. Гэта павольна ідзе, але гэты працэс ідзе. Мы ў свой час рабілі такую рэч, абыходзілі Зялёны Луг 7, мікрараён, каля якога размешчаны Курапаты, разносілі ўлёткі па хатах, проста і запрашалі людзей на талокі. У выніку некалькі жыхароў таго раёну далучылася да БХД і дагэтуль прымаюць удзел у талоках, у парадку Курапаты. Дзякуй, Павел. Папярэдзілі пытанне. Я хацела якраз перапытаць вас, што вы рабілі для таго, каб ушанаваць, не толькі ушанаваць, але захаваць гэтае месца, мемарыялізаваць яго? Як вам падаецца, якія меры можна прыняць в гэтым сэнсе? Думаю, найперш трэба скаардынаваць працу тых, хто ўжо займаецца Курапатамі і мемарыялізацыяй па ўсёй Беларусі, бо мы ведаем, што маленькіх Курапат па Беларусі вельмі багата. Это сотні месцаў, дзе страчаныя невінныя людзі. Было б вельмі добра, канешне, у адзін з такіх перыядаў на Дзяды правесці вялікую кампанію па горадзе Менску, запрасіць людзей на такую агульнагарадскую талаку, каб гэта была не проста справа некалькіх партыяў, рухаў ці груп, а каб гэта была агульнанародная справа. Думаю, што гэта трэба рабіць. Бо калі мы не адчуем сябе народам, мы не адчуем сябе нацыяй, мы не зможам змяніцца. Чалавек, які не памятае сябе, у сумятні, у афекце, у забыцці, ён не мае шансу змяніцца. Толькі той, хто адчувае, кім ён ёсць, мае свядомасць, толькі такі чалавек і толькі такое грамадства можа мяняцца дарогу. Дзякуй вялікі, Павел. Тым часам мы працягваем шэсце. І зараз я перадаю Валеру Васіловічу, які таксама ўжо гатовы размаўляць з маладым чалавекам. Дзякуй, Галіна. Мы працягваем наш рэпартаж з шэсця, Курапацкага шэсця. Мы набліжаемся вось ужо да Нацыянальнай бібліятэкі. Тут у калоне я пазнаёміўся з маладым чалавекам, які нясе партрэт вядомага рэпрэсаванага рускага паэта Тодара Кляшторнага. Дачка Тодара Кляшторнага, Мая Кляшторная, вельмі шмат зрабіла для ушанавання памяці ахвяраў у Курапатах. На жаль, яе сёння няма тут у калоне, але яна фактычна от дзесяцігоддзі ішла заўсёды ў гэтай калоне. Без яе уявіць калону курапацкую было немагчыма. Ну от з'явіліся іншыя людзі, якія падтрымалі тое, што яна робіць, і тое, што яна працягвае рабіць. Вось сярод іх малады чалавек Арцём Цімур. Прабачце, Цімур. Цімур Буйко, студэнт. Цімур Буйко, ён студэнт Беларускага дзяржаўнага універсітэта факультэта філалогіі. Так, і вось ён сказаў, што не проста ён ведае, хто такі Тодар Кляшторны, ён можа прадекламаваць ягоныя вершы. Это так? Можа, мы устроим такое вот импровизованное чтение? Можа, што вам памятаецца найлепшага? Ну, насамрэч шмат улюбёных вершаў Кляшторнага, таму што Кляшторны вельмі высокі лірык, на маю думку, і мне ён тым блізкі вельмі. Напрыклад, магу працытаваць такі верш. Ну, урывок, конечно. Прадае дым у залатую гладзь понад прасторамі бярозавая просень. Ружовы дзень спусціўся падрамаць за верхавінамі смалістых сосень. Мядовы водар кружыць галаву, у цішыні задумаліся далі. Прамонкі белыя аснежылі траву і ў туманах салодка задрамалі. Родны край, саломенныя хаты, люблю прастору, казачную муць. Іду адзін, а тысячы крылатых мне пра любоў адвечную пяюць. Шаноўнае спадарства, калі ласка. Знімається просто. В складе Советского Союза, которого повысылали туда, в Казахстан. Трэба яго знайсці. А? Дзяржаўная палітыка мусіць быць скіраваная ў той бок, каб кампенсаваць і зрабіць так, каб людзі прасцей даведваліся. У нас усё гэта робіцца толькі на грамадскім узроўні, а дзяржава відавочна замоўчвае тыя рэпрэсіі, якія ўпалі на плечы беларускага народу. Нагадаю, гэта Алесь Лагвінец, Рух за свабоду, які бярэ ўдзел у курапацкім шэсці ўжо шмат разоў. І толькі што ён распавёў пра свайго прадзеда, рэпрэсаванага, які памёр пад Котласам. А я яму расказваў пра свайго дзеда Кірыла Маркаўца, які таксама быў расстраляны у выніку рэпрэсій у 39 годзе. Пра яго вядома толькі тое, што ён быў расстраляны ў Бабруйскай крэпасці і некалькі гадоў таму са сваякамі, яшчэ была жыва мая маці, мы зрабілі невялічкі помнік яму, адвезлі на месца, дзе пахавана яго жонка. Гэта ў Акцябрскім раёне. І там вось как бы такую сімвалічную месца такое зрабілі, ягонае пахаванне. Хаця дакладна нам невядома, і дакладна нікому, большасці людзей невядома пра тое, дзе пахаваны сваякі. Я ўжо расказваў пра тое, што ў Курапатах шмат крыжоў. Дакладна ў Курапатах, але каб Курапаты — гэта сапраўды гэта нацыянальны мемарыал. І калі там згадваецца прозвішча, значыць, гэта людзі пацярпелі. Бальшавіцкая ўлада рабіла ўсё, каб схаваць свае злачынствы, і відавочна вельмі складана паіменна назваць усіх тых, хто быў расстраляны ў Курапатах. Па дадзеных гісторыкаў, гэта недзе больш за 50 тысяч Кажуць, ад 50 да 300 тысяч. Таму тут Так, вось вы ў гэта лічбу верыце, так? Так. Ну, тут пытанне ў тым, што сапраўды мусіла б быць адпаведная дзяржаўная палітыка, і тут зразумела, што з прыходам да ўлады Лукашэнкі злачынствы ў Курапатах усё больш і больш замоўчваюцца, і часам на дзяржаўнай тэлевізіі можна пабачыць праграмы, дзе паўтараюцца казкі пра тое, што, маўляў, гэта немцы расстрэльвалі. Магу дадаць да слоў Алеся Лавінца тое, што у 1994 годзе, дакладна пасля таго, як прыйшоў да ўлады Аляксандр Лукашэнка, самі Дзяды, вось сённяшні дзень, ён быў святочным, так, ён быў, ну, выходным, не святочным, выходным. Вот этот выходны быў адменены. Так, это, конечно же, ўжо такі удар па этой каштоўнасці нацыянальнай памяці, якая тады такі паўстала, пачала развівацца і мусіла стаць агульнай нацыянальнай. Пионер, это будет по школе залипали. Не, ранее ходили. Рэгулярна збіраюцца на гэта. Я ведаю, гэта будзе пехотна. Зараз пачнецца тренінг. Конечно, наша грамадства, на вялікі жаль, падзеленае, але беларусам ёсць чым ганарыцца і ёсць таксама не варта казаць, што у нас цалкам якія адсутнасць показваюць, што Так, безумоўна, вось мы калі прыйдзем у Курапаты, мы бачым хоць ну, буквальна гадзінкі, гэты працэс працягваецца. Бо актывісты БНФ, я вот ведаю, рэгулярна ўсталёўваюць крыжы, праводзяць там. Суботнікі не яны прыбіралі тэрыторыю, да іх далучаюцца актывісты іншых арганізацый, апошнім часам, апошнія гады вельмі актыўныя актывісты такой суполкі «Ініцыятывы за волю». Таксама яны там праводзяць мерапрыемствы рэгулярна. І дзякуючы іх намаганням Курапаты сапраўды выглядае як ну, народны мемарыал. Бо это крыжы вакол Курапатаў, як своеасаблівая такая агароджа. Па-першае, гэта і такі вонкавы напамін пра тыя падзеі, пра гэтае месца. Па-другое, то яны маюць такую, ну, фізічную нейкую патрэбу, да? Яны перашкаджаюць людзям, напамінаюць, што тут нельга нешта рабіць дрэннае. Хаця працягваюцца такія, мы рэгулярна, журналісты, пішам пра тое, што в Курапатах апаганілі там адно месца, зламалі адзін крыж, там усё, што адбылося, нейкія праводзяць вечарынкі, там пікнікі в этом месте. Так, бывае ж такое. Завоевникам костров над моим плечом взлетает бел-червоно-белый стяг. Наш стяг, наш родный любый стяг, ён бел-червоно-белый, ён бел-червоно-белый. Наш стяг, наш родный любый стяг, ён бел-червоно-белый, ён бел-червоно-белый. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Зараз што арганізатараў, ну, тут больш за 1000 чалавек. Гэта для ўсіх падзей. Можа, не самая вялікая лічба. Арганізатары замаўлялі. 5000 удзельнікаў, но тым не менш гэта не купка людзей, якія проста дэманструюць сваю палітычную актыўнасць. Мы набліжаемся да 2 года жил. Ну, тут придем всех моих семья, своих друзей, в основном, ну, либо бандиты. Тэрыторыі улады, гэта той чалавек, які мае юрыдычную, ну, падкаванасць, і той чалавек, якога дзяржава Осудили. Ну, скажем так, это у меня был прием. А это входит в чем хочешь. Але той клуб, где А, это то, что ты постил там. Так. Трупы. Ага. Это правда. Інтэрнэт-крама, торговать, якбы так, пакрысе наладжу такія стасункі, як ось там з Києві, як у Вільню. Таму што парку саме пачытаю трошкі, але проста з ростам пачынаеш разумець, што грошы зарабляць таксама трэба. Конечно. Жить-то хочется, Да. больше-меньше. Не поверишь, хочется не только жить, але хочется жить, как на хлеб хотя бы. Ну, ты нормально спасибо. Я лепш. А тут, ведаеш, я табе скажу так, што працэс рухаецца, якбы, галоўнае не стаяць на месцы, галоўнае, ведаеш, якбы, як мяне ціста вучылі, што можа быць там чалавек і час, але галоўнае, ён быў прафесіянал. Вось тут тое самае. Фактычна, У эфіры Радыё Свабода працягваем трансляцыю з штогадовага шэсця з нагоды Дня памяці продкаў Дзяды. Зараз мы ідзем ужо на пачатку калоны. Калона рушыцца сваім маршрутам вызначаным. Пакуль што ўсё праходзіць спакойна, без ніякіх інцыдэнтаў, бо ў розныя гады гэта здараецца па-рознаму. Гэтым разам усё ідзе спакойна. Не так шмат у калоне людзей, палітыкаў. Не так шмат вядомых палітыкаў. Таму, конечно, будзем гаварыць зараз і з маладымі людзьмі, што для іх гэтае шэсце, што для іх гэта працэсія. Ну, але перш чым от даць слова майму маладому суразмоўцу, які побач тут, я бы ўсё ж такі хацела пагаварыць з прадстаўніком сталага пакалення, вядомым палітыкам Людмілай Гразновай, якая зараз таксама побач са мной. І хацела б яе меркаванне адносна вот удзелу палітычнай апазіцыйнай эліты, што не так шмат людзей. Вы што думаеце пра гэта? Гэта нейкі знак, гэта мае значэнне, не мае значэння? Чаму ўрэшце вы самі? Почему не так много политиков? Может быть, это у них спросить, но я думаю, что происходит переформатирование. И люди пока еще не могут точно сориентироваться, в какое направление им идти, либо дальше продолжать прежними методами, такими радикальными, бороться против властей, либо все-таки находить более приемлемые, спокойные варианты для того, чтобы лагодно выражать общие проблемы и даже иногда идти на диалог с властями. Вот пока эта мысль еще не всем стала понятным, и происходит, наверное, переосмысление этого. Но вы якую? Я уже давно померковная и понимаю, что нам нужно Находить порозумение и друг с другом, в первую очередь, и порозумение с уладамі, потому что как бы вот эти партизанские наши времена, они время от времени повторяются. И если сосед рядом приходит в некое смятение, мягко говоря, может, помешательство, то ну, надо найти способ обороны и сохранения себя, и в то же время способ, как с ним вести отношения, стасункі. Гэта калі гаварыць так, гэта калі гаварыць так, геополитические. Так, у нашым, скажам, такой нейкай грамадзянскай супольнасці. Ну, а на вашу думку, от як можна ладзіць паразуменне з уладамі? На палітычным узроўні, на ўзроўні грамадства, ну от з тымі ж Курапатамі. Калі грамадскасць бароніць Курапаты, шануе, з боку уладаў была заяўка 25 гадоў таму. Тое, што да, гатовыя шанаваць, мемарыялізаваць, але Ну, нічога не зрушылася. Может быть, и зрушится. Может быть, находить такие хрупкие точки соприкосновения, где у нас общие одинаковые взгляды, на что мы уже созрели и понимаем, что это важно для всех. Понятно, что это культура, в первую очередь, и белорусская культура в европейском таком вот контексте, что это язык, что это образование, что это государственные институции. Грамадства, я так разумею, з боку грамадства гэта разуменне ёсць, з боку ўладаў. И с боку ўлады мы видим, что тоже начинает посылаться такие знаки, когда власть и приглашает к себе белорусских писателей, когда нас слушает независимых журналистов, и когда власть говорит в общем-то, о языке как о национальном достоянии. А может быть, власть не всегда говорит это очень красивым дипломатичным языком, но тем не менее по абавязковаму, но она все-таки доходит до понимания таких высоких вещей, ну, ценностей. Поэтому, ну, время такое, нам нужно находить обязательно порозумение. Я думаю, что мы найдем. Дзякую, Святлана Людміла. Тут са мной гаворыць чалавек, які нясе плакат з надпісам «Дзяды», так? Як я разумею, вы чуеце нашу гаворку, вы не зусім згодныя, так? З чым не згодныя, скажыце, будзь ласка? Мне падаецца, што пра паразуменне можна было казаць, калі ўлада была, ну, 5 год. То есть мы не ведалі гэтых людзей, мы чакалі рэформу. Тут жа зразумела, што в прынцыпе гэты рэжым не здатны да ніякіх размоваў, ён здатны толькі для нейкай гандлю, ён разумее толькі сілу, мову санкцый. На жаль, не памятаю, хто сказаў, але, ну, даволі знакаміты чалавек, што Лукашэнка проста ён яму увесь час абставіны ствараюць вельмі, ну, яму спрыяюць. Але гэта зусім не кажуць пра тое, што чалавек згодны да нейкіх перамоваў. То, што ён паварочваецца ўвесь час перад выбарамі да Еўропы, там, да грамадскасці, ну, гэта настолькі ўжо колькі разоў паўтаралася, што гэта трэба мець памяць як у рыбкі, каб спадзявацца, што, ну, тут зараз ён зробіць нейкія рэформы. Это як, памятаеце, у Расіі пра Медведзева ўсе казалі, што калі ён стаў прэзідэнтам, што, ну, вось зараз пачнецца лібералізацыя. Таму чарговы Пуцін нумар 2, нумар 3 увесь час чакаюць нейкіх ад яго зрухаў. Калі казаць пра тое, што таксама казалі пра беларускую культуру, то што дзяржава паварочваецца да яе нейкім там тварам, я не ведаю, што гэта за твар такі, таму што яны могуць рабіць крок насустрач і тры крокі назад. Нагадвае такі расійскі фільм. Падаецца, яшчэ Абдулаў здымаўся, пра дракона, які ўвесь час змяняў свой твар. І ў пэўных абставінах ён маску апранаў адну, пасля другую, пасля трэцюю. То есть калі гэтаму рэжыму ў нейкі момант выгодна стварыць выгляд такога рэжыму, які за незалежнасць, яны, безумоўна, апранаюць гэтую маску. Але сутнасць іх цалкам антынацыянальная, антыбеларуская, таму я лічу, это наіўна спадзявацца на нейкія змены. Такіх зменаў не будзе. Вашы спадзяванні? На што вы складаеце вашы спадзяванні? З чым вы звязваеце найлепш? Я лічу, што проста кожны чалавек, ён павінен у першую чаргу адказваць перад сабой, перад сваім сумленнем. Рабіць сваю справу добра, гэта быць добрым прафесіяналам у сваёй галіне. Гэта ствараць добрую сям'ю, гэта шанаваць сваіх продкаў, сваю культуру і мову, ствараць свой асяродак вакол сябе. Дзякуй вялікі. Можна сказаць, праграмны дакумент. Так? Ну, не ведаю. Калі гэта будзе праграмны дакумент для кожнага беларуса, то тады сапраўды наступяць змены, а так. Дзякуй вялікі. Малады чалавек, так. Добры дзень. Наколькі вот я зразумела, што ў вас таксама нейкія меркаванні адносна таго, што як будаваць нашу будучыню. Ну, конечно, ад маладога чалавека, як вы, так, як бы, нейкіх праграмных там тэзісаў чакаць, можа, не варта. Але вот усё ж такі, як вы бачыце тое, што сёння адбываецца? Што вы можаце сказаць па вашай моладзі, па вашых калегах, сябрах, як яны настроены, на што? Я магу сказаць, што, па-першае, сярод маладзёнаў зараз ідуць пэўныя зрухі ў бок нацыянальнага усведамлення. Яны праз сімволіку, праз пагоню, праз сцяг, яны набліжаюцца да Беларусі, і яны ўжо не будуць як бы біць цябе толькі за тое, што ты з імі размаўляеш па-беларуску. Яны будуць хутчэй з павагай адносіцца да тваёй пазіцыі, і яны будуць урэшце рэшт таксама, ці яны, ці іх дзеці, яны прыйдуць да гэтага. Зрухі ёсць. І моладзь зараз, яна вельмі, канешне, розная, але я падкрэсліваю, што вось гэта сімволіка, яна, вось гэтыя акцыі, пагоня побач і так далее, яны настолькі наблізілі да моладзі разуменне, што мы беларусы, яны настолькі пераканалі іх, што наша будучыня не пад імперскімі сцягамі, а пад нашымі бел-чырвона-белымі і пад нашай пагоняй, што я лічу, што можна нават аптымістычна глядзець. Хотя хотелось бы, конечно, А як вам падаецца, як шмат такіх людзей, пра якіх вы зараз гаворыце? Ну, мне падаецца, што іх, конечно, не так шмат, як хацелось бы. Але ж я думаю, што разуменне беларускасці сярод моладзі, яно, ну, просто зараз такія шырокія колы аб'ядноўвае і такіх розных Здорово. Такіх як бы рознаадукаваных і людзей, якія знаходзяцца на розных ступенях, там ад рабочага да маладога навукоўца. Мне кажется, што ўжо шмат хто з іх разумее, у чым наша адрозненне ад Расіі. Ну і ад Польшчы таксама, і ад іншых, нашу, ну, ідэнтычнасць. Яны разумеюць і ўспрымаюць яе праз нашу сімволіку. Гэта добра. Я думаю, што наступны крок — гэта мова. Мова. І, конечно, калі мы наблізімся да мовы, то толькі тады мы будзем нацыяй у такім класічным значэнні. Гэта зразумела. Як гэта можна зрабіць? Як гэта можна зрабіць? Я думаю, што тут трэба засяродзіцца на нейкіх панадпалітычных чынніках. Гэта, конечно, культура, гэта, конечно, гісторыя. І чым больш мы будзем яе асвятляць, прапагандаваць, чым больш мы будзем яе прыносіць у маладзёжныя, там, я не ведаю, каткі, маладзёжныя тусоўкі, тым больш шансаў, што яно не тое, што паратуецца, што яно новым квеценем зацвіце. Ці ёсць такія энтузіясты? У свой час, у мой час, скажам так, гэта былі нейкія самвыдатаўская літаратура, нейкія там брашуркі былі. Зараз гэта як пашыраецца? Ну, І ці ёсць такія энтузіясты, якія гатовыя працаваць на гэта? Ну, вы паглядзіце, што, для прыкладу, зараз робіць той же Міхалок са сваёй камандай Брута. Вы згадаеце, што гэта насамрэч вельмі папулярны гурт на постсавецкіх прасторах і што іх сімволіка — гэта крыж Ефрасінні Полацкай. Няўжо гэтага недастаткова, каб зразумець, што шмат што зроблена, што там ягоная песня там «Родны край» ці «Не быць скотам» сталі абсалютнымі хітамі і для рускамоўных, для беларускамоўных, і для украінскамоўных людзей? Я лічу, што наш шанец выратавацца толькі праз культуру. Не палітычныя лозунгі, не палітычныя партыі, не палітычнае згуртаванне, а менавіта культурныя, якія будуць абапірацца, безумоўна, на нашай гістарычнай карані. Шансы ёсць. Шансы ёсць, просто трэба знаходзіць шляхі да нашых людзей. А яны ўжо сталі ўспрымаць Беларусь і беларускае. Жыве Беларусь! Жыве вечна! Дзякуй вялікі. Тым часам мы працягваем наша шэсце. Ідзём паўз шэрагі гандлёвыя, шэрагі, дзе людзі прадаюць гародніну, садавіну. Звычайны дзень, звычайны дзень. Хацелася б, конечно, Пацікавіцца ў тых людзей. На жаль, прыйшлі, не мае шансу перагаварыць з людзьмі, што яны думаюць пра тое, што вот яны зараз бачаць. Ці ведаюць яны пра нашыя Дзяды, пра Курапаты. Як мы тут шмат што гаварылі пра сёння пра гэта гаварылі, што шмат зроблена, каб замоўчаць, значна менш, каб пашырыць праўду пра Курапаты, пра тыя часы жахлівыя, якія адбываліся ў нашым грамадстве. Тым не менш, вот, таксама ідучы паўз дарогу, бачу маладых людзей, якія уважліва сочаць за імі, за тым, што адбываецца. Уласнага назірання, Жыве! уласных ну, памятак, Жыве! што ли, пра гэтыя шэсці, я бачу, што сапраўды стаўленне людзей мяняецца. Як вот толькі што зараз са мной размаўляў малады чалавек, людзі яшчэ не гатовыя да Героям слава! Што тычыцца цяперашняга моманту, ну, праводзіцца спецыяльная, так скажем, супрацьдзеянне з боку ўлады, гэта па-першае. Гэта паказальны ціск на тых пасіянарных людзей, якія маглі б тут удзельнічаць. Ну, напрыклад, я маю на ўвазе футбольных заўзятараў. Вось, гэта агульна вядома, што на іх ціск існуе з боку ўладаў, ціск з боку спецслужбаў. Другое, тое, што ёсць шмат такіх правакацый, ну, з боку кіруючых палітычных сіл, а таксама з боку суседняй дзяржавы адпаведнай, вось, якія, так скажем, ствараюць такое разнадумства ў шэрагах беларускай апазіцыі. Дзякуй. І я вельмі ўсцешаны тым, што мне пашчасціла быць знаёмым з Маяй Тодараўнай і з Таццянай Тодараўнай, якая ўжо, на жаль, в гэтым свеце. Але я вельмі зычу Маі Тодараўне моцнага здароўя. Няхай яна зараз натхняе нас сваёй асобай, сваёй дзейнасцю і будзе з намі ў гэты момант у думках. Так, Арцём, я далучаюся да вас, бо добра, я таксама ведаю. І вось сапраўды сёння не хапае такого чалавека, як яна, тут у галаве калёны. Ну, умоўна, у думках яна з намі. Так. Скажыце, калі ласка, што вам вядома пра тое, як Тодар Кляшторны і іншыя літаратары аказаліся вот тады ў засценках НКВД? На жаль, я мала што ведаю, але вось зноў-такі з расповедаў дачкі паэта Таццяны Тодараўны, яна расказвала вось менавіта эпізод, калі нечакана ўвайшлі чэкісты ў кватэру паэта. Ён у гэты час працаваў за сталом. Вось. Яна расказвала, што у яго быў пісьмовы стол, над сталом палічкі, стол ля акна. Вось ён спакойна працаваў, і раптам увайшлі вось менавіта чэкісты і арыштавалі яго гвалтоўна і зусім нечакана. Вось. І расказвала, што толькі аднойчы яна змагла ўбачыць бацьку ўжо менавіта ў засценку. І яна сказала, што амаль не пазнала яго. Она тады была вельмі маленькая і падумала, што гэта, мабыць, нейкі чужы чалавек, незнаёмы. Вось, настолькі сістэма можа мяняць людзей. И там меня один. У нас на філфаку ці вывучаюць гэтых рэпрэсаваных паэтаў? Так, конечно, вывучаюць, мабыць, не так глыбока, як хацелася б, але тым не менш яны не застаюцца поза увагай. Але гэта ў праграме філфаку, так, і ў літаратурным такім рэчышчы. А ў гістарычным, вось вы калі вучыліся ў школе, ці ў праграмах школьных па гісторыі Беларусі вы сустракалі гэты раздзел, гэтую старонку ці цэлы там кавалак, прысвечаны рэпрэсіям? Пэўна, кавалак быў, але, мабыць, не такі значны і не такі аб'ёмны, зноў такі. Былі асобныя згадкі, так што падчас рэпрэсій пацярпела шмат беларускай інтэлігенцыі, але удакладненняў і дэталяў там я не сустракаў. Менавіта інтэлігенцыя, сказала, так? Так, інтэлігенцыі, дзеячоў культуры, навукі. Вось я нядаўна якраз чытаў выказванні гісторыка, вядомага спецыяліста па рэпрэсіям Ігара Кузняцова, які казаў, што ў Беларусі больш пацярпела простых сялянаў, рабочых, не толькі інтэлігентаў. То есть гэта было масавае знішчэнне людзей, а зусім не нейкая кампанія супраць нацыянальных дэмакратаў ці іншых, да, нацыяналістаў. Зразумела, конечно. Гэта так, да, вы думаеце? Конечно, я згодны. Скажыце, калі ласка, яшчэ такую рэч. Вот мы ідзём зараз на Курапаты, а ведь там няма, дагэтуль няма дзяржаўнага помніка, які б ушаноўваў памяць вось тых соцень тысяч беларусаў, якія загінулі падчас гэтых рэпрэсій. Чаму, на вашу думку? І ці патрэбна гэта? Можа, сапраўды не варта варушыць гэта? Конечно, абавязкова патрэбна. На кожным такім месцы, дзе адбываліся падобныя забойствы, абавязкова трэба усталяваць помнік. Для будучых пакаленняў, прынамсі. Колькі вам гадоў? Мне 20. Ці былі вы дзе у іншым месцы, в іншай краіне, в іншым горадзе, дзе ёсць такі помнік? На жаль, я не ведаю такіх месцаў. Ну, мне асабіста не быў там, але таму не магу казаць. У Маскве вы былі? У Маскве не, на жаль. Там вот у Маскве ёсць такі Салавецкі камень для плошчы Дзяржынскага было. Вось, і да гэтага камня таксама падыходзяць людзі, якія памінаюць рэпрэсаваных. Но цікава, што нават у Маскве ёсць дзень, прызначаны для памінавення ахвяраў рэпрэсій. У Беларусі такога дня, дзяржаўнага дня, дагэтуль няма. Як вы думаеце, гэта трэба ці не? Абавязкова патрэбна, конечно. Гэта важна, не толькі для цяперашняга пакалення. Галоўнае, каб мы усведамлялі сябе у тым рэчышчы беларускім на зямлі, якая нам дадзена спрадвеку, і ведалі дакладна сваё месца ў гісторыі, сваё месца ў свеце. І ганарыліся тым, што мы беларусы. Я думаю, можна не Патрабаванне працягваецца шэсце. Поспехаў вам. На якім вы курсе? Ну, поспехаў вам. Мы працягваем з Курапацкага шэсця. Дарэчы, вось мы вярнуліся на Массово Лукашенко и прочее. Ти прабач, ти прийми свого сина, та тебе я умерти дозволь. Все лятуки, лятуки, ой, далеко грязь, стороной летушской погони, не разбить, не спынить, не стримать. Стороной литовской погони, не разбить, Не стрыі, не стрымай. 90 гадоў. І афіцыйна яна ніяк не карыставалася, але гісторыкі яе падвяргаюць сумненню, найперш таму, што гаворка там ішла пра рэпрэсаваных па артыкуле супраць савецкай улады. Дзеянні супраць савецкай улады. Але вось гісторыкі кажуць пра шмат іншых катэгорыяў, якія таксама пацярпелі. Прыкладам, некалькі дзесяткаў, нават сотен тысяч чалавек было з Беларусі выселеныя па розных прычынах, а потым ужо, напрыклад, там дзесьці ў Томску ці ў іншых месцах, у нейкіх лагерах яны атрымалі уже іншы артыкул і былі расстраляны, былі пакараны смерцю. І вось гэтыя людзі ніяк не ўлічаны ў гэтай статыстыкі. Ну, вот мы ведаем такого славутага чалавека, аднаго з кіраўнікоў ураду БНР, які загінуў фактычна вось так у лагеры, ён быў выселены, але не гэтак і не ўлічылася тое, што ён загінуў ад рэпрэсіяў. Такіх людзей вельмі шмат. Таму паводле гісторыка Ігара Кузняцова варта казаць пра лічбу нават удвая большую тых, хто загінуў у Беларусі ад палітычных рэпрэсіяў. Мы зараз Будзь ласка. Ілля Добратвор. Ну, як бы меркавалі, ісці, не ісці яшчэ. Жыве Беларусь! Таму што Жыве Беларусь! па людзях, што на Жыве Беларусь! акцыі Жыве Беларусь! шмат людзей. Жыве Беларусь! Але я вырашыў, Жыве несмотря на паводзіны КХП БНФ, все-таки гэта наша свята, Дзяды. І я прыйшоў сюды падтрымаць не КХП БНФ, што я б хацеў падкрэсліць, а менавіта Дзяды. Я прыйшоў на Дзяды. Як, наверное, больше ничего. Несмотря на их пиар, несмотря на то, что яны потом будут казаць, несмотря на то, что вас яны будут называть псевдо-СМИ демократичными. Ну, такіх не шмат. Дзякуй Богу, што такіх не шмат. Ілля, вы яшчэ мінулым годам шмат удзельнічалі ў розных акцыях, былі штрафаваны міліцыяй. Да? Але я ведаю, што вы сам прадпрымальнік. Былі ўжо. Ужо былі, Ужо да? былі, мяне тады і пазачынялі бізнес, мяне ІП я трымаю зараз, но гэта ўжо, жаль, ІП зараз у такім стане, што, ну, працаваць проста немагчыма. Скажыце, ну а чаму вы пайшлі змагацца за дэмакратыю, працуючы прадпрымальнікам? Хіба вы не разумелі, што, ну, вот это может закончиться так, как закончилось? Што вас падштурхнула? Это семейно, як бы, у меня бацькі журналісты, і вось у меня в 90-е, калі прыйшла дэмакратыя, вось быў лозунг, калі вы памятаеце: «Кусок колбасы не заменит свободу слова». І вось гэта мое, наверное, в семье, і нас, ну, немагчыма, ты выбираешь: альбо воля, свобода, альбо быть рабом, но даже, может, час ад часу сытым рабом. Але, ну, для меня гэта так. Гэта мой выбор, гэта мой шлях. І я бы, наверное, свайго бацьку, нябожчыку, ён бы спакойнага, ён бы, ну, не зразумеў, калі б я па-іншаму выступаў. Таму я, звычайна, падтрымліваў усе акцыі, усе гады. Можа, не так яскрава, там я прыходзіў, калі была магчымасць. Так, звычайна, трымаў. Проста зараз больш СМИ стала, больш як асвяшчаць. Раней менш гэтага было. На вашу думку, якія трэнды, да, як зараз кажуць, якія зрухі адбываюцца ў асяроддзі прадпрымальнікаў? Вось больш за 20 гадоў яны даволі асцярожна ставіліся да нейкіх палітычных акцыяў. Часта можна было назіраць, у тым ліку цягам вот такого курапацкага шляху, як калі калона праходзіла побач з нейкімі гандлёвымі прадпрыемствамі, як гандляры вельмі так нейтральна, занадта нейтральна ставіліся да гэтых людзей, якія ішлі са сцягамі бел-чырвона-белымі. Ці адбываюцца нейкія змены? проста не кажуць аб гэтым. Вось. Будуць яны змагацца за свае правы, но за столько гадоў наўряд ці. На жаль, вот гэта наша беларуская, вот, ну, яно везде, яно так. Ты на Абыякавасць? Абыякавасць, ну, яны весь час чакаюць, што вось-вось пранесе, што ў апошнюю хвіліну вось гэта чаша іх мінуе. Калі я вот шмат гадоў выступаў з пазіцыі, што, гаспадарства, мы зараз вось з улады, да, мы ведём размову аб тым, што нам з намі зрабіць, ці павесіць, ці расстраляць. То есть, ну, вось на такое, ці зрабіць это праз полгады. Мы просто адтэрміноўкі атрымлівалі весь час. Зразумела, што ўладу не цікавіць дробны бізнес. Ён дастаткова вырастаюць адтуль незалежныя людзі, які не залежаць ад улады. Ну, што чакаць нам? Ну, хутчэй за ўсё, гэта будзе медленно. Я вот был зараз в России, в маленьких городках, просто под прадпрымальнікі запрашалі паглядзець, як у них было 200 прадпрымальнікаў, прыйшлі сеткі, і засталося іх там 5-10. Вот гэта. Тыя ж падзеі адбываюцца і тут, так? Безумоўна, тыя ж падзеі, і на заканадаўчым узроўні у нас Беларусь гэта для России гэта полигон, в том ліку і ў размове з бізнесам. То, что съедят белорусы, россияне съедят тем более. Вось яны вот, мы не можам разумець, што ўлада таксама глядзіць на гэта. Вось выйшлі мы, шмат нас выйшло, яны адмянілі дэкрэт. Калі нас не выходзяць, значит, мы згодны з гэтым. Мы не ідзем на супраціў. Да, будут ахвяры. Трэба ведаць, што калі ты выйдзеш, тебя затрымаюць, тебя выгонят. Ну, вы маеце на ўвазе ахвяры, што пазбавілі Пазбавяць працу, працы, там, да. пазбавяць, выкінуць. Але в нашым грамадстве апазіцыйным, цікава, тут тоже няма вот этой подушки бяспекі, як была в Салідарнасці польскай. Калі людзей, якіх попадалі под гэты рэпрэсіўны, іх неяк падтрымлівалі. Тым ліку яны не заставаліся там адзін на адзін з улады. А ў нашым супольнасці, на жаль, вот так, што шмат хто застался просто пасля уже один на один. Выкідывалі з краіны, я шмат ведаю просто по прадпрымальнікам шмат выпадкаў, калі людзі былі вымушаны з'ехаць з краіны просто. Ну, маем то, што маем, нічого не скажешь. Вось мы сёння размаўлялі пра тое з адным з удзельнікаў шэсця, лідарам Маладога фронту Зміцерам Дашкевічам, пра тое, як можна ну, неяк удасканаліць правядзенне, фармат такіх вот акцыяў. І ў тым ліку падумалі пра тое, што можна на гэты дзень згадваць не толькі ахвяраў палітычных рэпрэсіяў, але ўжо і сучасных людзей, сучасных, якія далучыліся, калісьці пачыналі дэмакратычныя змены ў Беларусі, ну, уже сышлі з жыцця. Ці памятаеце вы такого Гарбачова? Гэта быў прадпрымальнік, адзін з тых, хто пачынаў прадпрымальніцкі рух у Беларусі. І, дарэчы, тады, ў 90-е гады, прадпрымальніцкі рух не быў, дарэчы, так далёкі ад палітыкі і вельмі актыўна браў удзел у розных акцыях. Што вы пра Не Гарбачов, а Чорскі. Так, і Чорскі таксама. Так, мы прыходзім, частка прадпрымальнікаў прыходзіць даже до него на могілку, на кальварыйскі То есть яго памятаюць, так? Ну, час ад часу памятаю. Вось. Ну, тых, хто, даже тых, кто его не ведал, но мы приходим, мы стараемся вот это вот падтрымаць, каб у нас жила память, привести кому-то, показать. И Дзяды, гэта ж, не забывайте, гэта память продкаў. Это не только тых, кто загінуў 30, с 37-го, даже и ранее пачынаць. Это вся наша история. Память наших, вот моего бацьку, ці моего, там, ну, всех продкаў моих. И всех продкаў этих людей, и не только тых, якія загінулі на Курапатах. Потому что белорусы загіналі, ну, амаль на Вось, дарэчы, пра Пячорскага хадзілі ж у партыі размовы пра тое, што ён загінуў у аўтакатастрофе, так? Да, што гэта было не выпадковая аўтакатастрофа. Ну так, там же другі кіроўца так і не знойдзены. Ну, ён якраз па часу атрымліваецца. Гэта той час менавіта, калі ў нас працавалі столь яўна гэтыя эскадроны смерці. Яны ж нікуды не дзяваліся. Яны просто чакаюць свайго часу, і калі патрабуецца, то іх запусцяць, але гэтай сістэме ей, вы разумееце, патрэбны ўвесь час ахвяры. І чыноўнікі, яны вельмі добра разумеюць, што калі скончымся мы, то перайдуць на іх. Як вы памятаеце гісторыю са Сталіным. Бо калі ўжо там не заставалася апазіцыі так званай, да, то ўжо пачалі саміх тых, хто расстрэльваў. Так, такое было. Да. Ілья, дзякуй вам вялікі. Добра. Поспехаў. Мы працягваем рэпартаж. І вось Галя Бакунчык, я падаю ёй мікрафон. А яна будзе. Прыйшлі шляху зараз з праспекта Незалежнасці. І больш мне хацелася ўсё ж такі гаварыць пра гэта месца, такое гэта месца Курапаты. Як я ўжо казала, упершыню адкрыта пра яго загаварылі ў 1988 годзе, калі і адбыліся першыя Дзяды ў Курапатах. Пасля гэтае месца перажыло вельмі шмат драматычных падзей. Раскопы ў 1988 годзе паказалі, што ў гэтым месцы захавана, я ж кажу, па розных звестках ад 200 до 600 тысяч чалавек у гэтых ямінах магілах. І гэтыя высновы былі перагледжаныя, прымушаныя грамадскасцю, так бы мовіць. Што гэта за грамадскасць, это іншая гаворка, але прыйшлі ў 1997 годзе да высновы, што неабходна правесці новыя даследаванні, новыя раскопы археалагічныя ў Курапатах, каб яшчэ раз спраўдзіць, ці сапраўды там захавана мірнае насельніцтва, якое было рэпрэсаванае сталінскай сістэмай. Паколькі гаворка вялася пра тое, што нібыта там все ж такі расстрэлы праводзілі немцы, нямецкія карнікі, што яны стралялі габрэяў. Такія думкі былі ў грамадстве. І вот каб яшчэ раз спраўдзіць гэту праўду пра Курапаты, уже улада замовіла раскоп археалагічныя, якія праводзіла вайсковая пракуратура. І вось некаторыя вытрымкі з высноваў, зробленых у выніку гэтых раскопаў. У 500, там налічана 500 ямінаў упадзінаў магілаў, у якіх захаваная у кожнай з іх ад 20 до 70 і нават до 350 чалавек. Вот перамножыўшы гэтую лічбу на 500 ямінаў, зразумела, становіцца прыкладна лічба пахаваных. Што ж было знойдзена там у выніку раскопаў? Значыць, археолагі Нацыянальнай акадэміі навук Алег Іоў і Крывальцэвіч, спадар Крывальцэвіч, давалі некаторыя звесткі, некаторую інфармацыю пра тыя высновы, якія там былі зроблены, што было знойдзена ў магілах. Я коратка зачытаю, вельмі коратка. Значыць, на падставе экспертызы было выяўлена, яміны былі запоўнены парэшткамі і рэчамі: гумовы абутак, грабяні, зубныя шчоткі, кашалькі, партманэ, гільзы ад патронаў і іншыя. Устаноўлена, што пахаванні ўзніклі ў 37-41 годах. Людзі былі забітыя стрэлам у галаву, пераважна ў патыліцу, з савецкага рэвальвера сістэмы «Наган». Усе пахаванні належалі да цывільнага насельніцтва з розных куткоў Беларусі. Сярод іх былі жанчыны, прасочаны сляды частковай эксгумацыі магіл, ну і гэтак далей. Праз некалькі гадоў пасля таго, як былі паўторна праведзены раскопы, пачаўся новы наступ на Курапаты, пашырэнне Менскай кальцавой дарогі. Цягам году моладзь сваімі сіламі бараніла ад чарговага разбурэння. праваабаронцаў Курапатаў, актывіст, які сам праводзіў суткі у тых намётах зімой, восенню, ратуючы Курапаты ад разбурэння. Гэта бард, паэт Зміцер Захарэвіч. Добры дзень, Зміцер. Добры дзень. Што для вас, для вашага, можна сказаць, нават пакалення, ці можна так сказаць, вот, сталіся Курапаты? Чаму вы тады прыйшлі адважна, не боючыся вот гэтых АМОНаўскіх нейкіх дубінак, якія там прысутнічалі, не напалохаўшыся правакацыі, магчыма, прыйшлі на абарону Курапатаў? Дарэчы, як гэта было? Курапаты, па-першае, гэта нацыянальны мемарыял, усе гэта прызнаюць вядомыя беларусы. Гэта нацыянальны мемарыял, месца памяці, тых страшных ахвяраў, якія панесла Беларусь праз бальшавіцкі злачынны рэжым. Безумоўна, гэта месца, мы пра гэта мусім памятаць, што каб гэта ніколі не паўтарылася. Чаму, чым гэта стала? Я магу сказаць, Я такой не бачу. Я магу сказаць наступнае. Я памятаю выдатна восень 2001 года, гэта была перыяд якраз пасля чарговай паразы на выбарах прэзідэнцкіх. І ў грамадстве панавала пэўная разгубленасць і невядомасць, а што далей. І менавіта тыя захады, якія пачалі рабіць улады фактычна на знішчэнне курапацкага масыву, сталіся тым дэтанатарам, які спрацаваў на тады на маю маладосць і маладосць маіх сяброў, маіх паплечнікаў. Бо мы хацелі дзеяць і хацелі паказаць, што ўсё ж такі мы жывыя, мы гатовыя дзеяць. Вось. І такія сакральныя рэчы, як Курапаты, мусяць быць, мусіць захоўвацца як памяць, як напамін пра тыя жахі, што робяцца. Вось, у агульных словах так. Зміцер, скажыце, калі ласка, зараз ці нешта змянілася вот, у стаўленні да Курапатаў, як вам падаецца, у цяперашняга пакалення? Ці ёсць спадзяванні, што Курапаты не будуць сцёртыя з памяці? На мой погляд, гэта ўжо зрабіць немагчыма. Таму што тым, што Станция метро Таму што ўсё ж такі нават нашай абаронай мы зрабілі ўсё тое, каб улада пагадзілася, што Курапаты ёсць, прызналі. Вот сітуацыя замоўчвання, як мне падаецца, яна проста відавочная. Так, вот мы зараз ідзем гэтай калонаю, побач стаяць уздоўж дарогі людзі, тут бачым кірмаш недалёка. Так, людзі глядзяць уважліва, што адбываецца, але не скажам, што масава далучаюцца, так? Як вам падаецца, вот як можна оценить эту ситуацию? Это абыякавасць людская, это не, как бы, ситуация для іх незнаёмая. Мне падаецца, што это ў пэўнай ступені, конечно, і абыякавасць, мы пра гэта не мусім забывацца. У пэўнай ступені гэта ўсё ж такі чалавечая і паняверка. Насамрэч, я назіраю, што ў пэўнай ступені грамадства зараз трохі разгублена і згубіла веру у змены. Але няхай нешматлікімі, як мы сёння назіраем, там некалькі тысяч, сотен чалавек, можа быць, тысяча. Але пакуль мы ёсць, пакуль мы робім гэтыя не толькі шэсці на Курапаты, а і 25 сакавіка, і на Чарнобыльскі шлях. Пакуль гэтыя мерапрыемствы адбываюцца, пакуль мы ёсць, я веру, што не спыніць, не разбіць, не стрымаць. Дзякуй вялікі. Ну, вы ўжо загаварылі словамі паэта, так? Так. І сам паэт. І паэты людзі, якія дораць аптымізм. Падорыце такі аптымізм нам. Абавязкова. Урывак з майго вершу «Амброзія золка». Амброзія, як вы ведаеце, гэта той напой, які пілі старажытна-грэцкія багі, які надаваў ім маладосць, імпэт і неўміручасць. Пра нашу крэўную повязь і з тымі пакаленнямі, што былі да нас, і з тымі, што прыйдуць пасля. Разам з імі у непарыўнай злучнасці да пляча плячо стаім, нібы ў шыхце, і ў нашых жылах праўдай неўміручасці арабінавы настой цячэ. Повязь між мінуўшчынай і прышласцю. Мы, цяперашнія, ведаем адно: тым хутчэй світанак цемру высляпіць, чым чарнейшая пануе ноч. Дзякуй вялікі. Дзякуй, Зміцер. Поспеху вам творчых. Выбачэння. Тым часам мы працягваем наша шэсце. Калона расцягнулася даволі вялікую. Мы нават ужо засталіся неяк напрыканцы гэтай калоны. Зараз спрабуем рухацца наперад, паглядзець, як там адбываецца шэсце. Ну і адначасна я бы хацела прадоўжыць тую думку пра тое, што пахаванне адбываліся. Калі мы размаўлялі, у нас прайшлі людзі з плакатам, дзе гаворыцца: «Хай сы віцебскія Курапаты». Зараз мы даходзім да гэтых людзей і хацелі бы пацікавіцца, што яны хацелі нам. Мы хацелі правесці проста эфір Радыё Свабода, хацелі бы паразмаўляць з вамі. «Хай сы віцебскія Курапаты». Што за плакат? Калі ласка, назавіцеся і скажыце, пра што гаворка? Сарапени Петр, Консервативно-христианская партия, БНР. Значит, около Витебска, вёска Хайсы, недалеко, 6 километров. У 37 годах там расстреливали наших людей. И мясцовыя жыхары об этом ведаюць, ну, я не зразумеў, мясцовыя. И об этом нам рассказали. Мы там были часто. Держался Яр, у першую чаргу, он у нас самый активный. Держался Яр, так? Там чарапы простреленные в потылицу, кулі, якімі, значит, расстреливали людей НКВДисты. І, ну, шмат, а мясцовыя ўлады не дапамагаюць нам. Мы паставілі з мясцовымі ўладамі, каб, ну, зрабіць, упрыгожыць гэта месца і паставіць адзнакі, што тут людзі, так сказать, ляжаць, а не звери. Вось. А ўлады не дапамагаюць нам, а наоборот. Яны гавораць, што гэта немцы расстреливали там. То бок працягваецца такое меркаванне, што невядома што, а ці спрабавалі звяртацца да іх з нейкай просьбай правесці археалагічныя раскопы, даследаванні, каб высветліць, што Зразумела, гэта такое? Звярталіся. Яны зараз военных запросили, і ті роблять розкопки. Ну і от, в частности, Дзяржаўцаў я з імі размаўляў, і яны таксама гавораць, што гэта хутчэй за ўсё, што немцы. Так мы, ну, у нас такое будзе зараз жаданне звярнуцца ў нямецкую, значит, это самое, амбасаду, і чтоб яны далі, проверили, на тым месцы немцы расстреливали або нет. Хотя мясцовыя жыхары подтверждают, что тут ночью машинами провозили, и именно в 37 годах расстреляли не немцы, а наших людей. Вот. И поэтому. Усё наперадзе, праца ваша наперадзе, трэба разумець. Зразумела. Дзякуй вялікі. Поспеху вам. Мацуйцеся, гартуйцеся. Будзем спадзявацца, што гэта месца сапраўды будзе адкрыта і даследавана і будзе шанавана, хаця бы гэтакі пашанаваны Курапаты. Дай Бог, дай Бог. Усяго добрага. Працягваем наш шлях. Калона ўжо Нас оставил сколько там бегает. Кінуў. Спрабаваць даганяць і глядзець, што Полтора другого, президента другого. Старая. Прывітанне вас са святам! Какое свято? Дзяды! Рабіць надо, а не Дзяды! балдеть. Рабіць надо, хлопцы, рабіць, рабіць. Если все подыхать все надо, а не рабіць. Так, как работаете, так и работать надо. Чтобы в воскресенье работать, как Лукашенко говорил, 50 часов. Працаўніца якая. Бачыце? Ударница Стаханова. Я кино снимаю. Ну, Лукаш, говора везде. Ну, такие сроки. Вот им прошло клуб, время года. Дзень добры, шаноўнае спадарства. Добры дзень. У эфіры Радыё Свабода. Мы распачынаем прамую трансляцыю са штогадовай коннай акцыі «Шэсце ў Курапаты» з нагоды Дня памяці продкаў Дзяды. Цягам колькі гадзінаў мы пройдзем кіламетр шляху адсюль, ад парка Чалюскінца, аднаго знакавага месца для беларусаў да іншага, да Курапатаў. У гэты час мы паразмаўляем з арганізатарамі акцыі, з удзельнікамі. Пройдзем гэты журботны шлях, каб яшчэ раз узгадаць нашых продкаў, дзядоў і ўсіх, хто пацярпеў ад сталінскага рэжыму. Бо гэтая акцыя, гэта яшчэ і напамін пра сталінскія рэпрэсіі ў нас на Беларусі. Гэтую прамую трансляцыю сёння будуць весці для вас журналістка Галіна Бакончык і Алег Груздзіловіч. Калі ласка, запрашаем вас да прагляду нашай трансляцыі. Калі ласка, задавайце вашыя пытанні на сайт Радыё Свабода, якія мы перададзім удзельнікам шэсця, арганізатарам гэтай акцыі. І зараз я з задавальненнем перадаю мікрафон майму калегу Алегу Груздзіловічу. Калі ласка. Добры дзень. Дадам да таго, што сказала Галіна, што яшчэ можна далучыцца ў тым ліку да гэтай акцыі, таму што збор тут пачаўся з 11 гадзіны і рушыць калона мусіць у 11:30, ну, звычайна, па традыцыі, яшчэ 5 хвілінаў 10 арганізатары даюць на збор дадатковы. А маршрут, в прынцыпе, той самы традыцыйны, які быў шмат ужо гадоў. Мы рушым па праспекту Незалежнасці, паварачваем на Каліноўскага, і потым вот гэтым шляхам да Лагойскага тракту і да кальцавой дарогі да Курапатаў. Таму тыя, хто могуць, хто хоча, яшчэ, каму выпадае маршрут, могуць далучыцца, перахапіць нашу калону і далучыцца вось да тых, хто сабраўся тут і зараз пойдзе у Курапаты. Тым часам мы вот глядзім, што тут адбываецца, а адбываецца тут раней, до 11 гадзін, арганізатары акцыі сабраліся. Ну і тут шмат людзей стала. Гэта ходзяць на ясно, что сваю родных. Ну і конкретно у вас свахароў Беларусі, што гатовыя пачынаць людзей захаваць разам з А мы такая 2000 маршрут, где становится. Надвор'е сёння спрыяе. Ну, што датычыць Сілаў аховы, правапарадку, якія звычайна вось ёсць складнікам, да, любых масавых акцый у Менску. Значит, акцыя дазволеная, і мы бачым, што асабліва міліцыянты не дакучаюць. Тут удзельнікам, можа, ёсць пераапрануты, я асабіста яшчэ пакуль такіх і не бачыў. Вось. Але ёсць і супрацоўнікі ДАІ, якія з камерамі, звычайна, фіксуюць то, што адбываецца. Заявіў гэту акцыю і вось прыйшоў, каб быць на чале калоны. Мы зараз да яго паспрабуем звярнуцца. У яго, конечно, есть шмат такіх арганізацыйных момантаў. Спадар Юрась, добры дзень. Добры, вам. Добры, вітаю. Гэта Радыё Свабода, вас вітае Алег Гузевіч. Мы вядзем прамы рэпартаж отсюда. Хутка, літаральна праз колькі? 5 хвілін адразу засталося, мы рушым. Трошкі болей. Трошкі болей, звычайна, да, я казаў, што звычайна даюцца. Не. Ну, што вы скажаце наконт удзелу ў акцыі, наконт масавасці акцыі, наконт таго, чаго вы чакаеце ад гэтай акцыі? Я вельмі уцешаны. Я прабег, паглядзеў, ведаеце, натхнёныя абліччы людзей, добры настрой, наша нацыянальная сімволіка. І, ведаеце, вот адчуванне такое, што, ну, толькі, напэўна, некая, ну, духоўны такі вот настрой, вельмі, вельмі файна. Я вельмі уцешаны, што беларусы прыходзяць штогод, ідуць гэтым цяжкім шляхам, это там, пэўна, 11 кіламетраў, ідуць да Курапатаў, несуць крыжы, ставят там свечкі, кветкі. Это, ведаеце, вот сакральнасць гэтай акцыі, яна вельмі важная. Значит, нацыя жыве. Не гледзячы на все это запалохванне, дробныя штучки, там грошы будзем браць, там это все, все роўна прыходзяць людзі. Дазвольце пытанне. Вот пра грошы. Наступная акцыя такога кшталту закончылася тым, што вас выклікалі ў суд, на вас павесілі вялікі штраф за тое, што вы там не заплацілі своечасова грошы, якія, як вы кажаце, што не мусілі плаціць. Што гэтым разам будзе? Ведаеце, ну, пэўна, яны разлічвалі, што вот такім чынам возьмуць так, прыдушаць. Да, іх лексіцы это называется задушэнне волі да супраціву. Ну, не, нічога не атрымаецца. Той штраф, я ведаю, вы так і не сплацілі. Штраф я сплаціў, але тое, што вот яны хацелі за акцыю взять, я даказаў, што незаконна. А наконт штрафа дакументы уже падрыхтаваны, ідуць в Камітэт па правах чалавека ААН. Абсолютно незаконно. Это в судах все раскрылось. Таму, знаете, я перамог, бо гэтым разам гарвыканкам нават не наважыўся это запісаць. Таму што, ну, разумелі, такое брутальнае парушэнне, яно цягне, дарэчы, ёсць прызнакі парушэння крымінальнага заканадаўства. А ведаеце, рэжым сёння такі, заўтра будзе дэмакратычная дзяржава, мы это не сумняваемся. Таму жыве Беларусь. Вы лічыце, это вы перамаглі, ці это, можа, вот это вот прыкмета сённяшняга часу, калі ўлады спрабуюць как гуляць у нейкую лібералізацыю, вось, і не на суткі садзяць удзельнікаў несанкцыянаваных акцыяў, а такі штрафуюць ці ўвогуле нічога не даюць ім. Што, на вашу думку? Не, на мою думку, галоўнае змагацца. Змагайся, пераможаш. Это наш абавязак. А за рэжым я не хочу адказваць. Хай рэжым думае пра сваё. Мы, беларусы, мусім змагацца і рабіць сваю справу. А што рэжым думае, спытайся ў іх. Вось на 4 месяцы санкцыі зараз адмененыя. Цягам гэтага перыяду, як вы думаеце, будзе нейкая лібералізацыя? Лібералізацыя, зноў-такі, пытанне не да мяне. Не хочу я за іх думаць. Я хочу думаць за сябе і за беларусаў, якія прыйшлі на эту акцыю. А рэжым, задайце ім пытанне. Добра, дзякую вам вялікі. Дзякую вам. Мы яшчэ звернемся да вас. Так, дзякую. Так. Хутка вы ўжо рушыце, так я разумею? Так. Гэтыя крыжы, знаете, будуць усталяваныя там у Курапатах. Можа, я зараз спытаю якраз, што будзе з гэтымі крыжамі. Маглі б нам сказаць, Археалогія. Свабода, мы тут цікавімся і зобразим прамы рэпартаж, цікавімся гэтымі крыжамі. Які іх лёс? Што? Будуць усталяваныя ў народным мемарыяле. Там таксама, да? Конечно. Але звычайна іх яшчэ абмазваюць вот нейкім бітумам. Гэта ўсё будзе ўжо апрацавана. Будзе апрацавана. Там у вас падрыхтавана ўжо ўсё. Як бачым, вось. Арганізатары акцыі падрыхтаваліся, як звычайна, добра. Каб сапраўды вот кожную такую акцыю не проста прайсці па дарозе, не проста заявіць нейкія транспаранты, свае лозунгі, а яшчэ канкрэтны нейкі маленькі ўнёсак у самі Курапаты. Нагадаю, што Курапаты — гэта месца, дзе масава расстрэльвалі жыхароў Беларусі, на той час савецкіх людзей, і гэта адбывалася цягам некалькіх дзесяцігоддзяў нават. І толькі ў канцы 80-х гадоў намаганнямі гісторыкаў, палітыкаў, у тым ліку Зянона Пазняка, стала вядома, што вось на этом месцы ў Курапатах былі расстрэлы і пахавана гэтак шмат людзей. Дагэтуль улады Беларусі, фактычна прызнаўшы, што рэпрэсіі былі, але не прызналі тое, што в этом месцы гэтак шмат людзей пахавана. Дагэтуль не усталяваны помнік, хаця калісьці было рашэнне гарадскіх уладаў і цэнтральных уладаў, што помнік такі будзе усталяваны. Дагэтуль гэтага няма. Дагэтуль не названа ні адно прозвішча тых, хто там расстраляны, афіцыйна не названы. Вось, намаганнікамі гісторыкаў, людзей, які цікавяцца гэтым, якім сэрца баліць за тое, што там адбывалася. Некаторыя прозвішчы там з'явіліся. То бок людзі, проста ведаючы, што у іх загінулі людзі, загінулі сваякі, менавіта, магчыма, там, яны на нейкіх крыжах усталёўваюць надпісы, пішуць прозвішчы. От як недавно зусім з'явілася надпіс літаратара Міхася Зарэцкага на адным з крыжоў. Вось таго самага з той сотні літаратараў, навукоўцаў і дзеячоў, які былі расстреляны 29 кастрычніка ў менскай турме. Вось крыж з'явіўся ў Курапатах, ягонае прозвішча. Але, безумоўна, улады самі не прызнаюць таго, што вось Міхась Зарэцкі ці іншыя 500 былі там затрыманы і расстраляныя. Зараз тут мы бачым дружыну. Дружына, яны атрымліваюць такі інструктаж адносна таго, як праводзіць акцыю. Ну, людзей мы бачым пакрыху збіраецца. Але я не думаю, што будзе шмат, ну, пакуль прыкметаў такіх няма. Вось мы бачым тут ужо палітыку вядом. Мікалай Статкевіч прыйшоў на акцыю, Павел Севярынец, ну, і президента таксама Міхаіл Машэўскі удзельнічае у мерапрыемстве, праўда, который маршрут пройдзе, ну, звычайна такія рэчы адбываюцца. Мусіць Мікалай Статкевіч ужо дае інтэрв'ю. Мы можам далучыцца да яго. Так, не будзем перашкаджаць. Спробу зрабіцца беларускам. Шмат людзей, хто прыходзіць сюды на эту акцыю. Вот, раздаюць ленточки. Молодые люди, добрый день вам. Добрый день. Радио «Свобода» до вас подошла, Олег Груздзіловіч, мы вядзём наўпроставы рэпартаж. Ну, патлумачце, калі ласка, што вы зараз робіце? Ну, увогуле мы з партыі Беларускі народны фронт, з моладзі БНФ, мы зараз раздаем стужкі тут усім прысутным, ну, каму хоча. А мне дадзіце? Вам дам. Для таго, каб у людзей Можна сюды? Зялёнае святло святлафора, так што групамі прытрымліваўся правіл дарожнага руху. Яна маленькая, мне не хапае, да? Коротенькая, да. А назавіцеся, калі ласка, як вас завуць? Кацярына Машкевіч. Кацярына Машкевіч. Колькі вам гадоў? Рамашкевіч. Рамашкевіч. Мне 29. 29. Вы выглядаеце вы маладзей, таму я задаў такое пытанне. Я падумаў, што вы былі школьніца. Ну, вот. Хацелася б, каб усіх тут прысутных была наша сімволіка нацыянальная. Вось. У кагосьці ёсць сцягі, і мне вельмі прыемна, што я бачу, што шмат сёння сышла здалёк, гэта вельмі прыгожа глядзіцца. Ну, тут зразумела, што людзі бяруць бел-чырвона-белую сімволіку з задавальненнем, так? Але, в прынцыпе, вось як вы скажаце, ці ёсць сапраўды тое, што зараз кажуць, нейкае адраджэнне сімволікі, нейкі павышаны інтарэс да яе? Ці вы назіраеце ў жыцці, вось сярод вашых знаёмых, Я думаю, сяброў? што ёсць. Я апошнія пару гадоў назіраю даволі шмат людзей, якія раней не цікавіліся. Вось нехта з маіх знаёмых, нехта, ну, проста я бачу, што людзі альбо чую, як людзі кажуць, што вось мы пачалі цікавіцца, мы даведаліся, што насамрэч тыя дзяржаўныя сімвалы, якія сёння ёсць, зусім не адпавядаюць тым гістарычным сімвалам, якія маюць такое важнае значэнне і якія столькі стагоддзяў былі нашымі сімваламі. Ну, большага, канешне, гэта маладыя людзі, вельмі часта такое адбываецца, калі людзі сканчаюць школу, пераходзяць ва універсітэт, і вось, і О, мы ўжо пайшлі. Тады яны Дзякуй вам вялікі, прабачце. Дзякуй вам. Фейсбук праз прэзідэнта. Прабачце. Так, ну тут І КДБ, і так далей. розныя Я людзі прыходзяць на рэпрэсаваны акцыю. Гуцуловічам, калі ласка, усе пачуйце ў прамым этэры. Спадар Руслан, не Не эфіры, як пішаце вы, а этэры. Гучыце Радыё Свабода, амерыкосаўскую галівудскую паскудзіну. Спадар Руслан, не перашкаджайце. Так, ну, вось розныя людзі прыходзяць на акцыю. І чалавека. Так, тым часам калона рушыла. Рушыла калона, і калона ідзе даволі так хутка. Как бы вось на гэту акцыю не актыўна. Удзельнічаюць. Прадстаўнікі іншых арганізацый. Гэта вельмі добра, бо звычайна ўсё как бы складаецца к таму, што ўжо падзяліліся на нейкія акцыі, адны лічацца больш спрыяльныя, другія не. Маладыя людзі, вы, відаць, вось якраз з тых, у каго сваяк быў расстраляны, да, гэта Платон Галавач. Нет, это не сваяк, папросту мы шануем памяць гэтага чалавека, бо насамрэч вельмі шмат людзей загінула падчас катавання ў савецкай Так, гэта паэт вядомы. Так, і таму мы згадваем яго і жадаем, каб усе памяталі пра тое, што адбывалася падчас Савецкага Саюзу ў нашай краіне. Вы непасрэдна вот вершы Платона Галавача чыталі? Я непасрэдна не, бо я вельмі мала чытаю, у мяне ўвогуле шмат справ. Але як чалавек, который пацярпеў за нашу краіну, гэта вядома. Я вот нядаўна бачыў у інтэрнэце выдатную такую падборку, калі знакамітыя беларускія сённяшнія літаратары чыталі вершы вось расстраляных паэтаў тады 29 кастрычніка, якія расстраляны былі у турме КДБ. Сярод іх быў і Платон Галавач. А што скажа ваша спутніца? Як вас завуць, прабачце? Александрына. Александрына, так, добра. Што вы скажаце, чаму вы ўзялі гэты партрэт? Таму што гэта вядомы беларускі паэт. Я чытала, дарэчы, яго верш. І каб ушанаваць яго памяць. І вось мы на гэтым партрэце бачым 1903-1937. То бок 34 гады было Платону Галавачу. Ну, гэта, дарэчы, ужо і такі, ну, сімвалічны ўзрост, так? Чалавек, пэўна, ужо ў сваёй творчасці дасягнуў такой умоўнай велічыні, вышыні. Вось, і так вот на ўзлёце трагічна загінуў. Амаль узрост Хрыста. Так, да, нават ужо год перажыў, да. Добра, дзякуй вам вялікі, будзем вас не перашкаджаць. Безумоўна. За свабоду, ну, Такім ціхальцам, яно, звычайна, не такое шумнае. Увага! Пераходзім на зялёны свет. Улады. Але людзі пераменаў, больш такога рашучага змагання за дэмакратыю. Партыя КХП БНФ — гэта партыя, якая стаіць у вытоках. Я думаю, што зараз. Такую міграцыю. Но тут у Беларусі засталося шмат яго прыхільнікаў, якія, ну, высока нясуць гэты бел-чырвона-белы сцяг, працягваюць яго змаганне разам з ім. Традыцыйна Курапаты яны збіраюцца, на Дзяды яны збіраюцца правесці в этом шэсце і ў тым ліку прадэманстраваць сваю палітычную арганізацыю. Так, тут вот, мы бачым, што супрацоўнікі ДАІ нам дапамагаюць. Галя, прывітанне яшчэ раз. Далей ваша чарга, калі ласка, да. Дзень добры яшчэ раз. Мы бачым калону. Все разорвалось, и часто, ну, то есть Тады ў 88 годзе упершыню адбылося шэсце ў Курапаты, якое было брутальна разагнана бССРаўскімі ўладамі. І з таго часу гэта стала традыцыйна. Заканчивайте, пожалуйста, переход. Ожидайте следующего сигнала светофора. Кому подаровать молодежь? Кто не читал предложение? Ваша, я дарила вам эту книжку, нет? Сейчас при ней будет ходить. Зайти просто. Вяртаемся да гэтых гістарычных звестак, але зараз паразмаўляем з удзельнікамі шэсця. Вот зараз тут стаіць побач са мной, ну, так сказать, прадстаўнік маладзейшага пакалення беларускіх палітыкаў Юрась Губарэвіч. І, калі ласка, Юрась, колькі словаў пра ваша адчуванне сённяшняй акцыі. Ну, па-першае, што яна для вас азначае і як вы яе бачыце, вот, як вы ацэньваеце колькасць удзельнікаў, увогуле мэту, змест этой акцыі, наколькі яна актуальна, наколькі яна важна? Тут трэба адзначыць, што адбываецца пэўная хваля па ўсёй Беларусі. Вось это ўжо трэці дзень, калі беларусы збіраюцца, узгадваюць сваіх продкаў, узгадваюць закатаваных сталінскім рэжымам. Пачалося з прыступкаў каля будынку КДБ. А учора былі імпрэзы ў рэгіёнах Беларусі. Сам я асабіста прысутнічаў у Свіслачы, дзе больш за 100 чалавек з усёй заходняй Беларусі, з Менску сабраліся, прайшлі па магілах да Віктара Каліноўскага, брата Кастуся Каліноўскага, да іхняга радавога маёнтка, узгадалі тых герояў тых гадоў. А сёння традыцыйныя Дзяды, калі беларусы таксама збіраюцца разам, каб памянуць сваіх продкаў, асабліва тых, хто былі закатаваныя сталінскім рэжымам. Я лічу, што сёння дата вартая прысутнасці на ёй, тая колькасць людзей, якая ёсць, яна паказвае, што это людзі, якія памятаюць, якім не ўсё роўна. Юрый, я думаю, варта рухацца разам з калонай, але ўсё ж такі так, я яшчэ раз хацела бы вот ваша меркаванне адносна таго, колькі гэта значна. Больш за 20 гадоў праходзяць этой акцыі, мяняецца колькасць удзельнікаў, мяняюцца, напэўна, асобы. І ўсё ж яна трывае, наколькі это патрэбна, як вам падаецца? Акцыя адбываецца кожны год, людзі прыходзяць, прыходзяць новыя людзі, новае пакаленне. Гэта перадаецца. Натуральна, за 20 год тыя, хто выходзілі на першыя Дзяды яшчэ пры Савецкім Саюзе, яны рызыкавалі значна больш. Это был такі пачатак нацыянальнага ўздыма. Я лічу, што у нас ёсць спадзяванні, што Беларусь не загіне, пакуль людзі будуць памятаць сваю гісторыю, сваё мінулае і прыходзіць на такія акцыі, як гэта. Дзякуй, Кіра, дзякуй. Я працягну думку, якую распачаў Юрась Губарэвіч, адносна таго, што як адбываліся Дзяды ў савецкія часы. Я ўжо пачала пра это гаварыць, так вот продолжу, што у 1987 годзе, калі адбываліся першыя Дзяды каля Янкі Купалы, каля помніка Янкі Купалу, у сквер Янкі Купалы, тады гэта акцыя прайшла мірна, бо улады на той час, пэўна, не былі падрыхтаваныя да таго, што распачынаюцца нейкія змены, вельмі істотныя у грамадстве. Арганізатары на той момант, яны пераследавалі некалькі мэтаў. Яны, па-першае, спрабавалі адрадзіць даўнюю народную традыцыю Дзяды. Яна трывае незалежна ад сістэмаў, незалежна ад уладаў, яе падтрымлівае народ. Гэта можа яшчэ і дахрысціянская традыцыя Дзяды, памінаць сваіх продкаў, але і хрысціянская таксама, бо ёсць ва ўсіх канфесіях, хрысціянскіх канфесіях гэты дзень памяці. Сёння, заўтра адзначаюць каталікі дзень памяці, у суботу, Дзмітроўскую суботу, людзі праваслаўныя. Так вот, у 87 годзе моладзь, якая тады аб'ядноўвалася ў нефармальныя суполкі, яна спрабавала адрадзіць гэтыя Дзяды і адначасна іх як бы сацыялізаваць, што ли, а можа, нават і палітызаваць, бо гэта была яшчэ і акцыя супраць злачынства камунізму, супраць злачынства сталінізму, за ўшанаванне памяці не проста продкаў, але загіблых продкаў, палітвязняў. І калі ў 87 годзе гэта прайшло, як я ўжо сказала, была прымеркавана акцыя да 50-годдзя расстрэлу сотні прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі, то ўжо 88 сітуацыя была зусім іншая. Ну, пра гэта мы яшчэ пагаворым, мы вернемся да гэтага. А зараз я бы хацела даць слова адной з удзельніцаў гэтай акцыі, маладой прадстаўніцы беларускай інтэлігенцыі. Калі ласка, назавіцеся. Так. Ну, я выйшла сёння на Дзяды, таму што гэта наш дзень памінання продкаў, у тым ліку і людзей, невінна забітых. Вот, у прыватнасці, я нясу партрэт Міхася Зарэцкага, гэта беларускі пісьменнік, рэпрэсаваны ў 37 годзе. Гэты партрэт я падрыхтаваў Малады фронт, за што ім дзякую вельмі, таму што мы не павінны забывацца на гэтых людзей, каб у нашай сучаснай гісторыі такія жахлівыя рэчы не паўтараліся. Ці вы ўпершыню удзельнічаеце в этой акцыі? Не, не ўпершыню, я удзельнічаю кожны год. Вось, таму што, ну, гэта справа гонару. Як ставяцца да вашага ўдзелу вашы сябры, магчыма, вашы аднагодкі, калегі? Тут ёсць моладзь, але не так шмат. Што яны кажуць пра гэта? Ці ведаюць увогуле пра гэтыя падзеі, пра гэтых людзей, пра гэтыя даты? У мяне вельмі шмат сяброў, которые сапраўды ведаюць пра гэтыя падзеі, пра гэтыя даты, і таксама удзельнічаюць у шэсцях. Некаторыя не ведаюць, такое адчуванне, што не хочуць ведаць, ну, в прынцыпе, такая сітуацыя характэрна для ўсяго нашага Ці ёсць спадзяванне на тое, што гэта памяць гістарычная, яна неяк будзе адраджацца? И отдали в полон, что забыли тебе, отреклись, отдали и отдали в полон. Видел сердце, не давайте жить. Як сердца начали, Вы мяне прабачце. Мали. Хай пачуюць, як сэрца начамі, аб радзімай старонцы палі. Маці родная, маці краіна, не уцішыцца гэтак і вось. Ты прабач, ты прымі свайго сына, за цябе я умерці дазволь. Ты прабач, ты прымі свайго сына, за цябе я умерці дазволь. Тут і тут ти А вот там Пацікавімся ў гэтай моладзі. Не стрыма Старадаўняй літоўскай пагоні не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Зараз звернемся да маладых людзей. Калі ласка, назавіцеся. Жыве Беларусь! З кім вы тут, Паліна, удзельнічаеце на акцыі? Вы прыйшлі сама, з сябрамі, нехта паклікаў, самі даведаліся, як гэта адбылося? Сама даведалася з інтэрнэту і прыйшла з маці. Упершыню? Не, я заўсёды, калі атрымліваецца, тады заўсёды іду. Чаму? Чаму? Што ведаеце пра Дзяды ўвогуле? У мамы запытаемся, але і вы таксама. Што ведаеце пра Дзяды, што для вас ужо Дзяды, для людзей, наймалодшае пакаленне хіба што? Ну, гэта важлівая падзея для беларусаў увогуле, потому что пра гэта трэба памятаць. Чаму? Ну, важліва, потому что. Я думаю, што матуля зараз дадасць, так? Дачкі свае дапоўніць як меркаванне.